Барацьба Ягайлы за вялікае княжанне. Тэрытарыяльныя набыткі Гедыміна і асабліва Альгерда парушылі раўнавагу паміж этнічна-літоўскім і беларуска-украінскім кампанентамі дзяржавы. Многія гедымінавічы, якія атрымалі ўдзел у рускіх землях, прынялі праваслаўе і пачалі аддаваць перавагу мясцовым інтарэсам перад агульнадзяржаўнымі. Далейшае развіццё гэтых тэндэнцый магло прывесці да поўнага дамінавання ўсходнеславянскай культуры і асіміляцыі літоўскага пануючага строя. Частка яго прадстаўнікоў, напэўна, свядома імкнулася пазбегнуць гэтага і як магчымы шлях далейшага развіцця разглядала інтэграцыю заходнееўрапейскай цывілізацыі, што цягнула за сабой адмову ад традыцыйнай верацярпімасці, ліквідацыю не толькі літоўскага паганства, час якога відавочна сышоў, але і раўнаправ'я праваслаўнай большасці. Партыя гэта пачала групавацца вакол маладых сыноў Альгерда ад другога шлюбу. Перш за ўсё, Ягайлы і Скіргайлы. Асноўную яе сілу, напэўна, стваралі гандлёва-рамесніцкія верхі Вільні, пазней узначаленыя купцом Ганулам, разам з вялікакняскім баярствам аўгштоцкіх каранёў. Магчыма, адным з натхніцеляў новай палітыкі быў спрытны прасталюдзін Вайдзіла, слуга, а потым фаварыт Альгерда, які паводле беларуска-літоўскіх летапісаў зрабіў імклівую кар'еру, стаўшы намеснікам Ліды, а пазней нават шваграм Ягайлы, які аддаў за яго сваю сястру. Памкненні гэтай групоўкі стрымліваліся пры жыцці Альгерда, які ў цэлым, відаць, стаяў за захаванне традыцый. Аднак пасля яго смерці ў 1377 годзе вярхоўная ўлада ў абыход старэйшых братоў перайшла да Ягайлы, што яўна было вынікам перамогі празаходняй партыі. Тым, што Ягайла, не будучы самым старэйшым, заняў пасаду гаспадара, былі незадаволены яго старэйшыя браты, сыны першай жонкі Альгерда Марыі Віцебскай. Адразу ж некаторыя ўдзельныя князі пачалі адасабляцца ад ВКЛ. Увосень таго ж года адзін са старэйшых альгердавічаў, Фёдор Ратненскі, прынёс лённую прысягу каролю Польшы і Венгрыі Людовіку Анжуйскаму, зазнаючы пры гэтым, што прызнае за сабой больш правоў на ўладу, чым за Ягайлам. Зімой 1377-78 гадоў верагодны правадыр рускай партыі Андрэй Полацкі, гэта старэйшы сын Альгерда ад першай жонкі, з'ехаў спачатку ў Пскоў, а потым у Маскву. Праз год пад вяршэнства Масквы перайшоў Дмітрый Альгердавіч Бранскі. Уладзімір Кіеўскі, верагодна, аддаўся пад пратэктарат Арды, бо пачаў выпускаць уласныя манеты з выявай татарскай тамгі. Тым часам у 1378 годзе Скіргайла зрабіў дыпламатычны ваяж у Еўропу, дзе вёў перамовы аб магчымым хрышчэнні Літвы ў каталіцтва і шукаў падтрымкі ў барацьбе з маскоўскім, а мабыць і ўнутранымі схізматыкамі. Узрастанне ўнутранай напружанасці прывяло да фактычнага паралічу ўсходняй палітыкі ВКЛ у вельмі адказны момант. У 1380 годзе Ягайла, будучы саюзнікам уладара Залатой Арды Мамая, ухіліўся ад удзелу на яго баку ў Кулікоўскай бітве, магчыма, з-за ненадзейнасці свайго войска. І гэта ў значнай ступені вызначыла разгром Мамая Дмітрыем Данскім. Не былі прыняты ніякія меры і для захавання самастойнай літоўскай метраполіі, калі мітрапаліт кіеўскі і літоўскі Кіпрыян пасля смерці мітрапаліта маскоўскага Алексія стаў адзіным мітрапалітам усяе Русі і вясной 1381 года пераехаў у Маскву. Спробы рэзкага змянення курсу выклікалі незадаволенасць старога Кейстута. Кейстут быў малодшым братам самого Альгерда, а Ягайле ён прыходзіўся дзядзькай. Кейстут з аднаго боку шануючы ідэю еднасці гаспадарства і з другога боку лічачы патрэбным падтрымліваць ідэю законнасці волі памершага вялікага князя Альгерда, які назначыў сваім пераемнікам Ягайлу, доўгі час не выходзіў з паслушэнства свайму пляменніку, якога фармальна прызнаў вялікім князем. Каб падтрымаць яго парушаны аўтарытэт і даць іншым князям прыклад, Кейстут нават у паложаны час ездзіў у Вільню да Ягайлы на паседжанне вялікакняжацкай рады, як і раней ездзіў да свайго старэйшага брата Альгерда.
Незадаволенасць кіістута яшчэ больш распальвалі інтрыгі тэўтонскага ордэна, які ў 1380 годзе заключыў сепаратнае пагадненне з Ягайлам. Вынікам стала ўсобіца паміж кіістутам і Ягайлам у 1381-82 годах, у ходзе якой кіістут спачатку змясціў Ягайлу і пакараў смерцю Вадзілу, але потым загінуў сам. Сын яго, Вітаўт, цудам пазбег смерці і ўцёк да крыжакоў. Паданне кажа, што Вітаўт уцёк з палону, апрануўшыся ў жаночую вопратку, якую дала яму яго жонка Ганна. Пераможцы Ягайла і Скіргайла з іх галоўным дарадцам Ганулам за падтрымку, аказаную крыжакамі, вымушаны былі восенню 1382 года падпісаць шэраг пагадненняў з тэўтонскім ордэнам і абавязваліся ў 4-гадовы тэрмін прыняць каталіцтва. Становішча ў краіне заставалася вельмі напружаным. Падчас усобіцы Андрэй Альгердавіч, відаць, аднавіў кантроль над Полацкам. Грозную небяспеку уяўляў сабой і Вітаўт, які з братамі Таўцівілам і Жыгімонтам аддаўся пад апякунства тэўтонскага ордэна і з яго вайсковай дапамогай у 1383 годзе распачаў набегі на Літву. Са старэйшых братоў Ягайла яго падтрымліваў, відаць, толькі Канстанцін, які ў 1383 годзе разам з ім вёў перамовы з крыжакамі. На такой глебе Ягайла летам 1384 года нават прымірыўся з Вітаўтам, які вярнуўся ў ВКЛ і зноў атрымаў Гародню, Берасці і Падляшша. У такіх умовах партыя, узначаленая Ягайлам, настойліва працягвала збліжэнне з каталіцкім захадам, найпершым прадстаўніком якога была суседняя Польша. Крэўская унія. Пошукі кіраўніцтвам ВКЛ знешнепалітычных саюзнікаў. На пачатку 1380-х гадоў ВКЛ апынулася ў крызісным становішчы. Уніфікацыйная праграма Ягайлы сутыкнулася з моцным супрацівам другога роду Гедымінавічаў, нашчадкамі кіістута. У выніку ўнутрыдынастычнай барацьбы нецэнтралізаванае Вялікае княства, што ўяўляла сабой кангламерат розных зямель і этнасаў, аказалася расколатым. Абцяжараны дубінскім пагадненнем з ордэнам і не маючы сіл для спынення нямецкай экспансіі, каб утрымаць цэнтральную ўладу і тэрытарыяльную цэласнасць сваёй дзяржавы, Ягайла быў вымушаны шукаць падтрымку знешняга саюзніка. Першым разглядаўся варыянт саюзу з Маскоўскай Русю. Дзякуючы такой арыентацыі Ягайлы ўжо на пачатку 1380-х гадоў выявілася тэндэнцыя збліжэння Вялікага княства Літоўскага з Маскоўскай дзяржавай. Вялікі князь Дзмітрый Данскі наладзіў непасрэдныя зносіны з Ягайлам, і ў 1383-84 годах Масква і Вільня перайшлі ад канфрантацыі да палітычнага супрацоўніцтва. Ягайла праз сваю маці Ульяну, дачку цвярскога князя Александра Михайловича, дасягнуў папярэдняй дамоўленасці аб збліжэнні з вялікім князем Дзмітрыем Данскім. У 1384 годзе паміж Данскім і Ульянай Александровнай было падпісана адпаведнае пагадненне. Яго умовамі прадугледжвалася, што Ягайла ажэніцца з дачкой маскоўскага князя Соф'яй і прыме праваслаўе і ахрысціць у тую ж веру сваіх суайчыннікаў. Да такога ж саюзу з Масквой прыхільна ставілася вялікая частка арыстакратыі Вялікага княства, на якую і апіраўся Ягайла. Падобны дзяржаўны план умацаваў бы пазіцыі беларуска-украінскай большасці ВКЛ і паскорыў бы асіміляцыю літоўцаў. Да таго ж, хрысціянства ўсходняга абраду не спыніла б агрэсіі нямецкага ордэна, для якога русіны былі схізматыкамі, а не сапраўднымі хрысціянамі. Па меркаванні некаторых даследчыкаў, якраз дыпламатыя ордэна і захады заволжскай арды таксама перашкодзілі віленска-маскоўскаму збліжэнню. Ва ўсякім разе, ужо ў 1384 годзе Ягайла адмовіўся ад саюзу з Масквой і аддаваў перавагу планам уніі з Польшай, ідэю якой адстойваў віленскі стараста немец Ганул. Збліжэнне з Польшай больш адпавядала інтарэсам віленскага двара.
Польскае каралеўства магло разглядацца як стратэгічна найважнейшы саюзнік для барацьбы з ордэнам. З аднаго боку, у адпаведнасці з тагачасным міжнародным правам прыняцце каталіцтва пазбавіла б тэўтонцаў галоўнай падставы для нападаў на ВКЛ. З другога, для літоўцаў, якія тады складалі не больш за 5% частку насельніцтва Ягайлавай дзяржавы, саюз з палякамі і хрысціянства заходняга абраду давалі магчымасць не толькі захаваць сваё палітычнае дамінаванне ў ВКЛ, але і ўберагчыся ад рутынізацыі, што набірала сілу. Аднак яшчэ большую зацікаўленасць у збліжэнні з Літвой выявіў польскі бок. У Польшчы тады якраз заставаўся вакантным каралеўскі трон. Пасля смерці каралевы, якая кіравала намесніцкай уладай, польскія паны вялі перамовы з венгерскім дваром аб запрашэнні на кракаўскі стол Ядвігі, непаўналетняй дачкі Людовіка Андегавенскага, хоць яна ўжо была заручана з Вільгельмам Габсбургам. Незалежна ад кантактаў з венграмі, у сакавіку 1383 года пачаліся перамовы і з Ягайлам. У выніку іх з'явілася ідэя выдання Ядвігі за вялікага князя літоўскага. Малапольскія паны, роля якіх у польска-літоўскім збліжэнні была асабліва вялікая, імкнуліся атрымаць землі Валыні і Падолля, а саюз з Венгрыяй выглядаў для іх менш прывабна. Магчыма, размовы пра гэты шлюб вяліся яшчэ летам 1384 года, але першым бясспрэчным фактам існавання такога плана стала пасольства Ягайлы, якое прыехала ў Кракаў 18 студзеня 1385 года і прасіла пасольскіх дастойнікаў выдаць Ядвігу за іх вялікага князя. Польскі бок прыняў прапанову і накіраваў сваіх прадстаўнікоў разам з літвінамі ў Венгрыю, каб атрымаць згоду каралевы Эльжбеты. Падпісанне Крэўскага акта. Венгерскае пасольства летам 1385 года прыехала ў Вялікае княства і разам з палякамі 14 жніўня удзельнічала ў гістарычнай сустрэчы з Ягайлам у Крэве. У выніку сустрэчы вялікі князь літоўскі, бок якога прадстаўлялі таксама Скіргайла, Карыбут, Вітаўт і Лухвен, выставіў акт, у якім былі вызначаны умовы шлюбу вялікага князя літоўскага з польскай каралевай. Фармальна гэты дакумент з'яўляецца пратаколам польска-венгерскага пасольства да Ягайлы, у якім пераказаны і вынікі перамоў з ранейшымі пасольствамі. Польскія паслы афіцыйна запрашалі Ягайлу заняць каралеўскі пасад у Кракаве і ажаніцца з 12гадовай каралевай Ядвігай. Ад яго ж патрабавалася выканаць некаторыя умовы, у прыватнасці прыняць каталіцтва, перавесці ў гэту веру сваіх неахрышчаных братоў, сваякоў і суайчыннікаў, вызваліць палонных хрысціян, коштам уласных сродкаў вярнуць землі, страчаныя Літвой і Польшай, перавесці вялікакняжскі скарб з Вільні ў Кракаў, выплаціць значную кампенсацыю Вільгельму Габсбургу за зрыў шлюбу з Ядвігай і, нарэшце, што набыло асаблівае гістарычнае значэнне, далучыць свае землі да каралеўства польскага. У арыгінале апошні пункт сфармуляваны так. Напрыканцы той князь Ягайла абяцае таксама землі свае Літвы і Русі далучыць навечна да кароны польскага каралеўства. Сутнасць дыскусіі вакол Крэўскага акта можна звесці да наступнага. Згодна з тэзісам пра поўную інкарпарацыю, монархі Гедэмінавічаў у склад Польшы, уведзеным у літаратуру яшчэ ў канцы пазамінулага стагоддзя Анатолем Лявіцкім, сцвярджалася, што Крэўскі акт зусім скасаваў Вялікае княства літоўскае як дзяржаву, ператвараючы яго ў правінцыю польскага каралеўства. І толькі дамова з нямецкім ордэнам на Саленскім востраве ў 1398 годзе ды Радамска-Віленская унія ў 1401 годзе уваскрасілі дзяржаўнасць ВКЛ. Версію непасрэднай і поўнай інкарпарацыі абгрунтоўваў таксама Генрык Лаўмянскі. Аднак потым падобная пазіцыя крытыкавалася многімі польскімі гісторыкамі, асабліва Янушам Адамусам, Оскарам Галецкім і Генрыкам Пашкевічам.
Затое погляд на Крэўскую унію як на скасаванне дзяржаўнай самастойнасці ВКЛ трывала прапісаўся ў савецкай гістарыяграфіі, дзе ён распаўсюдзіўся дзякуючы ўплывам навукоўца Любаўскага. Ён таксама прыняў тэорыю інкарпарацыі. Між тым, яшчэ Януш Адамус паказаў, што пачынаючы ад востраўскай дамовы 1392 года, калі падтрыманы апазіцыі Вітаўт атрымаў уладу ў Літве, інкарпарацыйныя тэндэнцыі сталі занепадаць. А з 1398 і 1401 года Вітаўт выступаў ужо як самастойны князь. Рэальнасць інкарпарацыі катэгарычна аспрэчваў таксама Генрык Пашкевіч, а пазней і Юліуш Бардах. Пад сумненне была пастаўлена і аўтэнтычнасць акта уніі. Так, эміграцыйны літоўскі гісторык Дайнаускас у 1970-х годах выступіў з катэгарычным абвяржэннем сапраўднасці крэўскага акта, заявіўшы, што гэты дакумент, цытата, аўтэнтычны фальсіфікат. Аўтар сцвярджаў, што паколькі акт быў апублікаваны толькі ў 19 стагоддзі, то раней яго, маўляў, не ведаў ніхто з прадстаўнікоў польскай і літоўскай эліт. Да таго ж формы ўжытых у тэксце тытулаў анахранічныя, а падвешчаныя пячаткі не адпавядаюць сітуацыі жніўня 1385 года. Таму няма ніякіх падстаў гаварыць, быццам у 1385 годзе ў Крэвы была заключана унія Літвы з Польшай. Маўляў, гэта падробка 16-17 стагоддзя. Погляд на крэўскі дакумент як на фальсіфікацыю знайшоў і ў гістарыяграфіі Беларусі некаторых прыхільнікаў, якія нават у падручніках абвясцілі згаданы акт фальсіфікацыі. Аднак у шэрагу публікацый польскіх медыявістаў, справакаваных артыкулам Дайнаускаса, была паказана тэндэнцыйнасць і беспадстаўнасць падобных сцвярджэнняў. У прыватнасці даведзена, што крэўскі акт у сярэдзіне 15 стагоддзя захоўваўся ў тым жа архіве ў Кракаве і яго ведаў Ян Длугаш. Зняты і сумненні ў сапраўднасці пячатак ды актуальнасці выкарыстаных у акце тытулаў. Нават больш, нядаўна і даследаванні літоўскіх спецыялістаў паказалі, што пячаткі Карыбута, Лугвена і Вітаўта можна лічыць аўтэнтычнымі, што яны сапраўды былі прымацаваны да прынятага ў Крэве акта, і гаварыць пра падробку гэтага дакумента няма ніякіх падстаў. Праўда, сведчанняў пра тое, што ён быў вядомы элітам ВКЛ і кароны падчас заключэння Люблінскай уніі, сапраўды няма. Але пасля публікацыі літоўскіх гісторыкаў, якія раней зацята не прызнавалі аўтэнтычнасці крэўскага акта, спрэчкі цяпер вядуцца не вакол праўдзівасці самога дакумента, а наконт таго, ці можна яго назваць актам уніі і таму падобным. З юрыдычнага пункту гледжання крэўскі акт фактычна азначаў інкарпарацыю літоўска-рускай дзяржавы ў склад польскай кароны. Сапраўды, Ягайла імкнуўся да інкарпарацыі сваіх велікакняскіх уладанняў у склад каралеўства польскага. Невыпадкова ў віленскім прывілеі 1387 года Літва трактавалася як адна з земляў каралеўства польскага. А польскія паны пасля Крэва ў перамовах з ордэнам сцвярджалі, што літоўскія землі далучаны да каралеўства і залежны ад яго. Аднак крэўскі акт быў толькі намерам інкарпарацыі, і ў другой палове 1380-х гадоў польскаму боку ўдалося ажыццявіць, відаць, толькі частковую рэалізацыю гэтага плана. Версія рэалізаванай інкарпарацыі не стасуецца з далейшымі падзеямі. На яе карысць гавораць толькі гамагіяльныя акты ўдзельных князёў, што з 1386 года прысягалі на вернасць Ягайлу, Ядвізе і польскай дзяржаве. Аднак прысягалі не ўсе Гедымінавічы. Да таго ж, калі б ВКЛ ператварылася тады ў правінцыю кароны і знікла як суб'ект міжнароднага права, нямецкі ордэн спыніў бы вайну з ім, пакольку Польшу і ордэн звязваў мір, падпісаны ў 1343 годзе ў Калішы. Крыніцы сведчаць, што Ягайла спрабаваў пашырыць правамоцнасць калішскага акта і на ВКЛ, але ордэн не згаджаўся і сам вёў перамовы з Вітаўтам аб замірэнні. У гэтай сувязі зусім непераканаўча выглядаюць распаўсюджаныя ў гістарыяграфіі, асабліва ў польскай і літоўскай,
Тлумачэнні мэтаў уніі як цалкам свядомага імкнення Ягайлы і яго прыхільнікаў, цытата, стварыць абарончы саюз з Польшай супраць ордэна і, апіраючыся на Польшу, умацаваць сваё становішча ў самім ВКЛ, а таксама панаванне ў беларускіх ды іншых усходніх землях. Нават сам Ягайла на пачатку імкнуўся да збліжэння з ордэнам, запрашаючы вялікага магістра ў якасці хроснага бацькі на сваё хрышчэнне, а таксама на шлюбныя ўрачыстасці ў Кракаў. Праўда, той не толькі адхіліў запрашэнне, а менавіта ў дні ўрачыстасці пачаў ваенны дзеянні. Значна бліжэйшымі да гістарычнай праўды падаецца меркаванне нямецкіх гісторыкаў, якія лічаць, што тэзіс аб тым, быццам Крэўская унія была свядомым стварэннем ваеннага саюзу супраць ордэна, можа разглядацца толькі як недаказаная гіпотэза. Факты неаднаразова сведчылі, што палітычныя мэты кароны і ВКЛ рэдка супадалі. Так было і ў канцы 1380-х гадоў. Ва ўсякім разе, падпісаны ў Крэве акт не стаў тым парогам, пасля якога рэзка мяняўся характар адносін паміж ВКЛ і ордэнам. Ваенныя дзеянні і дыпламатычныя перамовы паміж імі працягваліся, і гэта сведчыла пра захаванне вялікім княствам пазіцыі суб'екта міжнароднага права. А ордэн і надалей разглядаў ВКЛ як патэнцыйнага саюзніка супраць Польшы. Супрацьстаянне рэалізацыі уній у ВКЛ. Падпісаны ў Крэве акт быў канчаткова зацверджаны ў лютым 1386 года, пасля хрышчэння Ягайлы, яго шлюбу з Ядвігай і ўрачыстай каранацыі ў Кракаве на Вавелі, якая адбылася 18 лютага. Ягайла пачаў афіцыйна тытулавацца каралём Польшы, вярхоўным князем літоўскім і дзедзічам рускім. Цяпер настала чарга абяцанага хросту Літвы. Выправа на Літву з місіяй хрысціянізацыі пачалася восенню 1386 года і доўжылася да чэрвеня 87 года, пакуль Ягайла не ажыццявіў хрышчэнне супляменнікаў. Каб забяспечыць падтрымку сваёй праграмы, баярам, якія прынялі каталіцтва, Ягайла выдаў прывілей, што дараваў ім поўнае права ўласнасці на спадчынныя землі, вызваляў ад усіх абавязкаў на карысць уладара, за выключэннем вайсковай службы і даніны, ды іншых. Большасць простага люду яшчэ доўга заставалася ў паганстве. Аднак правы свецкіх феадалаў выглядалі даволі сціпла ў параўнанні з тымі прывілеямі, якія атрымаў у Літве каталіцкі касцёл. Стварыўшы з 1387-88 гадоў каталіцкае біскупства з катэдрай у Вільні, Ягайла заклаў і першыя парафіі. У дадатак да тых, якія ўжо існавалі ў Вільні і Наваградку, каталіцкія храмы паўсталі ў Вількаміры, Майшаголе, Медніках, Нямеччыне, Крэве, Гайне і Абольцах. Манарх забяспечыў касцёлы часткай дзяржаўных даходаў, а віленскай катэдры надаў прыкладна 50-60 вёсак з 600 дымамі падданага насельніцтва. Уладанні касцёла, якія сталі першай латыфундыяй у Літве і Беларусі, атрымалі поўны фінансавы і судовы імунітэт. Адразу займеўшы тое, чаго ў Еўропе духавенства дамагалася стагоддзямі, каталіцкі касцёл стаў магутнай сілай у Літве, а потым і ў Беларусі. Для праваслаўнай царквы стварэнне віленскага біскупства стала моцным ударам, бо прадвызначала аслабленне яе пазіцыі. Застаючыся вярхоўным уладаром вялікага княства, Ягайла атрымаў ад удзельных князёў прысяжныя лісты аб вернасці яму і кароне польскай, ды ад'ехаў у Польшу. Сваім намеснікам ён пакінуў трокскага князя Скіргайлу, узяўшы яго вышэй за ўсіх братоў. Асобным прывілеем ад 27 красавіка 1387 года Ягайла пацвердзіў правы Скіргайлы на трокскае княства і надаў брату новае ўладанне ў Беларусі. Менск, Свіслач, Бабруйск, Рэчыцу, Любеч, Прапойск, Любашаны, Ігумен, Лагойск і Лебедзева, а таксама Полацкае княства. Аднак становішча Ягайлы як суверэна ў вялікім княстве было нетрывалым.
Таму ён прызначыў віленскім старостам паляка Кліменца Маскажэўскага, ды прыслаў яму ў Вільню польскую залогу. На Скіргайлу, як намесніка, ён мала спадзяваўся, бо той, цытата, больш імкнуўся памнажаць грэчаскія святыні, чым распаўсюджваць рымскую веру, бо з ранняга ўзросту выхоўваўся сярод русінаў. У Вялікім княстве праграма інкарпорацыі выклікала супраціў. У Беларусі першым супраць Ягайлы выступіў полацкі ўдзельны князь Андрэй Альгердавіч, які заявіў, што, прыняўшы лацінства, той не можа быць уладаром Літвы і Русі. Каб захаваць за сабой Полацк, ён звярнуўся па падтрымку да ордэна. Пасля адпаведных перагавораў 10 кастрычніка 1385 года Андрэй Альгердавіч падпісаў з Робінам фон Эльцам акт аб перадачы полацкага каралеўства на вечнае валоданне інфлянскаму магістру за гарантыю апекі ордэна над ім і яго пераемнікамі, а сам атрымліваў полацкую зямлю ў якасці лёна з рук магістра. Услед за гэтым ён падпісаў другі акт, у якім інфармаваў вялікага магістра пра заключанае з інфлянскім лідарам пагадненне. Атрымаўшы падтрымку ордэна, полацкі князь узяўся дзейнічаць супраць Ягайлы і ў лютым 1386 года разам са Святаславам Смаленскім распачаў ваенныя дзеянні на Віцебшчыне і Мсціслаўшчыне. З інфлянтаў на Вільню і Ашмяны рушылі два рыцарскія кантынгенты, накіраваныя ландмагістрам Конрадам Цёльнерам. Аднак высланае Ягайлам войска разграміла смаленцаў пад Мсціславам, а вясною 1387 года Скіргайла авалодаў Полацкам, у якім абараняўся Андрэй Альгердавіч, і паланіў бунтаўніка. Удзел інфлянскіх рыцараў у ваенных дзеяннях на баку праціўнікаў Ягайлы ў 1386 годзе быў хоць няўдалы, але сімптаматычны. З гэтага часу роля нямецкага ордэна як трэцяга боку ў супрацьстаянні прыхільнікаў і праціўнікаў уніі стала ўзрастаць. Праблема не толькі ў тым, што, аб'яднаўшы две дзяржавы пад вяршэнствам аднаго монарха, унія змяніла расстаноўку сіл у цэнтральна-ўсходняй Еўропе у неспрыяльны для рыцараў бок. Краёўскі акт і звязанае з ім хрышчэнне Літвы радыкальна пагоршылі міжнароднае становішча ордэна, бо паставілі пад сумненне само далейшае існаванне яго ў гэтым рэгіёне. У Еўропе знікала апошняя паганская краіна, з якой рыцарства Хрыстова мусіла змагацца. Фактычна, ордэн страчваў ідэалагічныя падставы свайго далейшага існавання. Так, у невялікім беларускім мястэчку быў завершаны класічны перыяд гісторыі тэўтонскага ордэна і пакладзены пачатак першай фазы яго заняпаду. Паколькі ажыццяўленне падпісаных у Крэве пагадненняў азначала для ордэна цяжкае паражэнне, у Мальбарку шукалі выхаду з гэтай сітуацыі. Існавала некалькі магчымых падыходаў. Першы – прызнаць, што пастаўленая задача выканана і ліквідаваць ордэн як дзяржаву. Другая – змяніць задачы ордэна ў адпаведнасці з новымі абставінамі. Трэцяя – наогул не лічыць унію і хрысціянізацыю Літвы сапраўднымі ды працягваць барацьбу з паганцамі. Як вядома, прускія ўлады спыніліся на апошнім. Яны не прызналі хрышчэнне Літвы як рэальнага факта, імкнуліся ўсяляк супрацьдзейнічаць рэалізацыі уніі і працягвалі арганізоўваць рэйды на Літву і Русь. Ужо ў 1385 годзе яны распачалі шырокую дыпламатычную кампанію, задача якой было даказаць несапраўднасць хрышчэння Літвы і справядлівасць сваёй барацьбы. Ордэн яшчэ цэлых 50 гадоў будзе спрабаваць дамагчыся гэтай мэты. Княжанне Вітаўта да Вялікай вайны з крыжакамі. Прыход Вітаўта да ўлады. Праз некаторы час пасля паўстання Андрэя Полацкага немцы ўдала выкарысталі для расколу саюзу Ягайлы і Вітаўта іх асабісты канфлікт.
Узімку 1389-90-х гадоў, незадаволены сваім становішчам служылага князя, Вітаўт скарыстаў апазіцыйнасць баяр Літвы і Русі для інкарпарацыйнай палітыкі Ягайлы і ўзняў супраць яго паўстанне. Пасля няўдалай спробы захапіць Вільню ён уцёк да прускіх рыцараў і другі раз перайшоў на бок нямецкага ордэна, цяпер ужо са сваімі родзічамі, панамі і баярамі. Каб атрымаць ваенную дапамогу, Вітаўт 19 студзеня 1390 года падпісаў каля Гародні пагадненне з уладамі ордэна. Згодна з гэтым трактатам ён стаў леннікам рыцараў, аддаючы ім Жамойць, Гародню, а таксама іншыя гарады ў сваіх уладаннях у Беларусі. Чакалася дапамога і ад маскоўскага князя Васіля I, за якога Вітаўт выдаў сваю дачку Софію. Аднак рэальна яго падтрымаў толькі ордэн. Ужо ў верасні 1390 года Вітаўт прывёў крыжаносцаў на Вільню, а праз год авалодаў Гародняй. Яшчэ праз год захапіў Наваградак, Мерач, зноў пагражаў сталіцы. Неўзабаве Жамойць прыняла бок Вітаўта. У караляўцы з'явілася 30 жамойцкіх пасланцоў, якія 20 мая 1390 года падпісалі саюзнае пагадненне з Вітаўтам і ордэнскімі ўладамі. Трэці пункт дагавора прадугледжваў разрыў уніі з Польшай і падпарадкаванне Літвы нямецкаму ордэну. Так вайна набыла яшчэ адно апраўданне і ўвайшла ў новую фазу. Важна падкрэсліць, што Вітаўт меў адкрытых прыхільнікаў не толькі на жамойцка-аўгштоцкіх землях, але і ва ўласнай Беларусі, на тэрыторыі з праваслаўным насельніцтвам. Так, падчас ваенных дзеянняў залога ў Гародні, складзеная з русінаў і літвінаў, прымусіла польскіх жаўнераў здаць горад Кістутавічу. Вайна паміж сіламі Ягайлы і Вітаўта, якому не толькі дапамагалі нямецкія кантынгенты, але і аказвалі падтрымку шырокія колы літоўска-беларускага баярства, доўжылася каля 2 гадоў. Яна паказала, што без кампрамісу Ягайла не ўтрымае ўлады над землямі Літвы і Русі. У Беларусі і ўкраіне ён сутыкнуўся з адкрытай непрыхільнасцю насельніцтва. Пераканаўшыся ў немагчымасці ўсталявання ўласнага кантролю ў ВКЛ, Ягайла ў чэрвені 1392 года перадаў Вітаўту таемны ліст, у якім выклаў умовы прымірэння. Гэта змяніла пазіцыі Вітаўта. Яшчэ ў канцы чэрвеня ён спаліў Рытэрсвердэр, потым знішчыў і новыя цвярдыні Нойгартен і Матэнбург, паланіўшы заспетых там нямецкіх рыцараў і купцоў, ды уцёк у свае ўладанне. 5 жніўня 1392 года каля вострава, што пад Лідай, адбылася сустрэча і прымірэнне Вітаўта з Ягайлам, замацаванае дагаворам. На падставе востраўскага трактата ўлада ў ВКЛ пажыццёва перадавалася Вітаўту. Як адзначыў мясцовы летапісец, у княжанню Вітаўта, цытата, «рада была уся зямля літоўская і руская». Пагадзіўшыся пакінуць Вітаўта са сваім намеснікам у ВКЛ і вярнуўшы яму вотчыны ўладанне, Ягайла пазбавіў немцаў іх стратэгічнага саюзніка. Паміж братамі на 3 гады усталявалася згода, што адразу павялічыла ваенны патэнцыял іх антыордэнскага фронту. У дадатак да гэтага ордэн сутыкнуўся і з уласнымі ўнутранымі праблемамі, такімі як унутраная апазіцыя кіраўніцтву, санкцыі папы і імператара і рэзкае скрачэнне прытоку гасцей і гэтак далей. Таму актыўнасць ордэна і патэнцыял у вайне з паганамі таксама часова аслаблі, што спрыяла стабілізацыі палітычнай сітуацыі ў ВКЛ. Так, у 1392 годзе пад вярхоўным суверэнітэтам Ягайлы непасрэдным уладаром дзяржавы стаў Вітаўт Кістутавіч, які пачаў тытулавацца вялікім князем літоўскім або вялікім князем Літвы ды панам і дзедзічам зямель Русі. Хоць пасля прысягі на вернасць Ягайлу і Ядзвігі ён і знаходзіўся ў васальнай залежнасці ад каралеўства польскага,
Пагадненне 1392 года справядліва можа лічыцца першым юрыдычна-прававым крокам на шляху да аднаўлення дзяржаўнага суверэнітэту ВКЛ. Бо сапраўды у параўнанні з крэўскім актам яно давала дзяржаве пэўную самастойнасць. Пазней акт Радамска-Віленскай уніі 1401 года пацвердзіў, што, атрымаўшы радавыя ўладанні і ўладу над ВКЛ, Вітаўт стаў пажыццёвым уладаром гэтай дзяржавы пры ўмове прызнання палітычнай праграмы Ягайлы і яго юрыдычнай зверхнасці. Такім чынам, і пасля крэўскага акта дзяржава Гедымінавічаў па-ранейшаму існавала як асобны грамадска-палітычны арганізм. На практыцы ажыццявіць поўную інкарпарацыю літоўска-беларускай дзяржавы ў каралёўства польскае аказалася немагчыма, паколькі ў ВКЛ канца 14-15 стагоддзяў не было грамадскіх сіл, зацікаўленых у захаванні стану інкарпарацыі. Дзякуючы актыўнасці тых колаў, што былі незадаволеныя прапанаванай польскім бокам формы уніі, інкарпарацыя стала толькі кароткачасовым эпізодам чыста юрыдычнай гісторыі. Аднак яе гістарычнае значэнне цяжка пераацаніць. Скептычна ацэньваючы палітычнае значэнне крэўскага акта, Курт Форштройтер заўважыў, што для ВКЛ персанальная унія з Польшай была больш важкай у культурным, чым у палітычным плане. Бо нямецкія ўплывы яна замяніла на польскія. На думку многіх гісторыкаў, падпісаная ў Крэве унія стала мяжой, якая прадвызначыла лёсы народу ўсходняй Еўропы. Калі да 1385 года захоўвалася перспектыва перарастання ВКЛ у чыста ўсходнеславянска-праваслаўную дзяржаву, заставалася актуальнай праграма аб'яднання ўсёй Русі вакол Вільні, дык прыняцце лацінскага хрысціянства, пануючай дынастыяй і літоўцамі, унесла недавер у стаўленне да іх русінаў. Славяна-балцкі грамадскі саюз быў азмрочаны канфесійным расколам, пісаў нямецкі гісторык Гюнтер Штёкль, які лічыў, што пасля Крэва вырашэннем гэтай праблемы магла быць ці асіміляцыя ўсходніх славян у ВКЛ, ці раздзел дзяржавы паводле канфесійна-культурнай мяжы. Хоць падобнае трактаванне крэўскага акта ўяўляецца празмерна фаталістычным, бо, як паказваюць многія даследаванні, на працягу яшчэ 2 стагоддзяў пасля яго падпісання розныя этнасы і канфесіі маглі добра ладзіць між сабой у адной дзяржаве, цалкам адмаўляць унесены ім у грамадска-палітычнае жыццё фактар антаганізму таксама не выпадае. Аднак у гістарычна-культурным плане прыняты ў Крэве дакумент стаў для Беларусі пачаткам новай эпохі, бо адкрыў яе землі для цывілізаваных уплываў лацінскай Еўропы і абумовіў першую вестэрнізацыю краю. Усходняя палітыка. Паражэнне на Ворскле. Нават пасля Крэўскай уніі заставаліся актуальнымі планы саюзу ВКЛ з маскоўскай дзяржавай. Адносіны паміж імі сталі паляпшацца дзякуючы ініцыятыве Вітаўта. Калі ў 1386 годзе маскоўскі княжыч Васіль Дзмітравіч, уцякаючы з Арды праз Малдову, апынуўся ў Вялікім княстве, то меў сустрэчу з Вітаўтам, на якой была дасягнута дамоўленасць пра шлюб Васіля з Софіяй Вітаўтаўнай і антытатарскі саюз. Стаўшы вялікім князем, Васіль Дзмітравіч у 1390 годзе прыслаў у Мальбарг пасольства, якое і сасватала Софію. Дынастычны шлюб надоўга звязаў палітыку маскоўскага князя з праграмай Вітаўта. Хоць з 1395 года пасля разгрому Залатой Арды ханам Тамерланам ажыццяўленне мэт вялікага князя літоўскага несла пагрозу планам узвышэння Масквы. Так, у тэкст Салінскай дамовы з нямецкім ордэнам 1398 года быў уключаны пункт аб тым, што Вітаўт адмаўляецца ад уплыву на Пскоў на карысць ордэна, а ордэн за гэта будзе дапамагаць яму займець кантроль над Новгарадам Вялікім. Магчыма, вялікі князь прымаў гэтыя ўмовы толькі для таго, каб атрымаць дапамогу нямецкага ордэна для генеральнага паходу супраць татар. Варта ва ўсякім разе улічваць, што ніякіх канкрэтных абавязкаў для Вітаўта тэкст салінскага пагаднення не прадугледжваў.
удала выкарыстоўваючы замацаваны дынастычным шлюбам саюз з Масквой, Вітаўт паспяхова пашыраў свой уплыў на ўсходнеславянскія землі. Прычым вялікі князь маскоўскі Васіль Дзмітравіч не супрадзейнічаў гэтаму. У 1386 годзе, пасля разгрому смалян пад Мсціславам, у Смаленску быў пасаджаны князь Юрый Святаславіч у ролі намесніка вялікага князя літоўскага. У 1393 годзе за сепаратызм Вітаўт змяніў яго на Глеба Святаславіча. А яшчэ праз 2 гады, калі Смаленск адпаў ад ВКЛ, вялікі князь прывёў войска і сілай падпарадкаваў горад, канчаткова выгнаўшы мясцовых рурыкавічаў і паставіўшы сваіх намеснікаў Васіля Барэйкавіча і Ямонта. Частка гараджан яшчэ заставалася ў апазіцыі да Вітаўта і хацела мець сваім князем Юрыя Святаславіча. Але Масква зноў падтрымала Вітаўта, і смаленскі князь марна спрабаваў вярнуць свой стол пры дапамозе разанцаў. Такой жа прыхільнай пазіцыі ў дачыненні да ўсходняй палітыкі Вільні маскоўскі князь Васіль Дзмітравіч трымаўся і пазней. Канчаткова ж Смаленск быў уключаны ў склад вялікага княства з 1404 года, праз год пасля падпарадкавання Вязьмы. Смаленск здалі Вітаўту баяры, калі князь Юрый Святаславіч паехаў прасіць дапамогі ў Маскве. Поспехі ў правядзенні ўсходняй палітыкі далі Вітаўту падставу усур'ёз падумаць аб канчатковай рэалізацыі грандыёзных планаў па поўным падпарадкаванні ВКЛ усіх рускіх зямель. Здавалася б, гэтаму спрыялі падзеі ў Залатой Ардзе, якая працягвала заставацца сюзерэнам паўночна-ўсходняй Русі. У гэты час пазначылася тэндэнцыя па пераадоленні крызісу, які перажывала Арда ў 60-70-е гады 14 стагоддзя. Так званая Белая Арда, ці Ак-Арда, якая ў азначаны перыяд адасобілася ад Залатой Арды, пачала ўзвышацца і сама стала актыўна ўмешвацца ў залатаардынскія справы. На канец 70-х гадоў прыпадае бурная дзейнасць ак-ардынскага царэвіча Тахтамыша. Пры падтрымцы самаркандскага правіцеля Тамерлана ён пасля некалькіх няўдалых спроб у 1377 годзе ўсё ж такі здолеў падначаліць сабе Ак-Арду і ўзяў курс на падпарадкаванне Залатой Арды. У 1380 годзе Тахтамыш на рацэ Калка разграміў цемніка Мамая, які паспеў сабраць пасля паражэння на Куліковым полі новае войска. У выніку ў яго руках сканцэнтравалася ўлада над агромністымі тэрыторыямі. Была адноўлена ўлада Арды і над Маскоўскай Русю. Аднак неўзабаве Тахтамыш неабачліва уступіў у канфлікт са сваім былым заступнікам усемагутным Тамерланам. Прадметам спрэчкі былі Іран і Закаўказе. У гэтым змаганні перамог Тамерлан, які выгнаў Тахтамыша з Арды і пасадзіў на залатаардынскае ханства свайго стаўленніка Цімур Кутлука. Пакрыўджаны Тахтамыш мусіў шукаць паратунку ў Вітаўта, які якраз у той час праяўляў актыўную зацікаўленасць у татарскіх справах і зрабіў шэраг удалых паходаў у паўночнае Прычарнамор'е з мэтай падпарадкавання сабе татарскіх феадалаў, што адкалоліся ад Арды. Великакняжскае войска даходзіла нават да Азова, а па звестках польскіх крыніц і да Волгі. На ніжнім цячэнні Дняпра была закладзена крэпасць у гонар святога Яна. Вынікам паходаў стала перасяленне ў Вялікае княства значнай колькасці татар, ваеннапалонных, а таксама прыхільнікаў Тахтамыша і іншых перабежчыкаў. Прыняўшы Тахтамыша і пасяліўшы яго ў Лідскім замку, Вітаўт спадзяваўся выкарыстаць былога хана ў сваёй палітычнай гульні. Вялікі князь выношваў планы падпарадкаваць Арду праз увядзенне на ханства свайго стаўленніка. Прычым гаворка ішла не толькі пра залатую, але і пра белую Арду. На гэтую ролю Тахтамыш падыходзіў лепш за ўсё. Узамен удзячны хан павінен быў выдаць Вітаўту ярлык на ўсе рускія землі, у тым ліку на тыя, якія вялікі князь толькі планаваў далучыць да сваіх уладанняў: Новгарад, Пскоў і Маскву. Гэта павінна было стаць важным крокам у дасягненні Кейстутавічам дамінавання ў цэнтральна-ўсходнееўрапейскім рэгіёне.
Васкрасенскі летапіс прыпісвае Вітаўту наступныя словы, якія павінны былі стаць лейтматывам знешнепалітычнай праграмы. Цытата. «Я тебя посажу на Орде и на Сарае, и на Болгариях, и на Астрахань, и на Азове, и на Заецкой Орде. А ты меня посади на Московском Великом княжении, и на всей 17 тем, и на Новгороде Великом, и на Пскове. А Тверь и Рязань моя и есть, а немцы и сам возьму». Падрыхтоўку да выправы на Цімур-Кутлука Вітаўт імкнуўся выкарыстаць і для ўмацавання свайго іміджу хрысціянскага манарха, усяляк прапагандуючы гэтую акцыю ў рэчышчы барацьбы заходняга свету з нявернымі. І, трэба сказаць, яго намаганні атрымалі ў Еўропе пэўны рэзананс. Стараннямі Вітаўта запланаваны паход набываў характар міжнароднай падзеі. Да яго войска далучыліся атрады тэўтонскіх рыцараў, 100 коп'яў, малдаван, валахаў і нават палякаў, 400 коп'яў. Палякі з'явіліся ў войску Вітаўта, нягледзячы на негатыўнае стаўленне да выправы каралевы Ядвігі. Апошняя не беспадстаўна асцерагалася, што ў выпадку ўдачы Вітаўт занадта ўмацуе свае пазіцыі, каб надалей прыслухоўвацца да голасу з Кракава. Папа рымскі Баніфацый IX таксама падтрымаў план выправы на Арду і нават надаў яму статус крыжовага паходу. Аднак на практыцы дапамога замежных гасцей мела хутчэй ідэалагічнае, чым рэальнае ваеннае значэнне. Летам 1399 года літоўскія, беларускія і ўкраінскія сілы Вітаўта сумесна з прыхільнікамі Тахтамыша і замежнымі гасцямі рушылі з Кіева, які з'яўляўся апорным пунктам паходу. Усяго ў войску налічвалася каля 20 000 чалавек. Мелася таксама артылерыя. У паходзе ўдзельнічала ўся вышэйшая знаць дзяржавы, каля 50 князёў. Войскі Вітаўта і Цімур-Кутлука сустрэліся на рацэ Ворскла. Нягледзячы на колькасную перавагу татар, Цімур-Кутлук не рызыкнуў пайсці на сутыкненне з грозным праціўнікам, уступіўшы з ім у перагаворы, і згаджаўся на вялікія саступкі, у тым ліку на выплату вялікаму князю даніны, і нават называў Вітаўта сваім бацькам. Аднак замест таго, каб скарыстаць момант, вялікі князь, што быў упэўнены ў сваім ваенным шчасці, прад'яўляў хану ўсё новае і новае патрабаванне. Тым часам са свежымі татарскімі сіламі падышоў стары і вопытны Тамерланаў военачальнік і паплечнік Эдыгей. Гэта рэзка змяніла тон перагавораў. Заставалася яшчэ магчымасць ганаровага адходу, аднак пыхлівае рыцарства палічыла гэта за ганьбу. На пачатку ход бітвы, што адбылася 12 жніўня, развіваўся спрыяльна для войска Вітаўта. Калі верыць рускім летапісам, гэтаму садзейнічала выкарыстанне літвінамі і іх саюзнікамі агняпальнай зброі і арбалетаў. Але ў далейшым, па сведчанні тых жа летапісаў, татары, цытата, «прыйдзе з вялікай сілай і абідзе Вітаўта кругам і падстреляшы пад нім коні», што ўрэшце і абумовіла зыход бітвы. У выніку разгрому загінулі асноўныя сілы Вітаўта разам са шматлікімі прадстаўнікамі палітычнай эліты дзяржавы, сярод якіх было 20 князёў. Сам вялікі князь разам з Тахтамышам ледзь здолелі ўратавацца з нешматлікай дружынай. Па іх слядах татары дайшлі ажно да Кіева, дзе, задаволіўшыся вялікім выкупам, павярнулі назад. Аднак і татарам перамога каштавала шмат. Сам Цімур атрымаў у бітве сур'ёзныя раны і хутка памёр. Па іншых звестках, прычынай смерці хана стала яго празмернае п'янства. Аднак гэта не азначала страты Эдыгеем ягонага дамінуючага становішча ў Ардзе. Ханскі стол заняў яшчэ больш паслухмяны ягонай волі Шадыбек, які намінальна правіў да 1408 года. У плане захавання Вітаўтам набыткаў папярэдняга часу паражэнне на Ворскле не выглядала для яго катастрофай. Пакрысе вялікім князем літоўскім быў адноўлены нават ягоны ўплыў у Прычарнамор'і. Адносіны вялікага княства з Залатой Ардой пасля 1399 года не перарываліся. Ужо ў 1400 годзе да Вітаўта прыязджала пасольства татарскага хана.
Аднак няўдача ў рэалізацыі планаў па ўзвядзенні на ханства свайго стаўленіка не толькі папсавала палітычны прэстыж новаявленага змагара з нявернымі, але і азначала адсоўванне на няпэўны тэрмін яго грандыёзных планаў па ўсталяванні абсалютнай гегемоніі ва ўсходнееўрапейскім рэгіёне. Урэшце, Вітаўт быў вымушаны пайсці на ўмацаванне саюзу з Ягайлам. Адно, што каралева Язвіга не дажыла да гэтага моманту, які немала б яе парадаваў. Тым самым летам яна памерла пасля няўдалых родаў, так і не ўбачыўшы прыніжэння аднаго са сваіх галоўных палітычных апанентаў. Дзейнасць тэўтонцаў у новых абставінах. У 90-е гады 14 стагоддзя тэўтонскі ордэн стыкнуўся з сур'ёзнымі праблемамі арганізацыі далейшай барацьбы з ВКЛ. Пачаліся канфлікты паміж гасцямі, што прыехалі з розных краін Еўропы. Напрыклад, у выніку сутычкі англійскіх рыцараў з шатландскімі ў 1391 годзе быў забіты пляменнік шатландскага караля, а ў наступным годзе англічане забілі аднаго прускага арыстакрата і яго слуг. Нацыянальныя канфлікты паміж удзельнікамі выпраў падрывалі высакароднасць самой ідэі крыжовага паходу супраць няверных. Таму з 1394 года англійскія госці былі выключаны з удзелу ў выправах на Літву. Між тым, па колькасці сярод удзельнікаў рэйзаў, рыцары з брытанскага каралеўства саступалі толькі французскім. Так што прыток новых сіл быў істотна зменшаны. Акрамя таго, чэшскі кароль Вацлаў IV ў 1395 годзе заклікаў ордэн больш не праводзіць ваенных акцый супраць Літвы і Русі. І рымскі папа звярнуўся да вялікага магістра з просьбай не ваяваць больш землі літвінаў і русінаў. Гэта ж патрабаванне апостальская сталіца паўторыць ва ультыматыўнай форме, праўда, ажно праз 8 гадоў. А пакуль неафіцыйная палітыка рыцарскай дзяржавы па-ранейшаму карысталася падтрымкай люксембургаў і згаданага чэшскага караля, што стаў у 1400 годзе імператарам свяшчэннай рымскай імперыі, і венгерскага караля Жыгімонта. Таму ордэн знаходзіў магчымым працягваць вайну з паганамі. Ужо на пачатку 1393 года ордэнскі маршал ажыццявіў 2 паспяховыя паходы на беларуска-літоўскае памежжа, дасягнуў гародні, спаліў вітаўтаў Сураж і вывеў многа палону. Потым на гэтую ж беларускую фартэцу, умацаванне якой не паспелі адбудаваць пасля папярэдняга нападу рыцараў, правялі рэйд злучаныя сілы балхскага комтура Конрада Кібурга і ордэнскага маршала. Пры пераправе праз Нёман рыцары панеслі вялікія страты, аднак лёгка здабылі гарадзенскі замак і спалілі яго. Асабліва актыўна ордэн пачаў дзейнічаць са снежня 1393 года, калі вялікім магістрам стаў Конрад фон Юнгінген. Ужо ў студзені 1394 года была арганізавана вялікая экспедыцыя на ВКЛ з удзелам многіх гасцей з Германіі, Англіі і Францыі. Праз гародню войска дасягнула вусця Віліі, дзе раздзялілася на 3 групоўкі і пайшло, як піша храніст, на Русь, на Наваградак, на Ліду, на Мерач і на Драгічын. Нідзе не сустракаючы адпору, крыжаносцы паваявалі многа навакольных земляў, выпалілі паселішчы, нарабаваліся і з вялізнай здабычай вярнуліся ў Прусію. Зімой наступнага года ў Прусіі зноў сабралася многа еўрапейскага рыцарства, якое запатрабавала новыя выправы на Літву. Экспедыцыя пачалася пад вясну. Ордэнскі кантынгент і госці абышлі гародню і накіраваліся на Наваградак, жыхары якога паспелі спаліць горад і схавацца ў лесе. Адтуль тэўтонцы рушылі на Ліду, але і там ужо было ўсё спалена. Затое, спусціўшыся ніжэй, рыцары занялі Драгічын і колькі тыдняў беспакарана гаспадарылі ў гэтай зямлі, пакуль вясновая паводка не прымусіла іх вяртацца. Зноў быў выведзены вялізны палон. Вітаўт здолеў арганізаваць абарону толькі летам 1394 года, калі рыцары ажыццяўлялі новую вялікую выправу.
На гэты раз вялікі магістр на чале кантынгента з прускіх і інфлянскіх рыцараў падышоў да спаленага Вітаўтам Марыенвердэра, каб адбудаваць цвярдыню. Вітаўт са сваім войскам з'явіўся побач яшчэ да таго, як сканцэнтраваліся ўсе сілы Конрада фон Юнгенгена і распачаў перамовы. Хутка дайшло да сечы, але з падыходам астатніх ордэнскіх фарміраванняў Вітаўт адступіў. Пасля пераможнай бітвы рыцары рушылі на саму сталіцу і 29 жніўня акружылі яе. Але 23 дні аблогі і артылерыйскага абстрэлу нічога не далі, і магістр вырашыў вяртацца. Гэтая безвыніковая экспедыцыя стала апошнім паходам нямецкіх рыцараў на Вільню. Апрача ваенных экспедыцый у 1390-х гадах надзвычай актыўна працавала ордэнская канцылярыя, задачай якой было весці прапаганду, паказваць няслушнасць дзеянняў Ягайлы і Вітаўта ды правакаваць звадкі ў непрыяцельскім стане. Напрыклад, у 1393 годзе крыжацкія пасланцы на франкфуртскім рэйхстагу сцвярджалі, што польскі кароль штодзённа умацоўвае няверных літвінаў і русінаў, пастаўляючы ім зброю, даспехі, коней, майстроў і гэтак далей. Так што змагацца з ворагамі Хрыста робіцца ўсё цяжэй і цяжэй. Ордэн па-ранейшаму не згаджаўся прызнаць права Польшы на ролю пасрэдніцы ў хрысціянскай місіі, манапалізаваўшы яе выключна для сябе. Для збору падрабязнай інфармацыі вялікі магістр пасылаў у ВКЛ сваіх выведнікаў, наймаў платных агентаў. Як сведчаць ордэнскія дакументы, інфарматарамі і праваднікамі былі звычайна мясцовыя русіны і літвіны. Складзенае ў канцы 14-го, пачатку 15-го стагоддзя апісанне літоўскіх шляхоў утрымлівае падрабязную інфармацыю больш чым пра 100 маршрутаў з Прусіі ў Жамойць, Аўкштоту і беларускай панямонне. Ягайла і Вітаўт карысталіся тымі ж метадамі, што і іх непрыяцель. Польскі кароль абвяшчаў, што нямецкі ордэн не абаронца, а вораг хрысціянства, і сцвярджаў, што на землі Літвы і Беларусі нямецкія рыцары знішчаюць і парафіяльныя касцёлы, збудаваныя коштам Польшы. Вялікі магістр абвяргаў гэта ў лісце да імператара, называючы падобны злой выдумкай. Прапагандысцкая актыўнасць абодвух варагуючых бакоў на тэрыторыі еўрапейскіх дзяржаў стала ўзрастаць у 1390-х гадах у сувязі з тым, што паменшылася колькасць рыцараў, ахвочых ваяваць дзеля ідэі. Таму даводзілася ставіць на наймітаў, асабліва ў Сілезіі і Багеміі, адкуль і ордэн, і Польша вербавалі найбольш сваіх прыхільнікаў. Паляпшэнне адносін ВКЛ з ордэнам. Салінскія пагадненні. Пасля нападу крыжовых рыцараў на ўладанне Вітаўта, арганізаванага ў лютым 1396 года, вялікі князь літоўскі пайшоў на збліжэнне з Дэрбтам. 26 сакавіка 1396 года паміж ім, біскупам Дэрбцкім, герцагам Альбрэхтам Мекленбургскім і біскупам Віленскім быў заключаны вечны мір дзеля ўзаемнай карысці і дабра. Паступова склалася небяспечная для інфлянскага ордэна кааліцыя, у якую ўваходзілі Памеранія, Польша, ВКЛ, інфлянскія біскупствы, марскія піраты і вандроўныя рыцары. Выпадкова выкрыты план саюзнікаў прадугледжваў іх супольныя дзеянні і паход на Рыгу. Так што ордэнскім уладам было чаго хвалявацца. Да таго ж у 1397 годзе крыжаносцы пацярпелі страшнае паражэнне ад туркаў пад Нікапалісам. У тых умовах Мальбарк схіляўся да перадышкі. Пасля часовага замірэння з Вітаўтам, падпісанага 28 ліпеня 1396 года, у адпаведнасці з дамовай на Дубісе чакалася сустрэча ордэнскіх паслоў з упаўнаважанымі ВКЛ. Аднак вялікі князь не прыслаў сваіх прадстаўнікоў. Тады Конрад фон Юнгенген узяўся рыхтаваць чарговую экспедыцыю. Рагніцкі комтур уварваўся ў Жамойць, а Рэйнскі — у паўднёвыя раёны Літвы. Але з боку Вітаўта контр-акцый не было. 16 студзеня 1397 года пачалася серыя перагавораў, якія зацягнуліся на цэлы год.
Ордэн не пакідаў спадзявацца на разрыў саюзу Польшчы і ВКЛ. Цяпер добрыя магчымасці для гэтага адкрывала падтрымка незалежніцкіх планаў Вітаўта. Інтарэсам апошняга больш адпавядала экспансія на ўсход і поўдзень, што супярэчыла планам Польшчы. Заканфліктаваўшы з каралевай Ядвігай з даніны, вялікі князь літоўскі сам пачаў збліжацца з немцамі. У 1398 годзе ён прыняў прапанову вялікага магістра Конрада фон Юнгенгена правесці перамовы аб замірэнні. Згодна з дамоўленасцю, 21 красавіка паслы нямецкага ордэна прыехалі да вялікага князя ў Гародню, дзе ўжо праз 2 дні быў прыняты праект пагаднення. У верасні дакумент аб міры на аснове дасягнутага паразумення пацвярджаўся пячаткамі манархаў і высокіх дзяржаўных чыноў абодвух бакоў на Нёманскім востраве Сален. Дагавор заключаўся без згоды Ягайлы, хоць ён і не быў для яго таямніцай. Сабраныя на востраве паны і баяры з літоўскіх і беларуска-украінскіх земляў абвясцілі Вітаўта каралём літвінаў і русінаў і падтрымалі яго антыпольскую настроенасць. Ратыфікаваны на Саліне акт дагавора пацвердзіў, што Жаймойць належыць ордэну і абавязаў Вітаўта памагчы рыцарам здабываць Пскоў, а ў якасці кампенсацыі за учынёнае раней разбурэнні збудаваць ім 2-3 памежныя замкі. Тэўтонцы ж узамен меліся падтрымаць Вітаўта ў ажыццяўленні яго ўсходніх планаў. У прыватнасці завалодаць вялікім Новгарадам і выпускалі на волю ягонага брата Жыгімонта, да іншых палонных. З аднаго боку, Салінская дамова паставіла ордэн у непрывабнае міжнароднае становішча. Атрымалася, што дзяржава, прызваннем якой было весці вайну з ворагамі хрысціянства, заключыла саюз з нехрысцямі. Бо ў лагеры Вітаўта былі не толькі паганыя літоўцы і праваслаўныя беларусы, якіх рымскі папа лічыў схізматыкамі, што былі ледзь не горшымі за паганцаў, але нават і татары. Выглядае, што палітычная вага непасрэдных вынікаў гэтага саюзу вабіла прускія ўлады больш, чым іх міжнародны імідж. Але з другога боку, на Нёмане Вітаўт адмовіўся ад Жамойці, і гэта з'яўлялася значным дыпламатычным поспехам рыцарскай дзяржавы, што цвёрда ступіла на ўсходняе ўзбярэжжа Балтыкі. Разам з анексіяй шведскага Готланда Салін пазначыў кульмінацыю тэрытарыяльнай экспансіі нямецкага ордэна ў цэнтральна-ўсходняй Еўропе. Нядоўгі саюз Прусіі з беларуска-літоўскай дзяржавай адразу увасобіўся ў практычнае дзеянне. Рыцары ваявалі пад Харухавымі Вітаўта, відаць, ужо адразу пасля падпісання Салінскага дагавора. А летам 1398 года ордэнскія фарміраванні дапамаглі Вітаўту разграміць у паўднёвых стэпах татар. На Дняпры ў гонар перамогі вялікі князь узвёў замак на ўзор ордэнскіх крэпасцей, назваўшы яго Йоганнесбургам. Рыхтаваўся вялікі паход супраць Арды. Але бітва на Ворскле скончылася няўдачай, якая парушыла далёкасяжныя планы Вітаўта і перакрыла шлях да яго ўсходнееўрапейскай гегемоніі. Пасля параджэння ён з'явіўся да Ягайлы ў Кракаве, а на пачатку 1400 года польскі кароль сам прыехаў да яго ў Вільню. Мяркуецца, што ўжо тады Ягайла саступіў Вітаўту ў вяршэнства над усім ВКЛ. Фармальна ад бітвы на Ворскле да падпісання Віленскай уніі 1401 года паміж Вітаўтам і нямецкім ордэнам захоўвалася прыязнае дачыненне. Тады як паміж каронай і рыцарскай дзяржавай нарастала напруга. Перад самай Ворсклай памерла каралева Ядвіга, якая пры жыцці не даводзіла супярэчнасці з тэўтонцамі да абвастрэння. І Вітаўт яшчэ нейкі час стараўся не канфліктаваць ні з каронай, ні з ордэнам, якому быў абавязаны за дапамогу. Летам 1401 года у Прусію яшчэ ездзіла жонка Вітаўта, вялікая княгіня Ганна, і ён супольна з ордэнам праўдападобна выношваў нейкія планы супраць татар. Вялікі князь нават паспрыяў збліжэнню польскага караля з вялікім магістрам. Але пацярпеўшы страшнае паражэнне ад татар на Ворскле, Кістутавіч мусіў адмовіцца ад усходняй палітычнай праграмы
і змяніць напрамак сваёй палітычнай актыўнасці. Віленская унія. Ад збліжэння да канфрантацыі. Пасля падпісання 11 сакавіка 1401 года уніі ў Вільні узаемадачыненні ВКЛ і ордэна набывалі іншы характар. На з'ездзе ў сталіцы былі складзены 3 дакументы: ад літоўскага баярства, ад Вітаўта і акт польскіх магнатаў, прывезеных з Радамля. Ягайла афіцыйна перадаваў Вітаўту уладарства землямі Літвы і Русі, хоць па смерці вялікага князя вярхоўная ўлада над ВКЛ павінна была вярнуцца да польскага караля. Фактычна, гэта прызнанне раўназначнасці ВКЛ з каронай і наданне Вітаўту пажыццёвага тытула вялікага князя. Ордэн устрывожана паставіўся да новай уніі, успрыняўшы яе як скрыты антынямецкі саюз. З Мальбарка ў еўрапейскай дзяржавы, у тым ліку ў апостальскую сталіцу, паехалі пасланцы, якія гаварылі, што польскі кароль аб'яднаўся з русінамі і нават з маскоўскім князем. Вялікі магістр скардзіўся на Вітаўта і Ягайлу, сцвярджаў, што яго вайна з імі цалкам легітымная, бо, маўляў, Польша падтрымлівае паганцаў у Літве і дапамагае схізматыкам русінам. Наогул, Віленская унія характарызавалася як небяспечная для хрысціянства, бо да яе належаць еретыкі, меліся на ўвазе русіны, а Ягайла і Вітаўт абвяшчаліся князямі паганцаў. Адразу пасля уніі Вітаўт радыкальна змяніў свае дачыненні з немцамі. Калі ў тым жа 1401 годзе пачаліся хваляванні на ордэнскіх уладаннях Жамойці, сам вялікі князь, які год назад дапамагаў немцам утаймоўваць жамойтаў, на гэты раз падтрымаў бунтаўнікоў і рэзка парваў з рыцарамі. Жамойцкае паўстанне стала прычынай аднаўлення вайны з ордэнам і новай серыі знішчальных рэйдаў на ВКЛ. У тым жа годзе экспедыцыю на ВКЛ арганізавалі інфлянскія рыцары, а прускае войска ўварвалася непасрэдна ў Беларусь. Тэўтонцы дзейнічалі па старым сцэнарыі. На гэты раз яны паспрабавалі выкарыстаць вітаўтавага саперніка Свідрыгайлу. Свідрыгайла ж, за якім стаяла ўся Русь, літаральна звязаў рукі Вітаўту. Ужо восенню 1401 года узбунтаваліся адразу Падолле і Смаленск, так што Вітаўту давялося ў тым жа годзе тэрмінова арганізоўваць паход на смалян. На пачатку 1402 года ордэнскі маршал некалькі дзён пустошыў в аколіцы Агародні. Свідрыгайла адважыўся паўтарыць шлях Вітаўта. У сакавіку 1402 года ён з'явіўся ў Мальбарку і падпісаў умову аб васальнай залежнасці ад ордэна, на ўзор Саленскага дагавора. Тэўтонцы дапамагалі яму грашыма, накіроўвалі паслоў ва ўзбунтаваны Смаленскі на Падолле, арганізоўвалі ваенныя акцыі. Ужо ў лютым балгарскі комтур напаў на Гародню. Летам таго ж года з поўначы па Нёмане іх кантынгент рушыў на Вільню, але Вітаўт пашкодзіў рачныя шляхі і акцыя сарвалася. Дзеянні ВКЛ у адказ праводзіліся крайне рэдка. Па ініцыятыве Свідрыгайлы ўжо ў студзені 1403 года прускі маршал Венер фон Тэттинг супольна з інфлянскім магістрам Конрадам фон Вітенгофенам правёў 2-тыднёвы паход у ВКЛ, падчас якога захапіў 4000 палонных. Помсцячы, Вітаўт у красавіку ударыў па інфлянтах і спаліў Дынабург і Юргенгург. Падтрымліваючы паўстаўшых супраць улад Вітаўта, сам Свідрыгайла неаднаразова з інфлянтаў спяшаўся ў Смаленск і адтуль назад. Аднак ужо 2 ліпеня паміж Вітаўтам і маршалам ордэна быў падпісаны дагавор аб спыненні ваенных дзеянняў да асабістай сустрэчы з вялікім магістрам і абмене палоннымі. Сустрэча Конрада фон Юнгенгена і Вітаўта адбылася 8 верасня 1403 года на Дубісе. Праўда, завяршылася яна безвынікова. І ў якасці прычыны гэтага фігуравалі падтрымка немцамі бунтоўнага Свідрыгайлы ды складаная сітуацыя ў Смаленску.
З польскімі дапаможнымі фарміраваннямі Вітаўт у наступным годзе мусіў сілай падпарадкоўваць гэты горад. Але прынцыповасць пазіцый ордэна хутка змягчылася. Усяго на дзень пазней за дубінскую сустрэчу датуецца була рымскага папы Баніфацыя IX, які ўрэшце пагадзіўся з рэальным фактам хрысціянізацыі Літвы і забараніў рыцарам ваенныя экспедыцыі супраць ВКЛ. Пасланне з апостальскай сталіцы, поўнае папрокаў у адрас крыжаносцаў, зрабіла моцнае ўражанне ў ордэне, улады якога звярнуліся да папы з апеляцыяй. Праўда, і ў самім Мальбарку ўжо не працівіліся замірэнню з Вітаўтам, бо якраз тады рыцары вялі барацьбу з Даніяй за Готланд. Асцерагаючыся экспансіі Кальмарскай уніі, рыцарская дзяржава імкнулася пашырыць свой тэрытарыяльны плацдарм у Балтыйскім рэгіёне і яшчэ ў 1398 годзе арганізавала вялікі паход сваіх сухапутных войск і марскіх сіл на Готланд. У 1403 і 1404 годах выправы паўтарыліся. Гэтыя паходы сталі самымі маштабнымі акцыямі ордэна перад Грунвальдам. У выніку увесь Готланд, найважнейшы апорны пункт балтыйскага гандлю, быў заняты немцамі. Спроба Даніі адабраць востраў у 1404 годзе не мела поспеху. Для вырашэння канфлікту, што ўжо даволі-такі стаміў усіх, 18 мая 1404 года у Рацёнж з'ехаліся першыя асобы ВКЛ, Кароны і ордэна. Ягайла і Вітаўт паспелі паразумецца са Свідрыгайлам, і той удзельнічаў у перамовах на іх баку. Рацёнжскі дагавор, падпісаны 22-23 мая 1404 года, пацвердзіў папярэднія ўмовы міру з ордэнам і тыя ж межы. Вітаўт навечна саступіў немцам Жамойць да Невежы і частку Судавіі. Карона ж шляхам выкупу вярнула сабе Добжынскую зямлю, але пацвердзіла ўмовы Калішскага трактата 1343 года, падпісанага яшчэ Казімірам III. Саюз Свідрыгайла з ордэнам быў скасаваны. Спачатку мірны дагавор здаваўся трывалым. Калі летам 1404 года узнялі паўстанне Жамойты, падаўляць яго маршалу ордэна дапамагала літоўска-беларускае войска на чале з Вітаўтам. У 1406 годзе, беручы ўдзел у паходзе Вітаўта супраць вялікага князя Маскоўскага, Рахнецкі комтур прывёў пад Бранск на падмогу Кістутавічу цэлы аддзел нямецкіх рыцараў. У верасні 1408 года 2000-ны ордэнскі кантынгент зноў дапамагаў вялікаму князю ў акцыі супраць Масквы. А яшчэ раней, у лютым таго ж года, харугвы ВКЛ удзельнічалі ў паходзе інфлянскага ландмайстара на Пскоўшчыну. Аднак хутка канфлікт саюзнікаў стаў набываць новую вастрыню, асабліва пасля прыходу да ўлады вялікага магістра Ульрыха фон Юнгенгена. Летам 1409 года у анексаванай ордэнам Жамойце пачалося чарговае паўстанне, якое падтрымаў Вітаўт. Пасля таго, як Ягайла запэўніў, што зойме бок Вітаўта ў яго барацьбе за Жамойць, вялікі магістр Ульрых фон Юнгенген абвясціў першаму вайну. Так пачалася Вялікая вайна, што прывяла да радыкальнага вырашэння канфлікту даўніх антаганістаў Цэнтральна-ўсходняй Еўропы, нямецкага ордэна і славяна-балцкага блока. Вялікая вайна і Грунвальдская бітва. Прычыны і пачатак Вялікай вайны. Падрыхтоўка да ўзброенага канфлікту варагуючых бакоў. Прычынай вайны польскага каралеўства і ВКЛ супраць нямецкага ордэна быў канфлікт з-за спрэчных тэрыторый на польска-ордэнскім памежжы. Гэта Добжынская зямля, Памор'е і Новая Марка. І таксама Жамойце. Непасрэдна пачатак ваенных дзеянняў справакавала жамойцкае паўстанне супраць уладаў ордэна, скрытна падтрыманае Вітаўтам.
Жамойты паўсталі 31 мая 1409 года, але Вітаўт да паловы чэрвеня ў карэспандэнцыі з магістрам адмаўляў свае сувязі з імі, хоць выведка даносіла ў Мальбарк пра адваротнае. Толькі адкрытая мабілізацыя сіл Вітаўтам і аблога замка Фрайбург засведчылі пачатак неабвешчанай вайны, і жамойцкі воіт Міхаэль Кюхмайстер заняўся эвакуацыяй людзей і маёмасці з Жамойці. Ягайла рыхтаваўся да супольнай з Вітаўтам кампаніі супраць ордэна, але не хацеў выглядаць агрэсарам у вачах хрысціянскай Еўропы. Польскае пасольства, якое выехала для перагавораў у Мальбарк 1 жніўня 1409 года, прапанавала вынесці спрэчныя пытанні, у тым ліку жамойцкае, на міжнародны арбітражны суд. Але ў дадатак заявіла, што ў выпадку атакі ордэна на Літву Ягайла стане на бок Вітаўта. Пасля гэтага вялікі магістр Ульрых фон Юнгген афіцыйна абвясціў вайну польскаму каралю. У другой палове жніўня 1409 года ордэнскае войска атакавала землю паўночнай Польшы. Так, упершыню пасля 1343 года у адкрыты ваенны канфлікт з ордэнам уступіла і каралеўства польскае. Пачатак вайны склаўся няўдала для Польшы. Ордэнскія кантынгенты ўвайшлі ў Добжынскую зямлю ды паўночныя Куявы і хутка авалодалі імі, а таксама ажыццявілі напады на Мазовію. Армія ВКЛ абмежавалася неглыбокімі рэйдамі і толькі заняла Жамойць, пакінуўшы палякаў без дапамогі. Не гатовы да працяглых ваенных дзеянняў, Ягайла пайшоў на перамір'е з ордэнам, падпісанае 8 кастрычніка 1409 года. Дагавор аб перамір'і грунтаваўся на ўмовах калішскага міру 1343 года і абавязваў варагуючыя бакі устрымлівацца ад вайны да 4 ліпеня 1410 года. Аднак ён не тычыўся ВКЛ, таму невыпадкова пасля яго заключэння Вітаўт накіраваў у Прусію войска на чале з сваім братам Жыгімонтам, які з агнём і мячом прайшоў па нямецкіх уладаннях, вярнуўшыся адтуль з багатым палонам. Гэты паход выклікаў дыпламатычны скандал, але не сарваў падпісанага пагаднення, патрэбнага абодвум бакам для падрыхтоўкі да вырашальнага сутыкнення. Канфлікт вялікага магістра і польскага караля спрабавалі вырашыць і мірным шляхам. Роля пасрэдніка ў спрэчцы даручалася чэшскаму каралю Вацлаву IV Люксембургскаму. Згодна з яго рашэннем, абвешчаным у Празе 15 лютага 1410 года, права на валоданне не толькі Жамойцю, але і спрэчнымі раёнамі Сантака і Дрэздэнка пакідалася за ордэнам. Ягайлу забаранялася падтрымліваць Вітаўта ў яго канфлікце з ордэнам, а гэта пагражала разрывам польска-літоўскай уніі. Зразумела, польскі кароль адмовіўся прызнаць гэта рашэнне. Польская дэлегацыя наогул не паехала ў Вроцлаў, дзе ў маі павінна была адбыцца ратыфікацыя пастановы. Цяпер сілавое вырашэнне канфлікту стала непазбежным, хоць і раней Ягайла з Вітаўтам арыентаваліся на вайну. Так, яшчэ да прыняцця рашэння чэшскім каралём Вацлавам IV пачалася кампанія да ўзброівання ВКЛ. З Польшы сюды скрытна перапраўляўся вайсковы рыштунак, што выклікала неаднаразовыя скаргі ордэна, бо супярэчыла міжнароднаму праву. У пачатку снежня 1409 года у Берасці таемна прайшла ваенная нарада Ягайлы і Вітаўта па распрацоўцы стратэгічнага плана ваеннай кампаніі супраць ордэна. Прадугледжвалася, што саюзнікі злучаць сілы, захопяць ініцыятыву, дэзарыентуюць непрыяцеля хуткім перамяшчэннем, скарыстаўшы для мабільнасці новыя сродкі пераадолення прыродных перашкод. Ваенныя дзеянні планавалася весці на тэрыторыі праціўніка, вымушаючы яго даць бітву ў адкрытым поле. Таму ў якасці галоўнага аб'екта ўдару вызначалася сталіца ордэнскай дзяржавы Мальбарк. Важным аспектам падрыхтоўкі да вайны абодва бакі лічылі інфармацыйную прапаганду. Асноўным зместам прапагандысцкага супрацьборства сталі ўзаемныя абвінавачванні ў фальшы і несапраўднай хрысціянскасці.
З Мальбарка амаль ва ўсе еўрапейскія дзяржавы рассылаліся адозвы, у якіх ордэнскае кіраўніцтва скардзілася на Ягайлу і Вітаўта, ды прасіла дапамогі ў абароне хрысціянства. Наследуючы ідэалогію крыжовых паходаў, яно выкарыстоўвала старую тэрміналогію. Сам ордэн называўся абаронцам хрысціянства. Літоўцы і русіны лічыліся паганцамі і схізматыкамі, а палякі іх заступнікамі. У інфармацыйнай вайне Мальбарку важна было схіліць еўрапейскіх князёў і рыцараў узяць удзел у канфлікце супраць Ягайла і Вітаўта. Не менш актыўна займаўся прапагандай процілеглы бок. Ягайла таксама пасылаў еўрапейскім манархам, князям і рыцарству маніфесты, накіроўваў паслоў са скаргамі на ордэн і пралічэннем яго грахоў. Прапагандысцкая кампанія Вітаўта і Ягайлы не засталася безвыніковай. Напрыклад, у Брытаніі ім удалося значна зменшыць колькасць прыхільнікаў ордэна. У прыватнасці, англійскі кароль Генрык IV так і не дапамог вялікаму магістру ні сіламі, ні сродкамі, хоць раней дэманстраваў яму сваю прыхільнасць. Рыхтуючыся да Вялікай вайны, Ульрых фон Юнгенген 20 снежня 1409 года падпісаў у Будзе антыпольскі дагавор з венгерскім каралём Жыгімонтам Люксембургскім, які абавязаўся ўжыць супраць Ягайлы сілу, калі той выкарыстае ў канфлікце з ордэнам літвінаў, русінаў, татар або паганцаў, ці якіх іншых схізматыкаў, адлучаных ад святога рымскага касцёла. Аднак, як выявілася пазней, Юнгенген дарэмна спадзяваўся на дапамогу венгерскага монарха. Адзіным рэальным крокам Жыгімонта Люксембургскага стала спроба адарваць Вітаўта ад Ягайлы. У лютым 1410 года ён запрасіў вялікага князя на сустрэчу ў Кесмарк, дзе нават паабяцаў яму каралеўскую карону, але размова ні да чаго не прывяла. Натуральным паплечнікам Мальбарка ў вайне бачыўся інфлянскі ордэн, ад якога вялікі магістр у маі 1410 года запатрабаваў разарваць мір з Вітаўтам і ўварвацца ў ВКЛ, каб звязаць ягоныя сілы і не дапусціць іх злучэння з польскай арміяй. Аднак і гэтага не атрымалася, бо інфлянты кіраваліся інтарэсамі сваёй бяспекі, а ў рэальных палітычных абставінах ім адпавядала захаванне міру з суседзямі. Справа ў тым, што Вітаўт, рыхтуючыся да вайны, забяспечыў сабе надзейныя межы на ўсходзе і поўначы. Ён памірыўся з усімі русінамі, асабліва з Псковам, і 14 верасня 1408 года заключыў мір па даўняму з вялікім князем маскоўскім Васілём. Трактатам прадугледжвалася, што пра намер разарваць мір неабходна папярэджваць за месяц. Гэткае пагадненне, пацверджанае Масквой, 7 красавіка 1409 года было дасягнута і з Псковам. Адносіны ж з Новгарадам Вялікім, у якім да таго ж намеснікам сядзеў Сямён Лухвен, рэгуляваліся мірным трактатам, падпісаным яшчэ ў 1407 годзе. У такіх абставінах інфлянскі магістр не мог пайсці на абвастрэнне адносін з суседнім вялікім княствам, бо баяўся выклікаць на сябе удар саюзна Вітаўту ўсёй паўночнай і ўсходняй Русі. Аднак яшчэ да вынясення прысуду чэшскага караля Вацлава IV інфлянты таксама звязалі сабе з сістэмай пагадненняў з суседзямі. Толькі што скончыўшы няўдалую вайну з Псковам, пакрыўджаны на Прусію ландмагістр Конрад фон Віцінгоф імкнуўся нармалізаваць адносіны з суседзямі і паспрыяць іх гандлю, ад развіцця якога залежала гаспадарка краю. За восень 1409 года ён заключыў пагадненне аб міры з Псковам, Новгарадам Вялікім і Масквой. Адна з умоў гэтых трактатаў патрабавала абвяшчаць пра разрыў дагавора за 2 тыдні да пачатку вайны. Лічыцца, што тады ж або крыху пазней падобнае пагадненне магістр падпісаў і з Вітаўтам. Прычым тэрмін паміж магчымым разрывам мірных адносін і пачаткам ваенных дзеянняў дасягаў ажно 3 месяцаў. Таму невыпадкова ў маі 1410 года у адказ на патрабаванні Юнгенгена інфлянскі магістр заявіў, што хоць ён і гатовы абвясціць Вітаўту вайну, зрабіць гэта можа толькі праз 3 месяцы пасля разрыву адносін з ВКЛ.
Атрымаўшы такі адказ перад заканчэннем тэрміну перамір'я, Ульрых фон Юнгінген 15 чэрвеня запатрабаваў ад інфлянскага магістра вярнуць пазычаныя яму грошы і граматы. Пасіўнасць інфлянтаў магла быць часткова абумоўлена пагрозай з боку ВКЛ, бо Вітаўт пакінуў у княстве значныя сілы, якія трывожылі ордэнскія ўладанні і непакоілі інфлянскага магістра. Адсутнасць жа інфлянскага рыцарства, за выключэннем адной харухвы пад Грунвальдам, прадвызначыла фатальны для ордэна зыход генеральнай бітвы. У цэлым жа, у канцы 1409 года, першай палове 1410 года, саюзнікі падрыхтаваліся да вайны значна лепш, чым ордэн. Як толькі скончылася перамір'е, яны адразу пачалі ваенныя дзеянні. Палякі атакавалі раён Торуня, а літвіны землі ад Юрбарка да Клайпеды. Чакаючы падыходу найманых рыцараў, Ульрых фон Юнгінген прапанаваў падоўжыць перамір'е да 4 ліпеня, на што Ягайла ахвотна пагадзіўся, бо гэта давала яму магчымасць спакойна аб'яднацца з Вітаўтам і пераправіцца праз Віслу. Пачатак летняй кампаніі 1410 года і Грунвальдская бітва. 30 чэрвеня Ягайла і Вітаўт злучылі свае арміі на Вісле, нездалёка ад Чэрвеньска, пераправіліся цераз раку на пантонным масце і, перайшоўшы мяжу ордэна, сталі рухацца па Прусіі ў напрамку да Мальбарка. Шлях саюзнікаў асвятлялі пажары мястэчак і вёсак. Іх з'яўленне на поўдні Прусіі заспела вялікага магістра знянацку. Ваеннае кіраўніцтва ордэна да апошняга моманту было дэзарыентавана. Вялікаму магістру паступалі данясенні, што Ягайла плануе ударыць на Памор'е, а Вітаўт на Астэроду. Рыхтуючыся да абарончай вайны, ён сканцэнтраваў галоўныя сілы на паўднёвым Памор'і і па межах сваёй дзяржавы. Хутка, аднак, фон Юнгінген разгадаў планы праціўніка і, пакінуўшы на ахову Памор'я комтуры Генрыха фон Плауэна, паспеў своечасова перавесці галоўныя сілы на поўдзень Прусіі, каб перакрыць шлях на сталіцу. Армія вялікага магістра сустрэла непрыяцеля 10 ліпеня недалёка ад Кужэнтніка, на рацэ Дрывенцы. Апіраючыся на ўмацаваную пераправу, ён збіраўся даць тут абарончую бітву. Аднак Ягайла пасля нарады ухіліўся ад бітвы і павёў армію ў зваротным накірунку, каб потым зноў павярнуць на паўднёвы захад да сталіцы ордэна. Раніцай 15 ліпеня сілы саюзнікаў спыніліся для адпачынку недалёка ад горада Дуброўна, які перад гэтым быў імі разрабаваны і спалены. Праз некалькі гадзін сюды падышла армія Ульрыха фон Юнгінгена, стомленая начным маршам, і стала ў калона-клінавым баявым парадку на полі паміж Таненбергам і Грунвальдам. У 51-й харугі магло налічвацца 15 000 коннага рыцарства, прыкладна чвэрць якога складалі найміты. Апрача нямецкіх і заходнееўрапейскіх рыцараў, у ордэнскай арміі былі прусы, палякі, чэхі, маравы, селесцы, памаране, кашубы і іншыя. Падлічана, што калі нямецкія рыцары маглі складаць да 40% войска, выстаўленага Прусіі, то палякі і прусы не менш за трэць. Прыток гасцей, якія істотна папаўнялі сілы ордэна ў яго барацьбе з сарацынамі, у 1410 годзе аказаўся меншы, чым спадзяваўся вялікі магістр. Ягайла і Вітаўт прывялі на генеральную бітву найверагодней каля 30 000 воінаў. Армію Вітаўта, якая магла ненамнога перавышаць 10 000, складалі 40 харухаў, з якіх Ян Длугаш назваў толькі 18 земскіх. Гэта значыць з абшару сучаснай Беларусі. Полацкая, Віцебская, Смаленская, Пінская, Ліцкая, Наваградская, Ваўкавыская, Градзенская і Берасцейская. А таксама харугву Жыгімонта Крыбутавіча, Сымона Лугвена і князя Юрыя. Большасць харугваў ВКЛ мела штандарты па агоню. Этнічны склад гэтай арміі вызначыць цяжка, але удзельная вага воінаў з Беларусі несумненна была вельмі вялікай.
Сучасныя даследчыкі праблемы лічаць, што русінаў магло быць ад паловы да 2/3 яе складу. Прысутнасць кантынгента з Новгарада Вялікага не пацвярджаецца непасрэднымі крыніцамі. Апрача русінаў у армію Вітаўта ўваходзілі татары хана Джалал-ад-Дзіна. Паводле Длугаша, ён прывёў з сабой усяго 300 вершнікаў, аднак даследчыкі лічаць, што іх найверагодней было не менш за 1000. Што да ўзбраення, то пашыранае раней у польскай літаратуры меркаванне наконт прымітыўнасці зброі рыцарства з Беларусі, Літвы і Украіны, выразна сфармуляванае Длугашам і падтрыманае Стэфанам Кучынскім, не адпавядала рэальнасці. Сучасныя збраезнаўцы сцвярджаюць, што розніца ва ўзбраенні харугваў з каралеўства польскага і ВКЛ была зусім невялікая. Марна прастаяўшы не адну гадзіну ў чаканні, што Ягайла і Вітаўт выставяць свае сілы для бітвы, Ульрых фон Юнгенген у адпаведнасці з рыцарскім звычаем прыслаў непрыяцелю 2 герольдаў, якія перадалі па мячу для Ягайлы і Вітаўта, прысаромеўшы іх у баязлівасць і заклікаўшы выйсці ў поле для сечы. Толькі пасля гэтага Ягайла распарадзіўся рыхтаваць харугвы да бітвы. Выстаўленая ў баявым парадку армія саюзнікаў, як і ордэнская, расцягнулася фронтам на 2,5-3 кіламетры. Польскае войска стаяла на левым крыле, а літвіны на правым. Бітва пачалася каля поўдня і доўжылася да 7 гадзін вечара. У гістарыяграфіі прынята лічыць, што войска Вялікага княства пайшло ў атаку першым, распачаўшы бітву раней за палякаў. Але некаторыя даследчыкі, аналізуючы новыя крыніцы, сцвярджалі амаль адваротнае. Сеча была распачата атакай ордэнскага рыцарства, а літвіны толькі контратакавалі першымі. З-за недахопу сведчанняў, аднак, усё гэта выглядае толькі як гіпотэзы. Згодна з хронікай быхаўца, у першыя ж хвіліны бітвы шмат хто з конніцы Вітаўта трапіў у загадзя падрыхтаваны немцамі воўчай ямы. Аднак даследчыкі даўно паставілі пад сумненне факт наяўнасці падобных перашкод на поле бітвы. Праўдападобна, сюжэт з воўчымі ямамі быў прыдуманы ў 16 стагоддзі ў асяроддзі эліты Вялікага княства, блізкай да аўтараў хронікі быхаўца. Пры націску аддзелаў ад пераломленых дзідаў і ўзаемных удараў зброі сыходзіў такі вялікі грукат і гук, такі далёкасяжны быў ляскат мечаў, быццам завалілася якая агромістая скала. Так што чулі яго нават тыя, хто быў аддалены на некалькі міляў. Так пісаў пра сечу польскі храніст Ян Длугаш. Прыкладна праз гадзіну бітвы харугвы ВКЛ, цытата, былі вымушаныя саступаць. Длугаш сцвярджае, што пабеглі ўсе, акрамя 3 смаленскіх харугваў. Тэзіс пра ўцёкі Вітаўтава крыла, што, дзякуючы аўтарытэту гэтай хронікі, быў прыняты амаль усёй гістарыяграфіяй, даўно выклікаў сумненне і жывую палеміку даследчыкаў. Новую вастрыню яна набыла пасля публікацыі шведскім гісторыкам Свенам Эгдалем невядомага раней дакумента, які сведчыў на карысць таго, што адступленне Вітаўтага крыла было не ўцёкамі, а свядомым манёврам. Найбольш настойліва версію пра ўцёкі арміі ВКЛ адстойваў польскі гісторык Стэфан Кучынскі, які зводзіў яе ролю да другасных дапаможных функцый. Ён у прыватнасці даказваў, што праўдзівасць уцёкаў пацвярджаюць: першае, гераічная пазіцыя смаленскіх палкоў. Другое, уцёкі некаторых харугваў ажно да Літвы. Трэцяе, узяцце рыцарамі абозу арміі ВКЛ. Чацвёртае, цяжкія страты ў харугвах Вялікага князя. Аднак пералічаныя аргументы узятыя з інфармацыі Длугаша, непрыязнасць якога ўстаўлены да літвінаў, відавочная. Пры супастаўленні з данымі іншых крыніц амаль усе яны або выклікаюць сумненне, або наогул могуць інакш інтэрпрэтавацца. Пытанне пра сапраўдны характар адступлення харугваў Вітаўта дасюль выклікае спрэчкі гісторыкаў. Калі сучасныя літоўскія даследчыкі лічаць яго запланаваным манёўрам і вырашальным тактычным ходам, які прадвызначыў пераможны зыход бітвы, дык у польскай гістарыяграфіі да апошняга часу нават сярод самых прызнаных спецыялістаў пераважала думка, што
паведамленне храніста пра панічныя ўцёкі правага крыла ўсё ж адпавядала рэчаіснасці. Праўда, уцякала толькі частка харугваў ВКЛ. Іншыя ж засталіся з Вітаўтам на полі бітвы. Сярод іх, паводле Длугаша, былі 3 смаленскія палкі, якія стаялі найверагодней на стыку правага і левага крыла, ды вялікім коштам аплацілі сваю непарушнасць. Пазней харугвы, што трохі ачуліся ад пераследавання і вярнуліся да галоўных сіл, былі перафарміраваны і таксама ўключыліся ў бітву. Чым бы ні быў адход харугваў Вітаўта выдатным манёўрам ці ўцёкамі, у выніку ён пазітыўна паўплываў на далейшы ход бітвы. Левае крыло ордэнскай арміі расстроіла свае баявыя парадкі і, захапіўшыся пераследаваннем, надоўга адлучылася ад галоўных сіл, што зменшыла ціск на цяжкую польскую конніцу. Нейкі час яе становішча было амаль крытычным. Прускія рыцары сканцэнтравалі ўдар па харугве кракаўскай зямлі, над якой уздымаўся штандар з белым арлом, і дзе патэнцыяльна мог знаходзіцца і польскі кароль. Ім удалося нават зваліць штандар на зямлю, што магло быць успрынята як пералом. Аднак харугва неўзабаве зноў узнялася. На паляпшэнне сітуацыі Ягайла кінуў фарміраванне з рэзерву, і тут разгарэўся самы жорсткі бой. Стомленая рыцарская конніца не вытрымлівала націску свежых харугваў, і правае крыло ордэна паволі апыналася ў акружэнні. Ульрых фон Юнгенген разумеў, што без радыкальнай змены ходу бітвы яго армію чакае канец, і адважыўся выкарыстаць апошнія сілы. Сабраўшы разам 15-16 харугваў, ён сам павёў іх у рашучую атаку, проста на ўзгорак Ягайла. Наступіў вырашальны момант сечы. Юнгенген задзейнічаў усе свае сілы, тады як Ягайла, маючы вялізную колькасную перавагу, мог уводзіць у бітву новае фарміраванне. Пасля таго, як корпус вялікага магістра увязаўся ў бітву, саюзнікі з двух бакоў ударылі па непрыяцелю і каля Таненберга давяршылі яго акружэнне. У сечы загінуў сам вялікі магістр, вялікі маршал і ўсе дастойнікі за выключэннем 3 камтураў, што збеглі з поля бітвы. Рэшткі арміі ордэна вырваліся з акружэння і паспрабавалі арганізаваць супраціўленне ў абозе, умацаваным вазамі. Аднак іх абарона была хутка зламана. На штурм абозу рынулася прагнаная да здабычы чэлядзь, якая, нічога не ўяўляючы пра рыцарскі этыкет, бязлітасна расправілася з усімі. Як сцвярджалася ў хроніцы канфлікту, у абозе трупаў было болей, чым на поле бітвы. Іншыя спрабавалі ратавацца ўцёкамі або скласці зброю, як гэта рабіў Крыштаф фон Герцдорф са сваёй харугвай. Яшчэ раней у поўным складзе капітулявала хелменская харугва. Так, армія нямецкага ордэна была фактычна ліквідавана. Палеглі ўсе галоўныя чыны ордэна і амаль усе камтуры, а з 250 братоў і паўбратоў рыцараў было забіта 203. У рукі пераможцаў трапіў і ўвесь абоз непрыяцеля. Баявыя штандарты разгромленых харугваў у якасці трафеяў пазней трапілі ў Кракаў. Частку ж іх, найверагодней 10, Вітаўт прывёз у Вільню. Гаворачы пра страты арміі вялікага магістра, няма падстаў даводзіць іх да 18 000 забітымі і 14 000 палоннымі, як сцвярджаў Кучынскі, а за ім паўтаралася і ў беларускіх выданнях. А ніводная крыніца не засведчыла, што з боку ордэна загінула хоць бы палова войска. Пры падліках магчымых стратаў арміі Юнгенгена самымі прымальнымі з'яўляюцца падыходы Экдаля і Надольскага, якія дапускалі, што загінуць магла крыху больш, чым палова арміі вялікага магістра. Гэта да 8 000. А з улікам палонных ордэнская страта была, напэўна, 70-80% асабовага саставу. Што да страт арміі саюзнікаў, то меркаванне Кучынскага, які даводзіў, што ў крыле Вітаўта палегла ажно палова ратнікаў, а ў каронных харугвах загінула зусім мала, цытата, толькі 12 выбітных рыцараў, а са знакамітых жа наогул ніхто. Гэта таксама не можа быць прынята. Проста непраўдападобна, каб бітва такога маштабу, якая доўжылася 7 гадзін, і падчас якой рыцарам і на польскім крыле здавалася, што перамога ўжо на іх баку,
прывяла да настолькі непрапарцыянальных страт супрацьлеглых бакоў, а галоўнае, настолькі нязначнай колькасці забітых з польскага войска, якое складала 2/3 саюзнай арміі. Аргументацыя Кучынскага не пераканаўчая. Гаворачы пра палову палеглых у войску Вітаўта, ён спасылаецца толькі на ліст ордэнскага ўрадніка да Генрыха Плауэна і выказванне віленскага ваяводы Войцеха Маневіда ў 1420 годзе, якія утрымлівае пасланне інфлянскага магістра ў Мальбарк. Але калі ў першым дакуменце гаворыцца, што Вітаўт вярнуўся ў Літву ўсяго з паловай войска, дык Манвід проста кажа, што пра вялікія страты ў вайне з ордэнам. Калі нават прызнаць словы правінцыйнага ордэнскага ўрадніка праўдзівымі і прыняць страты Вітаўта за палову, то іх усё роўна трэба ўключаць і тых, хто загінуў пад мурамі Мальбарка, дзе войска ВКЛ шмат пацярпела ад яго абаронцаў і ад хваробаў. Аблога Мальбарка і завяршэнне Вялікай вайны. Для ордэна паражэнне на Грунвальдскім полі сапраўды аказалася той ваеннай катастрофай, ад якой ён так і не акрыяў, але не смяротным ударам. Хоць прускія гарады і замкі адзін за другім здаваліся пераможцам, аднак Мальбарк, да якога армія Вітаўта і Ягайлы рушыла пасля 3-дзённага адпачынку на поле бітвы, паспеў падрыхтавацца да яе прыходу. Комтур Свеця Генрых фон Плауэн, які адказваў за абарону на межах Памор'я, пасля вестак пра паражэнне ўзяў на сябе адказнасць за лёс дзяржавы. За некалькі дзён ён сабраў у замку да 4000 рыцараў і ўжо 18 ліпеня падрыхтаваў сталіцу да абароны. Перадавыя харухвы саюзнікаў з'явіліся пад Мальбаркам толькі 22 ліпеня, а праз 3 дні прыйшлі галоўныя сілы і пачалася аблога. Недахоп прывенту і фуражу, цяжкія хваробы ў абозе, а галоўнае актыўныя вылазкі абаронцаў сталі прычынай таго, што армія саюзнікаў несла пад мурамі сталіцы значныя страты. Урэшце, сітуацыю пагоршыла тое, што на дапамогу Мальбарку паспяшаліся рыцары з інфлянскага ордэна і нямецкай імперыі. Лісты з просьбай дапамогі і паслы да нямецкага магістра і венгерскага караля былі накіравалі з Мальбарка яшчэ ў ліпені 1410 года. У сярэдзіне жніўня сам нямецкі магістр Конрад фон Эрленштайн заклікаў высакароднае рыцарства як найхутчэй аказаць садзеянне ордэну ў барбе супраць Ягайлы, які прыйшоў у Прусію і нішчыць яе пры дапамозе, цытата, няверных сарацынаў і паганцаў з Літвы, татары ды іншых ворагаў Святога Крыжа. У гэтых адозвах, зваротах і закліках яшчэ больш, чым перад Грунвальдскай бітвай актуалізавалася так званая праблема справядлівасці вайны. У адпаведнасці з сярэднявечнай дактрынай, прысутнасць праваслаўных і язычнікаў у арміі саюзнікаў давала падставы сцвярджаць, што з боку Ягайлы і Вітаўта яна была несправядлівай. Да прыкладу, у адпаведным маніфесце, накіраваным Генрыхам фон Плауэнам у снежні 1410 года да ўсіх еўрапейскіх манархаў, хрысціянская Еўропа заклікалася на дапамогу ордэну, атакаванаму падступным польскім каралём, у войску якога, цытата, вялізная колькасць розных няверных – татараў, еретыкоў, паганцаў, русінаў, валахаў, жамойтам і літоўцаў. Падобныя заклікі не мелі асаблівага эфекту ў плане рэальнай дапамогі ордэну, затое спрыялі таму, што ў заходнееўрапейскіх краінах Літву і Польшу сталі больш атаясамліваць з ворагамі прававернага хрысціянства. Калі на хуткі прыход войска з Чэхіі і Венгрыі не было вялікіх спадзяванняў, то найбольш эфектыўнай для выратавання Мальбарка аказалася дапамога інфлянскага ордэна. Перажываючы віну за Грунвальд, інфлянты яшчэ 25 ліпеня, як толькі ў Рызе была атрымана вестка пра катастрофу Юнгінгена, выслалі большую частку сваіх сіл, каля 2000 чалавек, на чале з маршалам Бернардам Гевельманам у Прусію. Насустрач ім Ягайла накіраваў Вітаўта, але да бітвы не дайшло. Гевельману удалося распачаць з вялікім князем перагаворы, у выніку якіх 8 верасня было заключана 14-дзённае перамір'е, падчас якога інфлянскія рыцары змаглі прайсці ў абложаны Мальбарк.
Але яшчэ да завяршэння перамір'я Вітаўт зняў аблогу і стаў адводзіць сваю армію дамоў. Ян Длугаш бачыў у гэтым здраду літоўскага князя. Магчыма, вялікі князь зрабіў такі крок з-за хвароб у войску, пра што і сказаў Ягайлу, а магчыма, з-за пагроз яго дзяржаве з боку інфлянскага ордэна. Важным матывам нечаканага адыходу арміі ВКЛ магла стаць і непажаданасць для Вітаўта канчатковага знішчэння ордэна, яшчэ патрэбнага вялікаму князю для стрымлівання дамаганняў Польшы. За Вітаўтам з лагера пад Мальбаркам сышлі мазавецкія князі Януш і Зімавіт. Ад 22 верасня і Ягайла пачаў адводзіць польскую армію. На вяртанне Ягайлы, напэўна, найбольш паўплывалі пагрозы ўварвання ў яго каралёўства сіл Жыгімонта Люксембургскага. Праўда, той распачаў дзеянні толькі ў кастрычніку, накіраваўшы на поўдзень Польшы невялікае венгерскае войска. Так, нягледзячы на двухмесячную аблогу, якая доўжылася з 25 ліпеня па 25 верасня 1410 года, сталіца ордэнскай дзяржавы выстаяла. Магчымасці, адкрытыя разгромам арміі ордэна ў генеральнай бітве, не ўдалося выкарыстаць да канца. Улады ордэна здолелі пасля паражэння пад Грунвальдам не толькі абараніць сталіцу, але і вярнуць усе свае землі, занятыя раней пераможцамі. Ужо ў кастрычніку 1410 года ваенныя сілы ордэна зноў дасягалі 10 000 чалавек. Хоць галоўная армія Ягайлы была распушчана, восенню 1410 года небяспека ўзнаўлення поўнамаштабнай вайны заставалася. Па абодва бакі мяжы канцэнтраваліся войскі, сцягваліся найміты, адбываліся лакальныя сутычкі. У кастрычніку 1410 года Вітаўт таксама зноў збіраў вялікае войска, аднак да новага паходу справа не дайшла. 9 снежня 1410 года у Нешаве было падпісана замірэнне да 11 студзеня 1411 года. Праўда, сустрэча Ягайлы з Генрыхам фон Плауэнам паказала, што саступаць ніводзін не мае намеру. Таму абодва бакі збіралі харугвы для далейшай вайны. У студзені на Куявах зноў аб'ядналіся войскі Польшы і прыведзеныя харугвы Вітаўта, а вялікі магістр канцэнтраваў свае сілы. Замест ваенных дзеянняў, аднак, пачаліся перагаворы аб міры. Ад новага сутыкнення праціўніка ўстрымала тое, што Ягайла баяўся вайны на два фронты з ордэнам і імператарам Жыгімонтам Люксембургскім, які парыжаў Польшы з поўдня. А Генрыху фон Плауэну не хапала ўнутранай і знешняй падтрымкі яго ваяўнічай палітыкі. Дагавор аб міры паміж нямецкім ордэнам з аднаго боку і каронай польскай ды вялікім княствам літоўскім з другога быў заключаны 1 лютага 1411 года ў Торуні. У падпісаным трактаце ордэн пайшоў на тэрытарыяльныя страты. Ён адмовіўся ад Жамойці і ад вяжскіх зямель на карысць ВКЛ, але толькі на перыяд жыцця Ягайлы і Вітаўта. Польскаму каралевству ён вярнуў добжынскую зямлю і абавязваўся выплаціць 100 000 коп чэшскіх грошаў у якасці выкупу за палонных. Гэтую вялізную суму, на якую можна было б выставіць 10 000 баявых коней, патрабавалася ўнесці цягам 1 года. Справа прыналежнасці Дрэзніка і Сантока перадавалася на міжнародны арбітражны разгляд. Агданскае памор'е і Хелмінская зямля заставаліся ў межах ордэнскай дзяржавы. Пытанне пра вяртанне гэтых зямель польскім бокам нават не ставілася. Гэта паказальны факт, які сведчыць, што вайна з нямецкім ордэнам тады яшчэ не мела этнічнага характару. Значэнне Грунвальдскай бітвы. Заключаны ў Торуні мір адлюстраваў супярэчлівыя вынікі Грунвальдскай перамогі. З-за яго відавочнай неадпаведнасці маштабам ваеннай вікторыі у польскім каралеўстве ён быў адразу ўспрыняты як прайграны, ды і ў польскай гістарыяграфіі яму часцей даваліся негатыўныя ацэнкі. У гэтай сувязі заслугоўвае ўвагі пазіцыя Стэфана Кучынскага, які не пагаджаўся з нізкімі ацэнкамі міру, што завяршыў пераможную вайну.
Ён падкрэсліў, што пры ўсёй кампраміснасці Торунскі трактат задавальняў усе 3 пункты, якія Ягайла выстаўляў венгерскім пасрэднікам перад самой бітвай, а гэта было 5 ліпеня 1410 года, у якасці прынцыповых умоў, пры выкананні якіх ён гадзіўся б на мір. Гэтымі умовамі былі: першае — вяртанне Жамойцы Вітаўту. Другое — вяртанне добжынскай зямлі Польшчы. Трэцяе — атрыманне кампенсацыі за учынёныя рыцарамі страты. Таму яго ніяк нельга лічыць прайграным. Наадварот, у Торуне Ягайла і Вітаўт упершыню за ўсю гісторыю войн з ордэнам падпісвалі мір як пераможцы. Катастрофа пад Грунвальдам падкасіла ордэн не толькі ў ваенным, але і ў фінансава-гаспадарчым плане. Падчас прускага паходу войскі пераможцаў актыўна рабавалі і пустошылі непрыяцельскую зямлю. Яны палілі дамы і касцёлы, забіралі коней, кароў, зброю, металы, касцёльную маёмасць і гэтак далей. Гэта зафіксавалі так званыя кнігі шкодаў. І хронікі, і дакументы засведчылі, што амаль штодзённа нарабаванае дабро вывозілася ў карону Вялікае княства Літоўскае. У дадатак да паражэння ў бітве, ваенныя спусташэнні і непасільныя грашовыя выплаты ва ўмовах Торунскага міру прывялі магутную калісьці ордэнскую дзяржаву да фінансава-гаспадарчага заняпаду. Яе ўлады як маглі шукалі сродкаў, каб паправіць сітуацыю. На ўсё насельніцтва Прусіі наклалі спецыяльны падатак, збіралі на біццё манеты ўсё золата і срэбра, здзіраючы яго нават з капліц і касцёлаў і гэтак далей. Аднак з-за масавай страты свайго рыцарства ордэн мусіў карыстацца паслугамі наймітаў, што вымагала яшчэ большых грашовых выдаткаў. А гады неўраджаю, які запанаваў у Прусіі пасля ракавой бітвы, толькі паглыбілі постгрунвальдскі крызіс. Урэшце, нечуванае паражэнне ад няверных абярнулася і маральным надломам. Рыцарства еўрапейскіх дзяржаў, якое раней кіравалася ў Прусію спаўняць свой хрысціянскі абавязак у змаганні з паганцамі і схізматыкамі, пасля 1410 году стала мяняць сваё стаўленне да нямецкага ордэна. У сучаснай польскай гістарыяграфіі Грунвальдская баталія справядліва лічыцца найвялікшай пераможнай бітвай усходнееўрапейскага сярэднявечча, якая стала пераломам у гісторыі адносін Польшчы і ВКЛ з нямецкім ордэнам. Нямецкія знаўцы таксама пагадзіліся з тым, што бітва мела для ордэна амаль катастрафічныя вынікі і што яна засведчыла з'яўленне ў рэгіёне новай сур'ёзнай сілы – Польшчы і ВКЛ. Аднак, гаворачы пра значэнне грунвальдскай перамогі для заняпаду нямецкага ордэна, было б несправядліва забываць пра крэўскі акт, які задоўга да вялікай бітвы не толькі падарваў ідэалагічныя падставы самога існавання ордэнскай дзяржавы, але і адчувальна зменшыў прыток да яе людскіх рэсурсаў, які менавіта з 1390-х гадоў пачаў значна слабець. І ў 1410 годзе колькасць ахвотнікаў, што з'явіліся на заклікі вялікага магістра, зусім не адпавядала спадзяванням. Нельга не пагадзіцца з Гармутам Бокманам, які падкрэсліў, што прычыны заняпаду ордэна трэба шукаць не толькі ў яго ваенным паражэнні ды эканамічным цяжары, але перш за ўсё ва ўнутраных праблемах, які перажывала ордэнская дзяржава з канца 14 стагоддзя. Маецца на ўвазе як ідэалагічны крызіс, так і ўнутраная апазіцыя да цэнтральных уладаў, што нарастала не толькі ў асяроддзі прускага мяшчанства, але і сярод саміх рыцараў. Невыпадкова нямецкі гісторык Якуб Кара, схіляючыся да крайнасці, мінімалізаваў значэнне ваеннага паражэння. Ён сцвярджаў, што прускі ордэн яшчэ да грунвальдскай бітвы быў смяротна падточаны ўнутранымі супярэчнасцямі. Таму, маўляў, сам разгром мала што змяніў. Цытата: «Раніцай 15 апрэля 1410 года ордэн быў не намнога менш разбіты, чым вечарам таго ж дня». Неабходна адзначыць, што пры ўсёй велічнасці перамогі пад Грунвальдам яе значэнне звычайна перабольшваецца, асабліва ў падручніках па гісторыі.
Гэта характэрна не толькі для Беларусі, але яшчэ ў большай ступені для Літвы і Польшы. У беларускай гістарыяграфіі пашыраны тэзіс пра Грунвальд як выратаванне ўсходніх славян ад агрэсіі крыжакоў, ад вынішчэння і анямечвання беларускага народа, які цяжка прызнаць навукова абгрунтаваным. У гэтай сувязі варта згадаць, што грунвальдская перамога практычна не знайшла ніякіх значных водгукаў у беларуска-літоўскім летапісанні, калі не лічыць невялікага апісання бітвы ў хроніцы Быхаўца. Невыпадкова і ў даваеннай айчыннай гістарыяграфіі яна ацэньвалася куды больш стрымана, чым у апошняе дзесяцігоддзе. Сапраўды, як ужо адзначалася вышэй, пазіцыі нямецкага ордэна былі моцна аслаблены яшчэ да Грунвальдскай бітвы. Час ваенных манаска-рыцарскіх дзяржаў мінуў, а персанальная унія польскага каралеўства і ВКЛ вяла да змены балансу сіл ва ўсходняй Еўропе на іх карысць. У 5-6 разоў саступаючы ім па колькасці насельніцтва, нямецкі ордэн фактычна перастаў быць тым суб'ектам патэнцыяльнай агрэсіі для славяна-літоўцаў, якім яго часта паказваюць, гіпербалізуючы значэнне Грунвальда. Да сапраўды радыкальных зменаў на карце ўсходняй Еўропы, звязаных з разгромам рыцарскай дзяржавы, дайшло толькі ў далейшай перспектыве. Бліжэйшыя ж вынікі перамогі аказаліся малазначнымі. Хоць пасля грунвальдскай катастрофы нямецкі ордэн і страціў сваё дамінуючае становішча ў балтыйскім рэгіёне, ён не губляў надзеі на рэванш. Пруская ордэнская дзяржава ўсё яшчэ была дастаткова моцнай. Яе межы ахоплівалі землі балтыйскага ўзбярэжжа ад Памор'я да літоўскай Палангі на поўначы і Торуні на поўдні. Ва ўладанні Мальбарка заставаліся польскія Хёльменскія зямля і Памор'е, а Жамойць і Судавы былі саступлены Вітаўту толькі на час яго жыцця. Маючы падтрымку Жыгімонта Люксембургскага, які хоць у сакавіку 1410 года таксама заключыў мір з Ягайлам, не пераставаў заклікаць да абароны ордэна. Ваяўнічы Генрых фон Плауэн жывіў сабе надзеі хуткага рэваншу. Тым больш, што і інфлянты, аддзелены ад прускай дзяржавы саступленай па Торунскім трактаце невялікай паласой жамойцкай зямлі, дэманстравалі цяпер больш салідарную пазіцыю, чым да Грунвальда. Таму, хоць у тэксце Торунскага міру абодва бакі абяцалі ніколі больш не выступаць адзін супраць другога і не заключаць саюзы з непрыяцелямі, на справе яны не пераставалі рыхтавацца да вайны. Княжанне Вітаўта пасля Грунвальда. ВКЛ на вяршыні магутнасці. Аднаўленне Вітаўтам знешнепалітычнай актыўнасці на ўсходзе. Паражэнне на Ворскле не азначала канчатковай адмовы Вітаўта ад рэалізацыі сваіх планаў па парадкаванні рускіх зямель. Гэтаму спрыялі тыя абставіны, што Арда, у палітычныя планы якой не ўваходзіла празмернае ўзмацненне Масквы, сама зрабіла як пэўныя крокі ў нармалізацыі адносін з ВКЛ, так і шэраг антымаскоўскіх захадаў. У 1400 годзе хан Шадыбек накіраваў да Вітаўта пасольства, выдаў ярлык на вялікае княжанне даўняму апаненту Масквы, цверскому князю. Была зроблена спроба разарваць саюз паміж маскоўскім і наўгародскім княствамі. Вынікі сталі адчувальнымі даволі хутка. Ужо ў 1404 годзе ў склад Вялікага княства Літоўскага быў вернуты Смаленск. У 1406 годзе літоўскія войскі атакавалі Пскоў, захапілі горад Каложа і вывелі адтуль 11 000 палонных. Актывізавалася дзейнасць дыпламаты Вітаўта ў Новгарадзе. Гэта адразу ж выклікала негатыўную рэакцыю ў Маскве, якая беспаспяхова спрабавала паваяваць падуладна Вітаўту Вязьму, Серпейск і Казельск. У 1406 годзе вялікае войска Вітаўта рушыла ў глыб маскоўскай дзяржавы. Яно сустрэлася з сіламі Васіля I на рацэ Плаве каля Крапіўны, але да бітвы справа не дайшла. Быў заключаны мір, па ўмовах якога Васіль I адмовіўся ад падтрымкі Новгарада і Пскова, а таксама сепаратыстаў у Літве.
вынікі не прымусілі сябе чакаць. У наступным 1407 годзе правіць Новгарадам быў запрошаны літоўскі князь Лугвен Сымон. Былі адноўлены ваенныя дзеянні, падчас якіх Вітаўт авалодаў Адоевам. Варагуючыя войскі зноў сутыкнуліся каля Вязьмы, але справа чарговы раз скончылася мірна. Аднаўленне магутнасці ВКЛ прымусіла Эдыгея, які стаяў за спінай татарскага хана, зноў пераглядзець сваю палітыку ў дачыненні Вітаўта і Масквы. Ён санкцыянаваў падпарадкаванне апошняй Разані, а ў 1406 годзе падчас вайны Вільні і Масквы аказаў маскоўскаму князю ўзброеную дапамогу. Падтрымліваў эмір і сепаратысцкія настроі ў Літве, ведучы перамовы са Свідрыгайлам і турскім епіскапам Антоніем аб выхадзе славянскіх зямель са складу ВКЛ. Усё гэта прыкрывалася дыпламатычнай дружалюбнай рыторыкай і запэўніваннямі ў сяброўстве. Пра актыўнасць сепаратысцкіх настрояў у асяроддзі літоўска-рускай знаці, выкліканых з аднаго боку пракаталіцкай палітыкай Вітаўта, а з другога нявырашанасцю дынастычнага крызісу, сведчыць хоць бы пераход згаданага Свідрыгайла на бок Масквы ў ліпені 1408 года. Гэты пераход не прынёс маскоўскаму князю Васілю тэрытарыяльных набыткаў і меў хутчэй ідэалагічнае значэнне. Свідрыгайла, наадварот, атрымаў за гэта шэраг ключавых зямель паўночна-ўсходняй Русі. Пры гэтым абодва бакі ставілі розныя мэты. Васіль разлічваў, што фігура Свідрыгайлы будзе ядром прыцягнення да Масквы іншых праваслаўных уладароў ВКЛ. Свідрыгайла ж, зрабіўшыся фактычна вялікім князем Владзімірскім, зусім не збіраўся заставацца ў фарватары маскоўскай палітыкі. Ён спадзяваўся на павышэнне свайго прэстыжу на Русі для правядзення такой самай агульнарускай палітыкі, якую праводзілі і яго бацька Альгерд, і яго галоўны палітычны апанент Вітаўт. Апошні не пакінуў без увагі новы статус свайго стрыечнага брата, не беспадстаўна адчуўшы ў гэтым небяспеку для сваіх планаў. Ужо праз 2 месяцы пасля з'яўлення Свідрыгайлы ў Маскве войскі Вітаўта і Васіля зноў стаялі адно супраць аднаго, цяпер ужо на рацэ Угры. Аднак бітвы не адбылося. У саюзе Свідрыгайлы з Васілём небяспеку ўбачыў і Эдыгей. Калі падчас стаяння на Угры ён яшчэ паслаў свае войскі на падняпроўскія ўладанні Вітаўта, то ў кастрычніку-снежні таго ж 1408 года правіцель Арды нанёс удар па землях паўночна-ўсходняй Русі, грунтоўна спустошыўшы яе. Асноўны удар прыходзіўся на падуладныя Свідрыгайлу тэрыторыі, якія ў далейшым былі раздроблены на асобныя княствы. Свідрыгайла не аказаў татарам сур'ёзнага супраціўлення і ад'ехаў назад у ВКЛ, разрабаваўшы па дароге серпухаў, тым самым выказаўшы сваю варожасць да Масквы. Вядомы расійскі гісторык Салавёў тлумачыў гэта тым, што Альгердавіч быў расчараваны заключэннем міру паміж Васілём і Вітаўтам, які адсоўваў перспектыву яго прыходу да ўлады ў Літве на няпэўны тэрмін. У вялікім княстве Свідрыгайлу чакаў непрыязны прыём. Ён быў узяты пад пільны нагляд, а пасля выкрыцця ў падрыхтоўцы ўзброенага выступлення з удзелам крыжакаў быў змешчаны ў вязніцу ў Крамянцы. Праўда, велізарныя ўладанні Свідрыгайла на поўдні ВКЛ адышлі да Ягайлы і кіраваліся непасрэдна польскімі старостамі, што выклікала незадавальненне Вітаўта. Падзеі 1408 года унеслі істотныя карэктывы ў расстаноўку сіл ва ўсходняй Еўропе, узмацніўшы пазіцыі не толькі Эдыгея, але і Вітаўта. Наперакор Маскве на ніжгародскі стол быў пасаджаны князь Даніла і Іван Барысавічы. Супрацьпастаўлялася маскоўскаму князю і Цверу, даўні саюзнік ВКЛ. У 1409 годзе у Новгарад вярнуўся Лугвен Сымон, які год таму страціў нагародскі пасад на карысць Канстанціна Дзмітравіча, брата Васіля I. Як паказалі далейшыя падзеі, паход 1408 года не толькі азначаў апошні ўсплеск палітычнай магутнасці Арды і яе ўмацавальніка Эдыгея, але і ствараў магчымасць вяртання Вітаўта да сваёй агульнарускай палітыкі.
поспехі залатаардынскай палітыкі Вітаўта. Пасля пагрому 1408 года Эдыгей, здавалася, мог быць спакойны за свой уплыв ва ўсходняй Еўропе. Аднак пагроза для яго з'явілася там, дзе яе, здавалася б, можна было б менш за ўсё чакаць. Ад сыноў разгромленага хана Тахтамыша і, перш за ўсё, Джалал ад-Діна. Пасля смерці бацькі яны на нейкі час знайшлі прытулак у Маскве. Затым, у 1409 годзе Тахтамышавічы былі пасланы пад Кіеў, акрамя Джалал ад-Діна. Той скіраваўся ў Гародню для пошуку саюзу з Вітаўтам супраць Арды і ордэна. Энергічны Кейстутавіч убачыў у гэтым рэальную магчымасць рэалізаваць даўнія планы па ўмацаванні свайго ўплыву ў Ардзе, якія ён выношваў яшчэ ў дачыненні Тахтамыша. Знакам збліжэння Вітаўта з найбольш уплывовым Тахтамышавічам стаў удзел апошняга ў Грунвальдскай бітве як саюзніка ВКЛ. Па словах Длугаша, татарскі царэвіч прывёў з сабой толькі 300 чалавек, таму гэты акт меў не столькі ваеннае, колькі палітычнае значэнне. Засведчыўшы сваю прыхільнасць вялікаму князю літоўскаму, Джалал ад-Дін зімой 1410-11 гадоў умацаваўся ў Крыме, які у далейшым стаў яго плацдармам для барацьбы за ўладу ў Ардзе. Грунвальдская перамога ў значнай ступені развязала Вітаўту рукі для больш энергічных дзеянняў на ўсходзе. Пасля заключэння Торунскага міру ў 1411 годзе вялікі князь літоўскі вярнуў сабе Падолле, страчанае ў 1409 годзе на карысць Ягайлы. Умовай было, верагодна, выплачванне кароне часці падаткаў з гэтай тэрыторыі. Вясной і летам 1411 года адбыўся аб'езд усіх зямель ВКЛ Ягайлам і Вітаўтам. Тады ж магла адбыцца перадача ў рукі Кейстутавіча ўсёй, цытата, спадчыны Свідрыгайлы на поўдні Русі. Падчас знаходжання абодвух манархаў у Смаленску пратэктарат Вялікага княства літоўскага прызнаў князь Разані. З просьбай дапамагчы абараніцца ад лівонскіх рыцараў і прыслаць ім на княжанне Лугвена Сымона звярнуліся да Вітаўта і Ягайлы наўгародцы. У 1410 годзе на залатаардынскім стале з'явіўся чарговы стаўленік Эдыгея – Цімурхан, сын Цімур-Кутлука. Аднак неўзабаве ён павёў барацьбу супраць свайго дабрадзея. Пад націскам сіл Цімурхана Эдыгей уцёк у Харэзм. Скарыстаўшы адсутнасць абодвух сапернікаў у Ардзе, Джалал ад-Дін пры падтрымцы войск Вітаўта захапіў там уладу. Цімурхан быў забіты адным са сваіх военачальнікаў, які паспяшаўся перакінуцца на бок новага залатаардынскага ўладара. Прыйшоўшы да ўлады, Джалал ад-Дін праводзіў пралітоўскую палітыку. Ён імкнуўся адарваць ад Владзімірскага княжання Ніжні Новгарад, сутыкнуць Цвер з Масквой. Тым не менш, Джалал ад-Дін не здолеў умацаваць сваё становішча ў Ардзе. Спачатку войскі, пасланыя ім для канчатковага разгрому Эдыгея, былі разбіты. А затым і сам хан загінуў у жніўні 1412 года у барацьбе са сваім братам Кірым-Берды, за якім стаяў Эдыгей. У выніку, у восень таго ж года Лугвен Сымон зноў мусіў пакінуць Новгарад, куды вярнуўся Канстанцін Дзмітравіч. З Ніжняга Новгарада былі выцеснены Даніла і Іван Барысавічы, і якія цяпер не задавальнялі не толькі Маскву, але і Арду. Супадзенне інтарэсаў у дадзенай сітуацыі не выглядае выпадковасцю, таму што перад пагрозай узмацнення ВКЛ у Маскву яшчэ ў жніўні 1410 года, адразу пасля Грунвальдскай бітвы, ездзіла ардынскае пасольства, якое паклала пачатак саюзу Эдыгея з Васілём I. Такім чынам, у другім дзесяцігоддзі 15 стагоддзя ў рэгіёне склалася новая сітуацыя. Тут разгарнулася зацятая барацьба паміж Вітаўтам і Эдыгеем за ўплыў не толькі ва ўсходняй Русі, а таксама ў самой Ардзе праз умацаванне там сваіх стаўленікаў. Барацьба вялася з пераменным поспехам. Пры гэтым становішча самога Эдыгея было надзвычай хісткім. Не здолеўшы трывала умацавацца ў Харэзме, ён, верагодна, нейкі час валодаў Крымам, працягваючы варожую Вітаўту палітыку.
У 1416 годзе Эдыгей нават напаў на Кіеў, але ўзяць яго не змог, хоць, па словах Длугаша, гэты паход паспрыяў заняпаду старажытнай сталіцы Русі. Змаганне з Вітаўтам за ўплыў у Ардзе было, відаць, для старога эміра справай далёка нелёгкай. Таму што ў 1419 году ён зрабіў спробу канчатковага прымірэння са сваім даўнім ворагам, прыслаўшы вялікаму князю разам з немалымі дарамі, у тым ліку 3 багата упрыгожанымі верблюдамі і 27 дарагімі коньмі, таксама прапанову аб міры і саюзе. Аднак намерам Эдыгея не наканавана было здзейсніцца. У 1419 ці 20-х годах ён быў забіты падчас сутыкнення з атрадам чарговага стаўленіка Вітаўта, хана Кадыр-Берды. Адмову Вітаўта ад саюзу з Эдыгеем, які пад канец свайго жыцця сапраўды мог усур'ёз схіліцца да падтрымкі ўсходніх планаў Кістутавіча, сведчыць, што апошні ў ролі апекуна прэтэндэнтаў на ханскі стол пачуваўся настолькі ўпэўнена, што мог дазволіць сабе быць пераборлівым, аддаючы перавагу найбольш прадказальным і паслухмяным кандыдатам. Ёсць звесткі, што аднаго са сваіх стаўленікаў на ханскі стол, Бецубулана, Вітаўт узводзіў у ханскае званне проста ў Вільні, убраўшы яго ў пурпуровую, вышываную золатам шубу. Гэтыя ханы, фактычна кліенты Вітаўта, не толькі праводзілі выхадную яму палітыку на ўрускіх землях, але і удзельнічалі ў яго вайсковых акцыях на правах ці то саюзнікаў, ці то васалаў. Пасля смерці Кадыр-Берды Вітаўт падтрымаў свайго чарговага стаўленіка на ханскі стол, Улуг Мухаммеда, які фармальна заставаўся на ім з 1421 да 37 гадоў, знаходзячы ў найбольш складаным перыяды свайго праўлення прытулак у ВКЛ. Аднак спроба хана падпарадкаваць сабе Крым выклікала незадавальненне Вітаўта і крымскіх феадалаў, што вылучылі ў 1427-28 годах у якасці мясцовага валодара Даўлет-Берды, а ў 1430 годзе Хаджы Гірэя. Ужо ў часы Улуг Мухаммеда ад адзінства Улуса Джучы не засталося і следу. Ён уяўляў сабой некалькі фактычна самастойных улусаў, толькі намінальна аб'яднаных пад уладай хана. Як адзначыў украінскі даследчык Фелікс Шабульдо, цытата, Вітаўту так і не ўдалося дабіцца пастаўленай яшчэ ў 1398 годзе мэты падпарадкаваць сваёй уладзе і палітычным інтарэсам Залатую Арду. Але вынікам яго ардынскай палітыкі стала тое, да чаго імкнуўся Амір Тімур у ходзе сваёй антыардынскай кампаніі 1395-96 гадоў. А менавіта у сярэдзіне 1420-х гадоў, гэта значыць напрыканцы жыцця і палітычнай кар'еры Вітаўту, ардынская дзяржава канчаткова распалілася на некалькі варагуючых паміж сабой частак. Па сутнасці і ваенныя паходы Вітаўта і здзейсненыя ім паслядоўныя ваенна-палітычныя дэзінтэграцыйныя ў дачыненні Арды акцыі былі працягам, развіццём і замацаваннем вынікаў антыардынскай праграмы яго вялікага папярэдніка, вялікага князя літоўскага Альгерда. Менавіта Альгерд сваёй антыардынскай кампаніяй 1362 года у паўднёва-украінскіх стэпах Дняпроўскага левабярэжжа і правабярэжжа нанёс непапраўны тэрытарыяльны, эканамічны і палітычны ўрон Залатой Ардзе, які укінуў яе ў глыбокі палітычны крызіс, з якога яна так ніколі і не змагла выйсці. Значыць, Альгерд пачаў, Тімур працягнуў, і Вітаўт завяршыў знішчэнне ардынскай дзяржавы як пануючай ва ўсходняй Еўропе палітычнай сілы. Намаганні па рэалізацыі агульнарускай праграмы. Аслабленне Залатой Арды і усталяванне там сваіх прыхільнікаў было выкарыстана Вітаўтам для непасрэднага ваеннага ўмяшальніцтва ў паўночна-ўсходняй Русі. Чарговае адхіленне ў 1412 годзе Лугвен Сымона ад улады ў Новгарадзе выклікала ў наступным годзе палітычны дэмарш кіраўніцтва ВКЛ. А ў 1414 годзе Вітаўт перайшоў да больш важкіх аргументаў.
Ён спаліў Себеж і блакіраваў Порхаў, вынікам чаго стаў новы дагавор з наўгародцамі і пскавічамі. Апошнія згадзіліся на выдаленне з Новгарада Канстанціна Дзмітравіча, якога змяніў намеснік і племяннік Вітаўта Сымон Альгердавіч. У Пскове умацаваўся літоўскі ж намеснік Юрый Нос. Акрамя таго, пскавічы мусілі выплачваць Вітаўту і яго нашчадкам па 5000 залатых штогод, не лічачы значных партый футра, а наўгародцы па 10 000 залатых і таксама футра. На другое дзесяцігоддзе 15 стагоддзя прыпадае актывізацыя рэлігійнай палітыкі Вітаўта на ўсходзе, якая павінна была стаць важнай часткай яго агульнарускай праграмы. Калі пасля Крэўскай уніі 1485 года ВКЛ пачало падкрэслена дэклараваць свой статус каталіцкай страны, то гэта зменшыла яе прывабнасць як для тых зямель Русі, што з'яўляліся аб'ектам знешнепалітычнай прэтэнзіі Вільні, так і для тых, якія раней прызналі яе ўладу. Важнае месца ва ўзаемадачыненнях ВКЛ і рускіх зямель адыгрывала вышэйшая праваслаўная іерархія. Яшчэ ў канцы 14 стагоддзя выявілася дваістая пазіцыя мітрапаліта Кіпрыяна. Пражываючы пераважна ў Маскве, ён падтрымліваў добрыя адносіны і з Вітаўтам, што было выклікана яго імкненнем забяспечыць бесперашкоднае кіраванне ўсёй даручанай яму паствай, незалежна ад таго, пад чыёй уладай яна знаходзілася. Гэтым жа тлумачыцца і падтрымка мітрапалітам агульнарускай праграмы, у прынцыпе, адкуль бы яна не сыходзіла. Такая пазіцыя ў цэлым задавальняла Вітаўта. Пасля смерці Кіпрыяна ў 1406 годзе Кейстутавіч паспрабаваў знайсці яму адэкватнага пераемніка. Аднак намаганні вялікага князя літоўскага па ўзвядзенні ў сан свайго стаўленіка, полоцкага епіскапа Феадосію, не падтрымаў Канстанцінопаль. Там была зроблена стаўка на грэка Фотія. У верасні 1409 лютым 1410 года ён знаходзіўся ў Кіеве, пасля чаго пераехаў у Маскву, дзе стаў актыўна падтрымліваць палітыку Васіля I. Гэта выклікала незадавальненне ў Вільні, дзе выспелі планы вылучэння ўласнага мітрапаліта з мэтай распаўсюдзіць яго рэлігійную ўладу на тэрыторыі Русі, ці хоць бы прадухіліць духоўны прыярытэт Масквы. Фармальна Фотію прад'яўляліся прэтэнзіі ў ігнараванні спрадвечнай рэлігійнай сталіцы Русі, Кіева, збіранні занадта вялікай даніны і гэтак далей. У лістападзе 1415 года Вітаўт склікаў сінод праваслаўных іерархаў ВКЛ у Навагрудку і адхіліў Фоце ад улады. Узамен у сан быў узведзены балгарын Рыгор Цамблак, кандыдатура якога разглядалася яшчэ год назад. Сітуацыя двоеўладдзя ў праваслаўнай царкве Русі выклікала не толькі цалкам зразумелую барацьбу мітрапалітаў, якія ўзаемна выкрывалі і пракліналі адзін аднаго. Значна больш небяспечным для кіеўскага мітрапаліта было тое, што крайне негатыўнае ў дачыненні да яго пазіцыю занялі канстанцінопальскія патрыярхі Яўфімій і яго пераемнік Іосіф II. У такой складанай сітуацыі пад пагрозай страты пазіцыі свайго пратэжэ і дыскрэдытацыі сваёй лініі сярод праваслаўных вернікаў Русі, Вітаўт праявіў максімум дыпламатычнай гнуткасці. Па-першае, ён яшчэ пры абвяшчэнні Рыгора Цамблака мітрапалітам пакінуў за сваімі падданымі права выбару, каму з іерархаў падпарадкоўвацца, стварыўшы тым самым прэцэдэнт верацярпімасці. Да таго ж, ён выразна даў зразумець, што канфрантацыя з ім можа прывесці да страты пазіцый і Фотія, і канстантынопольскага патрыярху сярод праваслаўных падданых ВКЛ. Для гэтага Вітаўт арганізаваў паездку Рыгора Цамблака ў суправаджэнні пышнага прадстаўніцтва з усходняга духавенства ВКЛ, валожскіх і наўгародскіх зямель на Канстанцкі сабор у пачатку 1418 года. Гэты сабор, які праходзіў у горадзе Канстанц з лістапада 1414 года, быў сапраўды лёсавызначальным для Еўропы 15 стагоддзя і пакінуў велізарны след у гісторыі еўрапейскай цывілізацыі.
Ініцыятарам склікання сабора быў венгерскі кароль Жыгімонт Люксембурскі. Атрыманы ім у 1410 годзе тытул рымскага караля даваў яму права на карону свяшчэннай рымскай імперыі германскай нацыі. Такім чынам Жыгімонт як імператар імкнуўся да палітычнай гегемоніі ў Еўропе. Ён пераканаў аднаго з 3 існуючых на той час пап, Іоанна 23, абвешчанага ў далейшым антыпапам, выдаць булу на скліканне сабора. На ім разглядаўся шэраг глабальных праблем як духоўнага, так і светскага характару. Галоўнымі з іх былі: першае – рэформа каталіцкага касцёла, раздзіранага саперніцтвам паміж сабой 3 пап. Другое – вынясенне вердыкту ў дачыненні да вучэння чэшскага мысліцеля Яна Гуса. Трэцяе – спроба згуртавання заходняга свету перад турэцкай пагрозай. Місія Цамблака заключалася ў дэклараванні намераў пошуку рэлігійнай уніі праваслаўнай царквы ВКЛ з каталіцкім касцёлам. Ідучы на гэты крок, Вітаўт моцна падвышаў у вачах папства і еўрапейскай грамадскасці свой імідж каталіцкага манарха і нават больш прыхільніка пераадолення царкоўнага расколу ў самым шырокім сэнсе гэтага слова. Лішне нагадаць, як, дарэчы, выглядала ў кантэксце самога духу Канстанцкага сабора. Аднак, відавочна, далей дэкларацыі аб намерах справу заключэння уніі Вітаўт весці не жадаў. Прызнанне ўлады папы магло б канчаткова адштурхнуць ад ВКЛ праваслаўных вернікаў Русі і зрабіла б немагчымым рэалізацыю кістутавічам яго агульнарускай праграмы. Такім чынам, рэальная унія заключана не была. Цамблак толькі прапанаваў дыспут па пытанні злучэння цэркваў, які тэарэтычна мог закончыцца і перамогай апаненту Рыма, а значыць, рэлігійных пачуццяў прыхільнікаў грэцкай веры не абражаў. У 1418 годзе Канстанцкі сабор быў распушчаны з-за пагрозы эпідэміі чумы. З роспускам сабора справа уніі прыпынілася. Тым не менш, унійная кампанія Вітаўта мела для яго пазітыўныя вынікі ўжо праз год пасля паездкі Цамблака ў Канстанц. З 1419 года інфармацыя пра апошняга губляецца. Напэўна, ён скончыў сваё жыццё каля 1420 года. І наступае збліжэнне вялікага князя літоўскага з Фоціем. Маскоўскі мітрапаліт не толькі выступаў у якасці своеасаблівага арбітра паміж Вітаўтам і Васілём I, найчасцей займаючы выгадную для ВКЛ пазіцыю, але і абавязаў маскоўскага князя ў 1423 годзе ў духоўнай грамаце прызначыць Вітаўта апекуном сваіх дзяцей і жонкі Софіі Вітаўтаўны. Смерць Васіля I 23 лютага 1425 года рабіла Вітаўта фактычным апекуном свайго ўнука, 10гадовага Васіля II. Аднак гэта сустрэла незадавальненне яго дзядзькі, звеніградскага князя Юрыя Дзмітравіча. Маючы рэпутацыю добрага ваяводы, Юрый спадзяваўся на падтрымку ўдзельных палкоў, але марна. На бок малалетняга маскоўскага князя сталі не толькі мясцовыя баяры, але і удзельныя князі. Дайшло да ўзброенага канфлікту, які развіваўся не на карысць Юрія Дзмітравіча. Утаймаваць непаслухмянага звеніградскага князя паспрабаваў мітрапаліт Фоцій, але яго місія не прынесла чаканага выніку. Юрый не адмовіўся ад прэтэнзій на вялікае княжанне, хоць і пагадзіўся вырашаць сваё пытанне не сілай зброі, а праз суд у Ардзе. Маскоўская ж княгіня Софія ускладала спадзяванне на свайго бацьку, Вітаўта. Як адзначыў апошні ў лісце да лівонскага магістра, цытата, «Вялікая княгіня Маскоўская сама нядаўна была ў нас і разам са сваім сынам, землямі і людзьмі аддалася пад нашу абарону». Канец цытаты. Урэшце, гэта і вырашыла справу. У 1428 годзе Юрый прызнаў Васіля II братам старэйшым і адмовіўся ад прэтэнзій на вялікакняскі стол. Для Вітаўта гэта было буйной палітычнай перамогай, бо ў выніку, па словах Руслана Скрыннікава, цытата, «застаючыся татарскім улусам, Русь аказвалася ўцягнутай у арбіту літоўскага ўплыву». Канец цытаты.
Надзвычай спрыяльныя для Вітаўта абставіны ў Маскве дазволілі яму прадпрыняць энергічныя захады па ўмацаванні свайго дамінавання ў Пскове і Новгарадзе. У 1426 годзе у пскоўскую зямлю уступіла вялікая армія Вітаўта. У яе складзе былі і іншаземныя атрады, у тым ліку польскія, крыжацкія, чэшскія, валашскія і татары літоўскага стаўленіка Улуг Мухамеда. Гэта павінна было падкрэсліць палітычную і ваенную магутнасць літоўскага ўладара, яго міжнародны прэстыж. Былі абложаны гарады Апочка, дзе Вітаўт сустрэў упартае супраціўленне жыхароў, і Варонач. Пскавічы пагадзіліся на выплату вялікаму князю 1450 рублёў серабра, пасля чаго Вітаўт пакінуў межы пскоўскай зямлі. У наступным годзе Вітаўт зрабіў падарожжа па ўсходніх уладаннях сваёй дзяржавы, якое вылілася ў трыумфальную дэманстрацыю яго моцы. На спатканне грознага валадара выязджалі князі Разані, Пераяслаўля, Пронска, Адоева, Варатынска. Яны білі яму чалом і прыносілі багатыя дары. Гэта нагадвала цырымонію вітання ўсходніх правіцеляў. У 1428 годзе была арганізавана вялікая выправа на Новгарад, а прычынай названы памежныя спрэчкі і неасцярожныя словы наўгародцаў пра Вітаўта. Па словах Длухаша, у Новгарадзе спадзяваліся, што непраходныя багны зробяць прасоўванне войска ВКЛ немагчымым. Аднак вялікі князь пусціў наперадзе сваёй арміі людзей з сякерамі. Яны рабілі грэблю, па якой рухаліся асноўныя сілы. Нечакана з'явіўшыся пад Порхавам, Вітаўт прадэманстраваў пад яго сценамі моц сваёй артылерыі, што змусіла наўгародцаў да заключэння міру. Вітаўт адвёў свае войскі, толькі ўзяўшы велізарную па тых часах кантрыбуцыю – 10 000 рублёў серабра і яшчэ 1000 за палонных. Актыўныя дзеянні Кістутавіча на паўночна-ўсходнім напрамку не выклікалі ніякай рэакцыі ў Маскве, таму што Вітаўт клятвай абавязаў свайго ўнука не ўмешвацца ні ў наўгародскія, ні ў пскоўскія справы. Такім чынам, у канцы 20-х гадоў 15-го стагоддзя агульнаруская праграма Вітаўта была, здавалася, блізкая да поўнай рэалізацыі. У аслабленай унутранымі супярэчнасцямі Ардзе намінальны хан з'яўляўся стаўленікам літоўскага валадара. Маскоўская дзяржава, дзе правілі унук і дачка Кістутавіча, знаходзілася пад яго апекай і давала фармальную згоду на дамінаванне ў рэгіёне. Вялікае княства літоўскае дасягнула вяршыні сваёй магутнасці. Рост прэстыжу Вітаўта ў Еўропе. Стасункі з Польшай, германскім імператарам і гусітамі. Перамога над крыжакамі ў бітве пад Грунвальдам у 1410 годзе была важным фактарам умацавання прэстыжу Вялікага княства літоўскага ў Еўропе. Яшчэ напярэдадні Вялікай вайны Вітаўт стаў значнай фігурай у сур'ёзнай палітычнай гульні, развязанай Тэўтонскім ордэнам і венгерскім каралём Жгемонтам Люксембургскім. Яе мэтай быў разрыў уніі ВКЛ і Польшы, якая стаяла на шляху тэўтонскай гегемоніі ў рэгіёне. Паражэнне ордэна яшчэ не азначала, насуперак распаўсюджанаму меркаванню, спынення крыжацкай агрэсіі. Перад пагрозай новай вайны 2 кастрычніка 1413 года у Гародлі зноў была заключана унія ВКЛ з Польшай. Ягайла, як кароль польскі і найвышэйшы князь літоўскі, абвяшчаў, што Літву да каралеўства польскага, цытата, «у другі раз нанова ўключае, прысвойвае, злучае, далучае, замірае і навекі прыдае». Канец цытаты. Аднак Вялікае княства зусім не разглядалася як правінцыя Польшы, а хутчэй як блізкі палітычны партнёр. Прычым гэтае партнёрства павінна было працягвацца нават пасля смерці Вітаўта і Ягайлы. Палякі абавязаліся не выбіраць новага караля без згоды ВКЛ. І наадварот, на абранне вялікага князя патрабавалася згода Польшы.
Для больш цеснага збліжэння пануючых станаў абедзвюх дзяржаў 47 найбольш знакамітых літоўскіх родаў былі пабратаны з польскімі і прынялі іх гербы. На ўзор Польшы ў ВКЛ ствараліся два ваяводствы – Віленскае і Трокскае. У створаныя ваяводствы ўвайшлі Падляшша, Палессе, Панямонне, Цэнтральная Беларусь і некаторыя землі Падняпроўя. Прадугледжваліся агульныя з'езды і нарады паноў і шляхты. Абвешчаныя ў гародні правы і свабоды не тычыліся большасці падданых Вялікага княства, бо распаўсюджваліся толькі на ядро гэтай дзяржавы, згаданыя ваяводствы, а іншыя землі захоўвалі шырокую аўтаномію. У 6 артыкуле пацвярджалася забарона на шлюбы паміж каталікамі ды праваслаўнымі. Артыкул 9 гарадзельскага акта азначаў, што да новаўтвораных урадаў і дзяржаўнай рады дапускаюцца толькі каталіцкая веры прыхільнікі і падуладныя святой рымскай царкві. А ў 12 артыкуле гаварылася, што і дараваныя свабоды ды прывілеі належаць толькі рымскай каталіцкай царквы падуладным. Такім чынам, гарадзельскі акт умацоўваў хрысціянства лацінскага абраду як упрывілеяваную рэлігію дзяржавы. Як і ў 1387 годзе, літоўскае баярства зноў атрымала выгады дзякуючы злучэнню з Польшай і павінна было стаць апорай уніі. Гарантаваныя прывілеем палітычна-правовыя перавагі літоўскай эліты забяспечвалі яму манаполію на ўладу ў дзяржаве. Праваслаўныя князі і баяры Вялікага княства, якія прадстаўлялі інтарэсы насельніцтва Русі, у гарадзельскім з'ездзе наогул не ўдзельнічалі. На землі вобласці Беларусі, Полацкую, Віцебскую, Смаленскую, прынятыя акты не распаўсюджваліся, і палітычныя правы праваслаўных князёў і баяраў тут не аспрэчваліся. Аднак яны страчвалі магчымасць усялякага ўплыву на дзяржаўную ўладу ў цэлым. Беларусы паводле паходжання і рэлігіі складалі асноўную частку жыхарства і ў раёнах Русі літоўскай, гэта цэнтральная і заходняя Беларусь, што ўвайшла ў Віленскае і Трокскае ваяводствы. Недалучэнне праваслаўных да прывілеяў, гарантаваных каталікам, было сур'ёзнай дыскрымінацыяй першых. Гэта выклікала разлад, падрывала гарадскі мір, што быў асновай існавання вялікай поліэтнічнай і поліканфесійнай дзяржавы. Балтаславянскі грамадскі саюз раскалоўся на Русь і Літву. У канцы ліпеня 1414 года выбухнуў новы канфлікт з крыжакамі, падчас якога чарговы ордэнскі магістр Міхаэль Кюхмайстер выбраў пасіўную тактыку абароны замкаў, партызанскай барацьбы і выматвання праціўніка. Галодная вайна, названая так з-за праблем у набыцці правіянту для польска-літоўскіх войск, была перапынена пасламі папы Іаана 23, якія запрашалі варагуючыя бакі на Канстанцкі сабор. Сабор стаў арэнай дыпламатычнай барацьбы паміж тэўтонскім ордэнам з аднаго боку і Ягайлам і Вітаўтам з другога. З улікам статуса сабора гэтае пытанне набыло агульнаеўрапейскае гучанне. У ролі трацейскага суддзі выступіў сам фактычны склікальнік сабора, германскі імператар Жыгімонт. Сабор стварыў шырокае поле для рэалізацыі палітычных талентаў Вітаўта, які вёў складаную гульню. Вялікі князь праз сваіх прадстаўнікоў здолеў пераканаць папу Іаана 23 у хрысціянскім статусе Літвы. У выніку пантыфік адклікаў ранейшыя папскія прывілеі ордэну на поўнае валоданне тымі землямі, якія крыжакі заваююць у будучым. Нават больш, у красавіку 1416 года Вітаўт атрымаў тытул абаронцы і пратэктара рыжскай архідыяцэзіі, што знаходзілася на тэрыторыі самога ордэна, дакладней яго лівонскай правінцыі. Тэўтонцы, у сваю чаргу, спрабавалі настроіць заходні свет супраць Вітаўта і Ягайлы, прадказваючы нашэсце на Еўропу дзікіх і жорсткіх варвараў. Была нават выпушчана адпаведная брашура, дзе падобная перспектыва малявалася ў самых змрочных фарбах. Але гэтыя спробы поспеху не мелі, а аўтар згаданай брашуры быў арыштаваны. Такім чынам, падчас правядзення сабора
ідэалагічная неправамернасць антылітоўскай скіраванасці тэўтонскага ордэна набыла шырокі міжнародны рэзананс. Польскі бок нават выношваў прапанову перадыслакацыі ордэна з Прусіі на Кіпр з мэтай супрацьстаяння турэцкай пагрозе. Унійная палітыка Вітаўта таксама малявала яго ў самым выгадным святле. Ствараючы літоўскаму ўладару імідж змагара з царкоўным расколам, і ўвогуле пасля Канстанцкага сабора Вітаўт стаў фігурай не лакальнага, а агульнаеўрапейскага маштабу, што, як паказалі далейшыя падзеі, ён імкнуўся максімальна выкарыстаць у сваіх мэтах. Адначасова Вітаўт не жадаў поўнага разгрому тэўтонскага ордэна, спадзеючыся знайсці ў ім сродак стрымлівання амбіцый Польшы. Акрамя таго, вайна з крыжакамі стала асабліва непажаданай у сувязі з уцёкамі з-пад варты ў крамянцы Свідрыгайлы ў красавіку 1418 года. Мяцежны князь, які меў вялікі ўплыў на рускіх землях, мог уступіць у саюз з тэўтонцамі, і перспектыва такога альянсу абяцала стварыць для Вітаўта сур'ёзныя праблемы. Ён імкнуўся захаваць адносна прыязныя адносіны і з Жыгімонтам Люксембургскім. Тым не менш, нават падчас Канстанцкага сабора напружаныя стасункі з ордэнам неаднаразова пагражалі перавесці ў ваенны канфлікт. У канцы 1418 года, пасля марных спроб знайсці паразуменне без выкарыстання зброі, пачаліся ваенныя сутычкі. Неўзабаве здарыўся выпадак, які істотна паўплываў на ход падзей у рэгіёне. У 1419 годзе памёр старэйшы брат германскага імператара, чэшскі кароль Вацлаў IV. Ягоная спадчына павінна была перайсці да Жыгімонта Люксембургскага. Між тым, яго асоба выклікала ў Чэхіі крайняе непрыманне, што было звязана з той негатыўнай роляй, якую адыгрываў імператар у працэсе над Янам Гусам на Канстанцкім саборы. Выдаўшы яму гарантыі недатыкальнасці, Жыгімонт груба парушыў свае абяцанні і фактычна асудзіў Гуса як еретыка на спаленне. Прысуд быў выкананы 6 ліпеня 1415 года. Гэтая падзея ўскалыхнула Чэхію, дзе гусіцкія ідэі былі надзвычай папулярнымі. Каб патушыць агонь гусізму і забяспечыць сабе чэшскі трон, Жыгімонту неабходна было спыніць канфлікт тэўтонаў з Вітаўтам і Ягайлам. Апошнія ў маі 1419 года згадзіліся на прапанову імператара аб трацейскім судзе па спрэчных пытаннях з ордэнам. 26 ліпеня 1420 года было заключана перамір'е на год. Аднак рашэнне Жыгімонта, перададзенае на пачатку 1420 года польскім паслам у Вроцлаве, выклікала буру абурэння ў Вітаўт і Ягайлы. Жыгімонт прызнаваў права ордэна на захопленыя ў ВКЛ і Польшы землі, але запэўніваў вялікага князя літоўскага і караля польскага, што за Жамойць і Памор'е ім будзе выплачана кампенсацыя ў памеры 25 тысяч дукатаў. У адказ Вітаўт заключыў саюз з Даніяй і Масквой, вырашыўшы пачаць ваенныя дзеянні. Рашучасць літоўскага валадара падтрымлівалі і чэхі. Яны спадзяваліся, што разгром ордэна аслабіць пазіцыі ненавіснага ім імператара, апекуна крыжакаў, які ў 1420 годзе ўсё ж такі каранаваўся на пражскіх градчанах. Чэшскія прадстаўнікі звярнуліся да Ягайла і Вітаўта з просьбай прыняць чэшскую карону. Ягайла адхіліў прапанову, а Вітаўт згадзіўся. Для вялікага князя літоўскага адкрываліся нават надзвычай спакуслівая перспектыва уніі з адной з найбольш развітых і культурных дзяржаў Еўропы. У выніку поспеху мог быць створаны моцны блок дзяржаў ад Прагі па Залескую Русь. У той жа час карона еретычнай краіны магла прывесці да міжнароднай ізаляцыі, перадоленню якой Кістутавіч надаваў такое вялікае значэнне. Таму Вітаўт, згадзіўшыся на прыняцце кароны святога Вацлава, на першы час вырашыў абмежавацца накіраваннем у Прагу свайго намесніка і дыпламатычнай падтрымкай гусітаў. Яшчэ восенню 1421 года ён прапанаваў правесці тэалагічны дыспут з удзелам паслядоўнікаў Гуса і прадстаўнікоў афіцыйнага касцёла. Чэхі пагадзіліся,
Аднак папа Марцін V, які па рашэннях Канстанцкага сабора абвяшчаўся адзіным сапраўдным папам, ставіўся да гэтай ідзеі насцярожана. Пагадзіцца на дыспут з гусітамі, вучэнне якіх той жа самы сабор, што пацвердзіў яго паўнамоцтвы, адназначна абвяшчаў ерассю, было небяспечна. Няўдалая спроба пошуку мірнага вырашэння канфлікту не астудзіла імпэт Вітаўта. Вясной 1422 года ён сканцэнтраваў у Кракаве 5000-ны кантынгент з літвінаў, русінаў і палякаў, які рушыў у Чэхію. На чале кантынгента стаяў пляменнік Ягайлы Жыгімонт Карыбутавіч з паўнамоцтвамі прадстаўніка і намесніка вялікага князя літоўскага. Па дарозе да войска Жыгімонта далучаліся чэхі, так што сілы маглі павялічыцца да 7000 чалавек. Карыбутавіч быў прыняты чэхамі з энтузіязмам і неўзабаве дабіўся значных поспехаў. Яму ўдалося нават істотна прасунуцца ў справе пераадолення расколу ў гусіцкім руху. Сам Ян Жышка, правадыр грозных табарытаў, прызнаў вярхоўную ладу Карыбутавіча і разам з некаторымі сваімі паплечнікамі ўвайшоў у склад ягонай рады. Аднаўленне баявых дзеянняў з Тэўтонскім ордэнам. Мельнаўскі мір. Зусім іншую рэакцыю сустрэла заяўленне літоўскіх сіл у Празе, у папы і імператара. Марцін V пагражаў Вітаўту прыняццем санкцый ажно да абвяшчэння супраць ВКЛ і Польшы крыжовага паходу. Трэба сказаць, што на гэтым этапе пазіцыі і аўтарытэт Кістутавіча ў Польшы былі надзвычай моцнымі. Практычна ўсе яго знешнепалітычныя ініцыятывы сустракалі ў Кракаве разуменне і падтрымку. Германскі імператар, які цярпеў у Чэхіі паражэнне за паражэннем, спрабаваў выкарыстаць супраць Вітаўта Тэўтонскі ордэн. Аднак крыжакі, звязаныя мірнымі дамовамі, пайшлі на канфлікт толькі ў 1422 годзе. Фармальна вайна вялася як бы ў падтрымку трацейскага рашэння імператара 1420 года. Жыгімонт Люксембурскі зноў прапанаваў варагуючым бакам пасрэдніцтва, але пры ўмове адклікання Карыбутавіча з Чэхіі. Ягайла адказаў, што ён не можа адклікаць таго, каго не пасылаў, а Вітаўт заявіў, што, цытата, «Чэхія знаходзіцца пад высокай пратэкцыяй Літвы». Падчас вайны вялікі магістр ордэна Павел Руздорф зноў выкарыстаў пасіўную тактыку, блізкую да тактыкі галоднай вайны. Саюзнікі, на боку якіх была колькасная перавага, адразу ж завалодалі ініцыятывай. 25 ліпеня 1422 года вялікая армія Вітаўта злучылася на Вісле каля Чэрвеньска з польскім войскам, пасля якога аб'яднаныя сілы рушылі ў межы Прусіі. Спачатку войскі кароны польскай і вялікага княства літоўскага, сярод якіх былі нават масквічы і татары, спустошылі Любанскую зямлю, а потым перайшлі на Хелмінскую. Кантынгенты ордэна спрабавалі адплаціць непрыяцелю аналагічнымі акцыямі. Яны ўварваліся ў раёны Куяў і паўночна-заходняй Велікапольшчы. Арагнецкі комтур ажыццявіў рэйд у ВКЛ, напаўшы на Нёманскі замак Вілона. Аднак гэта не дало чаканага эфекту. Сілы былі занадта няроўныя. Пры набліжэнні вялікай арміі Ягайлы і Вітаўта ордэнскае рыцарства разбягалася па дамах. Нягледзячы на прыход у Прусію на пачатку верасня невялікіх аддзелаў інфлянскай дапамогі, а таксама набліжэнне фарміраванняў Жыгімонта Люксембурскага, становішча ордэна было катастрафічным. Павел Руздорф не мог сабраць сілы дастаткова для таго, каб стрымаць харугвы Польшы і ВКЛ, якія беспакарана пустошылі Хелмінскую зямлю. У сярэдзіне верасня, пад уражаннем маштабаў гэтых спусташэнняў, вялікі магістр вырашыў спыніць супраціўленне і пачаць перагаворы аб міры. 27 верасня 1422 года у ваенным лагеры над возерам Мельна на сустрэчы Паўла Руздорфа і інфлянскага магістра Зігфрыда Лангера з Ягайлам і Вітаўтам пасля працяглых перагавораў удалося падпісаць вечны мір.
Паводле яго ўмоў ордэн назаўжды вяртаў вялікаму княству Жамоіць і Судавію, а Польшы саступаў частку Куяў і палову рэчышча Віслы. Павел Русдорф адмовіўся і ад часткі пустак, якія былі раздзеленыя паміж Прусіяй ды вялікім княствам. З моманту заключэння Мельнаўскага міру пруская мяжа ВКЛ стагоддзямі не мянялася і стала адной з самых стабільных у еўрапейскай гісторыі. Пасля яго ВКЛ на афіцыйным узроўні устрымліваўся ад удзелу ў войнах каралеўства польскага супраць нямецкага ордэна. Дагавор 1422 года фактычна паклаў пачатак эпохі нармалізацыі ўзаемаадносін ВКЛ з нямецкім ордэнам. Заключэнне Мельнаўскага міру без пасрэдніцтва германскага імператара развязала Вітаўту рукі для дзейсных крокаў у Чэхіі. Аднак дзейнасць Жыгімонта Карыбутавіча не прыносіла тых вынікаў, на якія, магчыма, разлічваў вялікі князь літоўскі. Няўдачай скончылася аблога замка Карлштейн, дзе захоўваліся каралеўскія рэгаліі, і які меў каласальнае ідэалагічнае значэнне для яго як для намесніка будучага чэшскага караля. Спроба знайсці паразуменне з усімі групоўкамі, у тым ліку з каталікамі, вернымі імператару, узбудзіла падазрэнне радыкальна настроеных табарытаў. Жыгімонту так і не ўдалося згуртаваць табарытаў і утраквістаў. Карыбутавіч, заняўшы Прагу, фактычна узначаліў апошніх, тады як бясспрэчным лідарам крайняга крыла гусіцкага руху з цэнтрам у табары заставаўся Ян Жышка. Нават больш, у самой Празе радыкальна настроенымі слаямі насельніцтва пры падтрымцы табарытаў была зроблена няўдалая спроба адхілення Жыгімонта ад улады. І ўсё ж становішча Карыбутавіча працягвала заставацца досыць трывалым і нішто не прадказвала яго аслаблення. Яго стараннямі нават пацярпела няўдачу чарговая, трэця антыгусіцкая крыжовая выправа, арганізаваная восенню 1422 года. Крыжакі мусілі вярнуцца назад, хоць у адрозненне ад ранейшых крыжовых паходаў яны і не былі разгромлены гусітамі. У снежні 1422 года Жыгімонт Люксембурскі арганізаваў кааліцыю супраць ВКЛ і Польшы, куды ўваходзілі князі Аўстрыі, Баварыі і Сілезіі. Вітаўт, у сваю чаргу, падумаў пра антыімперскі саюз з Турцыяй і татарамі. Аднак у Польшы ў той час адбыліся змены, якія прывялі да паступовай страты пазіцый Кістутавіча ў Кракаве. Каронным канцлерам стаў Збігнеў Алясніцкі, які прыклаў усе намаганні для аслаблення аўтарытэту Вітаўта. Адначасова новы канцлер схіліўся да паразумення з германскім імператарам. Пачалася падрыхтоўка з'езда ў Кежмарку, што ў Венгрыі. План Вітаўта апынуліся пад пагрозай, бо вайна з усёй Еўропай, у тым ліку з Польшай, была справай больш чым авантурнай. Таму вялікі князь літоўскі мусіў таксама прыняць удзел у з'ездзе, які адбыўся ў 1423 годзе. На ім было прынята рашэнне адклікаць кантынгент Карыбутавіча з Чэхіі. Імператару была абяцана дапамога ў будучай вайне з гусітамі. Рашэнне Кежмарскага з'езда азначалі для Вітаўта адчувальнае дыпламатычнае паражэнне. Аднак стасункі ВКЛ з гусітамі не спыніліся. Утраквісты ў 1424 годзе зноў вярнуліся да Карыбутавіча, прапануючы карону цяпер ужо непасрэдна яму. Неўзабаве ён зноў скіраваўся ў Прагу, хоць цяпер гэтая яго выправа насіла характар прыватнай ініцыятывы. Намаганні Вітаўта па атрыманні каралеўскай кароны. З гэтага часу назіраецца чарговая істотная карэкціроўка заходняга вектара знешнепалітычнай дзейнасці Вітаўта. Важнай падзеяй, якая таксама магла паўплываць на пахаладанне ў адносінах Вітаўта і Ягайлы, было нараджэнне ў польскага караля ў 1424 годзе сына Уладзіслава ад маладой жонкі Софіі Гальшанскай, з якой той уступіў у шлюб 2 гады раней. Гэта пазбаўляла Кістутавіча усякіх шансаў атрымаць польскую карону пасля смерці састарэлага Ягайлы, тым больш, што ў 1427 годзе у таго нарадзіўся другі сын.
Магчыма, не без удзелу вялікага князя літоўскага сталі распускацца чуткі пра сумніўнасць бацькоўства караля, што кідала цень не толькі на Ягайлу, але і на яго жонку. Ва ўмовах пагаршэння адносін з Кракавам думкі Вітаўта ўсё часцей сталі скіроўвацца ў бок магчымага збліжэння з германскім імператарам Жыгімонтам Люксембургскім. Апошні перажываў не самыя лепшыя свае часы. Шматлікія крыжовыя паходы, якія ён арганізоўваў супраць гусітаў, не мелі аніякага поспеху. Нават больш, у 1427-28 годах папа неаднаразова схіляў Ягайлу і Вітаўта да вайны з гусітамі, адсоўваючы ад чэшскіх спраў законнага караля Чэхіі, якім лічыўся Жыгімонт. Паражэннем пад Голубцам у Сербіі 12 чэрвеня 1428 года скончылася і спроба імператара спыніць прасоўванне туркаў на Балканах. Яго аўтарытэт моцна пахіснуўся нават у германскіх землях. У такіх умовах збліжэнне Жыгімонта і Вітаўта стала цалкам верагодным. Падставай для збліжэння стала прапанова імператара каранаваць Вітаўта на караля Літвы. Падобная ідэя ўзнікала і раней, яшчэ ў 1398 годзе, але тады гэтаму перашкодзіла паражэнне на Ворскле. У наступны раз пытанне аб магчымай каранацыі Кістутавіча ўзнікла ў красавіку 1410 года падчас спробы мірнага урэгулявання канфлікту з крыжакамі. Ініцыятыва на гэты раз сыходзіла ад імператара Жыгімонта, які спадзяваўся тым самым разарваць унію ВКЛ з Польшай напярэдадні рашучага сутыкнення з ордэнам. Некаторыя даследчыкі лічаць, што да гэтага пытання Жыгімонт і Вітаўт маглі вяртацца і пазней, напрыклад, у 1412 годзе. У 1416 годзе на Канстанцкім саборы палякі скардзіліся на крыжакаў, якія нібыта таксама выношвалі ідэю стварэння літоўска-рускага каралеўства ў абыход спадчынных правоў Ягайлы. Сярод каранацыйных праектаў Вітаўта варта ўзгадаць і спробу атрымання чэшскай кароны ў 1422-23 годах. Аднак, калі раней Вітаўт быў заняты рэалізацыяй сваіх знешнепалітычных планаў, што патрабавала шчыльнага саюзу з Польшай, то ў канцы 20-х гадоў ён адчуў сябе падрыхтаваным для канчатковага разрыву уніі. Як адзначалася, з'яўленне ў Ягайлы сыноў перакрэслівала усялякія спадзяванні Кістутавіча на польскі трон. Нават больш, непрыязная ў дачыненні Вітаўта пазіцыя канцлера Алясніцкага перашкаджала рэалізацыі амбітных планаў Кістутавіча на захадзе, у прыватнасці ў Чэхіі. Мельнаўскі мір 1422 года азначаў канчатковае вяртанне Жамойці, а аслаблены ордэн не ўяўляў для ВКЛ сур'ёзнай небяспекі. Апека над малалетнім маскоўскім князем і знаходжанне на залатардынскім стале стаўленіка ВКЛ забяспечыла Вітаўту трывалыя пазіцыі на ўсходзе. Чарговы план каранацыі Вітаўта ўзнік, верагодна, у другой палове 1428 года падчас наведвання Польшы і Літвы імператарскімі пасламі. Было прынята рашэнне аб скліканні супольнага з'езда, на якім павінен быў быць разгледжаны шэраг важных пытанняў. Той факт, што Жыгімонт Люксембургскі прапаноўваў правесці гэты з'езд без удзелу палякаў, сведчыць пра магчымы намер імператара інспіраваць пытанне каранацыі Кістутавіча. Апошні адхіліў гэту прапанову, аднак па яго ініцыятыве месцам правядзення з'езда быў выбран Луцк. На з'ездзе, які распачаўся ў студзені 1429 года і грымнула так званая каранацыйная бура, якая магла кардынальна змяніць лёсы вялікага княства літоўскага. У Луцк з'ехаліся імператар Жыгімонт, Ягайла, прускі і лівонскі магістры, папскі легат, многія рускія князі, Васіль II Маскоўскі, Барыс Цвярскі, князі Разанскія, Адоеўскія і іншыя. Прысутнічалі мітрапаліт Фоцій, прадстаўнікі Перакопскай і Заволжскай ордаў. Вітаўт, выступаючы на з'ездзе як гаспадар, вырашыў уразіць сваіх тытулаваных гасцей, наладзіўшы ім пышны прыём. Летапісы сцвярджаюць, што кожны дзень на пачастункі гасцям выходзіла 700 бочак віна, мёду ды піва, 700 быкоў ды кароў, 1400 баранаў, 100 зуброў, 100 кабаноў, 100 лосяў.
Госці банкетавалі ў Луцку 7 тыдняў. На з'ездзе планавалася разгледзець малдаўскае і гусіцкае пытанні, польска-крыжацкія і польска-люксембургскія праблемы і, нарэшце, план каранацыі Вітаўта. Чэшскае пытанне і звязаная з ім праблема палітычнай прыналежнасці Сілезіі, вакол чаго круціліся польска-люксембургскі канфлікт, вырашаны не былі. Не сустрэла падтрымкі ў Ягайлы і Вітаўта і прапанова імператара арганізаваць сумесную выправу супраць Малдавіі, якая абвінавачвалася ў рабаўнічых набегах, парушэнні дамоўленасцей і неаказанні дапамогі Жыгімонту ў яго паходзе супраць туркаў. Такім чынам, каранацыйнае пытанне стала на з'ездзе галоўным. Падчас аднаго з візітаў да Вітаўта Жыгімонт Люксембургскі афіцыйна прапанаваў яму карону Літвы. Неўзабаве была атрымана і згода на каранацыю Кейстутавіча з боку Ягайлы, які быў заспеты адзін, без дарадцаў, што маглі паўплываць на рашэнне караля. Адразу ж пасля атрымання каралеўскай згоды адбыліся дзве рады – ВКЛ і Польшы. Прычым на першай ідэя каранацыі Вітаўта выклікала буру радасці і задавальнення, а на другой – непрыхаванае абурэнне. На сумесным паседжанні, якое пачалося адразу пасля гэтага, палякі, рупарам якіх стаў Збігнеў Алясніцкі, абвінавацілі літвінаў у невыкананні умоў Крэўскага акта і далейшых уній. Пад націскам палякаў Ягайла адмовіўся ад першапачатковай згоды на каранацыю. Абураная польская дэлегацыя пакінула Луцк, што адбылося, верагодна, 25 студзеня. Гэта стала пачаткам польска-літвінскага канфлікту. Важнай іскрай для раздзімання полымя канфлікту стаў ліст, высланы ў канцы студзеня з польскай канцылярыі Жыгімонту Люксембургскаму. Яго тэкст быў прасякнуты выразнымі інкарпарацыйнымі ідэямі. Абвяшчалася пра канчатковую адмову Ягайлы ад згоды на каранацыю Вітаўта і прапаноўвалася зрабіць тое ж самае імператару. Сам ліст, дзе змяшчалася разгорнутая аргументацыя супраць надавання Кейстутавічу каралеўскага тытула, раскрываў сапраўднае аблічча кіруючых колаў Польшы ў дачыненні да Вітаўта і сведчыў пра яе намеры поўнага паглынання ВКЛ. Імператар не толькі даў адмоўны адказ на ліст, як таго і трэба было чакаць, але выслаў гэты ліст Вітаўту. Змест ліста толькі ўмацаваў патрыятычныя настрой Кейстутавіча і яго жаданне дзейнічаць наперакор палякам. Згаданы ліст быў зачытаны на нарадзе Вялікакняскай рады ў Ейшышках, што адбылася 13 лютага 1429 года. Пад яго ўплывам нарада, як можна меркаваць, набыла такі ж характар, як Саленскі з'езд 1398 года, калі Вітаўт запытаў літвінаў, ці жадаюць яны быць падданымі палякам і плаціць ім даніну. На гэта указвае змест двух лістоў, высланых вялікім князем, імператару і Ягайле. У лістах выказвалася абурэнне як прыніжэннем статуса ВКЛ, так і недаверам да яго. Гэты недавер вынікаў з факта звароту да імператара як да трацейскага суддзі ў дамавых справах стрыечных братоў. Адначасова даводзілася, што Гарадзельская унія агаворвала толькі парадак выбараў чарговых манархаў пасля смерці іх папярэднікаў, але не змянення іх статуса. 27 сакавіка з Польшы прыбыло пасольства, якое спрабавала адгаварыць Вітаўтаў ад яго планаў, але безвынікова. 17 красавіка ў Юрбаку адбыўся з'езд Вітаўта і вялікага магістра тэўтонскага ордэна Паўла фон Русдорфа, што сведчыла пра збліжэнне Кейстутавіча з крыжакамі. У ліпені 1429 года у Сандаміры адбыўся з'езд польскіх паноў, на якім была выпрацаваны праект новага пасольства да Кейстутавіча з прапановай яму кароны, але кароны польскай. Адны даследчыкі лічаць, што пры гэтым планавалася прымусовае адхіленне ад улады Ягайлы. Іншыя, што ён сам пагадзіўся на такі крок. Аднак пасля смерці Вітаўта трон павінны быў заняць Ягайлавічы. Пасольства ў складзе кракаўскага біскупа Збігнева Алясніцкага і кракаўскага ваяводы Яна Тарноўскага Вітаўт прыняў, але прапанова палякаў была адхілена. Вялікі князь адказаў, што, цытата,
прыняцце кароны польскага каралеўства пасля адабрання яе ў брата з'яўляецца для яго сарамотнай ганьбай. Сярод іншых прычын адмовы вялікага князя гісторыкі называюць яго магчымую кампраметацыю на міжнароднай арэне сярод літоўскіх феадалаў, а таксама жаданне атрымаць моцную рэальную ўладу, якую польская карона тады ўжо забяспечыць не магла. Акрамя таго, уся папярэдняя знешнепалітычная дзейнасць Вітаўта сведчыла, што ён, калі і бачыў сябе каралём, то каралём Літвы і Русі. З мэтай перацягнення на свой бок папы Марціна V, які і без таго схіляўся на бок Польшы, польскія кіруючыя колы звярнуліся да Кракаўскай акадэміі з просьбай юрыдычнага абгрунтавання сваёй пазіцыі. У выніку восенню 1429 года з'явіўся трактат, так званы Кракаўскі кансіліум, які адмаўляў Жыгімонту Люксембургскаму ў праве раздаваць кароны. Падставай для гэтага паслужыла тое, што Жыгімонт фармальна з'яўляўся толькі рымскім каралём, што давала права на імператарскі тытул, але самога абраду каранацыі на імператара ён не праходзіў. Такі абрад Люксембург правёў толькі ў 1433 годзе. У шырокім сэнсе кансіліум абазначыў прызнанне польскай юрыдычнай навукай з прыярытэту духоўнай улады над свецкай. Адказам паслужылі два кансіліумы ў падтрымку рымскага караля – Яна-Баптысты Цыгалі і Венскі кансіліум. Яны абгрунтоўвалі імператарскія паўнамоцтвы Жыгімонта. Пытанне ўладных паўнамоцтваў і праблема каранацыі Вітаўта уздымалася і на імперскім рэйхстагу ў Прэсбургу ў снежні 1429 года. Гэта быў крытычны момант для Люксембурга, які быў абвінавачаны ў няздольнасці вырашыць гусіцкую праблему і ледзь не пазбавіўся кароны. Разгляд пытання каранацыі Вітаўта быў адкладзены на веснавы рэйхстаг у Нюрнбергу. Адначасова палякі разгарнулі бурную дзейнасць па прадухіленні каранацыі. На сакавіцкім з'ездзе ў Ельне ВКЛ была абвешчана спадчына Ягайлы і яго нашчадкаў. Пра элекцыю новага вялікага князя пасля смерці Вітаўта увогуле не згадвалася. Рэакцыяй на гэты крок было ўзмацненне Вітаўтам замкаў на польскай мяжы і пошук збліжэння з крыжакамі. Наступнай мерай, прынятай польскім бокам, была апеляцыя на дзеянні Жыгімонта Люксембургскага і Вітаўта, складзеная на Нюрнбергскім рэйхстагу ў красавіку 1430 года. Працягвалася канцылярская вайна, дзе кожны з бакоў адстойваў сваю рацыю ў шматлікіх лістах. Між тым ішла падрыхтоўка каранацыі, прызначанай на 8 верасня. Да таго часу ў Літву неабходна было даставіць кароны для Вітаўта і яго жонкі Ганны. У ліпені 1430 года з Вены да Кістутавіча выехала пасольства з важнымі каранацыйнымі дакументамі. Аднак на пачатку жніўня яно было затрымана палякамі, што арганізавалі з гэтай мэтай блакаду межаў ВКЛ. Сярод адабраных у паслоў дакументаў быў праект саюзу Германіі, Чэхіі, Венгрыі, Ордэна і Літвы, які, на думку польскіх гісторыкаў, меў антыпольскую скіраванасць. Па адной з версій канфіскавана была і сама карона. Пазней яна была рассечана на дзве часткі і далучана да кароны кракаўскага біскупа. Па другой версіі, больш верагоднай, карону, вырабленую ў Нюрнбергу, весла другое пасольства на чале з магдебургскім арцыбіскупам Гюнтэрам II фон Шварцбургам. Дазнаўшыся пра лёс сваіх папярэднікаў, яно нібыта павярнула назад і спадзявалася даставіць карону пазней іншымі шляхамі. Палякі выкарысталі затрымку для таго, каб канчаткова перацягнуць на свой бок папу. Існуе версія, не падтрыманая крыніцамі, што польскія паслы яшчэ 8 верасня, гэта значыць у дзень, прызначаны для каранацыі, прапаноўвалі Вітаўту прыняць літоўскую карону з папскіх рук, пры ўмове таго, што пасля смерці Кістутавіча яна пяройдзе да таго сыноў Ягайлы, хто стане і каралём Польшы. Такім чынам, нібыта прапанавалася захаваць унію, але унію цалкам раўнапраўную.
Так ці іначай, але ў вызначаны тэрмін карона да Вітаўта не прыбыла. Каранацыя была перанесена на 29 верасня, аднак чаканні састарэлага валадара зноў казаліся марнымі. Ён яшчэ вёў перамовы з імператарам аб шляхах дастаўкі кароны, але каранацыйныя турботы, спадзяванні і расчараванні аказаліся для яго занадта цяжкімі. 27 кастрычніка Вітаўт памёр. Вітаўт увайшоў у гісторыю як самы легендарны ўладар Вялікага княства Літоўскага, арэол, вакол якога пачалі ствараць яшчэ яго сучаснікі. Вітаўту ўдалося вырашыць амаль што ўсе знешнепалітычныя праблемы, якія дасталіся яму ў спадчыну. Дзейнасць гэтага вялікага князя пачалася ў надзвычай неспрыяльных умовах фактычнай страты вялікім княствам незалежнасці і інкарпорацыі ў склад Польшы. Аднавіўшы суверэннасць дзяржавы дэ-факта, ён да самай смерці імкнуўся зрабіць гэта дэ-юрэ. Вітаўту ўдалося зрабіць тое, што не ўдалося зрабіць іншым вялікім князям, яго папярэднікам. Пры ім вялікае княства не толькі дасягнула максімальнага тэрытарыяльнага росту, але і было на роўных прызнана на міжнароднай арэне. А з ягоным уладаром лічыліся самыя магутныя манархі Еўропы. Тэўтонскі ордэн, барацьба з якім цягнулася амаль 200 гадоў, быў аслаблены і не ўяўляў ніякай пагрозы для ВКЛ. Цяпер само яго існаванне ў Прыбалтыцы магло быць пастаўлена пад сумненне, калі б не намер Вітаўта мець тут супрацьвагу амбіцыям Польшы. Вельмі блізка знаходзіўся Вітаўт ад канчатковага вырашэння агульнарускай праграмы, якую сфармуляваў яшчэ Альгерд у славутай формуле «Уся Русь павінна належаць Літве». Выдатны расійскі гісторык Мікалай Карамзін адзначаў, цытата, «Гэты князь, тады самы славны з гаспадароў Паўночнай Еўропы, быў для Расіі страшнейшым за Гедыміна і Альгерда, сваімі заваёвамі сціснуўшы межы Расіі на поўдні і захадзе. У целе малым меў душу вялікую. З ім заззяла і зацьмілася слава народа літоўскага, на шчасце Расіі, якая без сумнення загінула б навекі, калі б вітаўтавыя пераемнікі мелі ягоны розум і славалюбства. Аднак, нягледзячы на грандыёзныя поспехі, Вітаўт не здолеў зрабіць апошні крок, які падсумаваў бы ўсе яго намаганні. Ён не здолеў ператварыць Вялікае княства Літоўскае ў каралеўства, што замацавала б яго статус роўны са статусамі іншых наймагутнейшых дзяржаў Еўропы. Без гэтага набыткі Кейстутавіча так і засталіся толькі яго персанальнымі набыткамі, не стаўшы падмуркам для далейшага росту магутнасці гаспадарства. Смерць магутнага гаспадара азначала для Вялікага княства завяршэнне найбольш слаўнага перыяду. У далейшым у дзяржаве пачаліся ўнутраныя канфлікты, а аднаўленне персанальнай уніі з каронай польскай пры Казіміры прывяло фактычна да адмовы ад правядзення ВКЛ самастойнай, актыўнай знешняй палітыкі. Свідригайло і Жыгімонт. Грамадзянская вайна 1430-х гадоў. Прыход да ўлады Свідригайлы і абвастрэнне адносін з Польшчай. Згодна з беларуска-літоўскімі летапісамі і нямецкімі хронікамі, пасля смерці Вітаўта Ягайла сам, як вярхоўны суверэн ВКЛ, вызначыў вялікім князем свайго роднага брата Свідригайлу. Баяры і князі, што з'ехаліся ў Вільню з усёй Літвы і Русі, таксама адзінагалосна абвясцілі яго сваім гаспадаром. Аднак для паноў рады польскай кароны, якая лічыла Літву часткай каралеўства, такі ўладар на віленскім стале быў непрымальны, асабліва пасля іх нядаўнага канфлікта з Вітаўтам, так званай каранацыйнай буры. Свідригайлу добра ведалі на беларускіх і украінскіх землях як заўзятага вітаўтавага саперніка. Гэта была яркая і неардынарная асоба. Пазней нядобразычліўцы, наперш Ян Длугаш, а пад яго ўплывам і аўтары некаторых беларуска-літоўскіх летапісаў малявалі яго нераўнаважным і недалёкім чалавекам, інтрыганам, схільным да п'янства і шаленства.
Аднак цяжка паверыць у словы гэтага храніста, заядлага каталіка і гарачага польскага патрыёта. Адзначаў яшчэ Якаў Каро. Асабліва, калі ўлічыць, што за Свідрыгайлу аднолькава горача уступаліся як русіны, так і нямецкі ордэн. Жанаты з дачкой цвярскога князя, Свідрыгайла дэманстраваў выразную зышлівасць да праваслаўнай царквы. Яго выступленні супраць Ягайлы і Вітаўта ў 1393 годзе ў Віцебску, у 1402 годзе на Падоллі, у 1406 годзе ў Новгарадзе Северскім, Бранску і Старадубе заўсёды апіраліся на русінаў, якія бачылі ў Свідрыгайлы абаронцу сваіх інтарэсаў. Невыпадкова Ян Длухаш падкрэсліў, што гэты Альгердавіч, хоць сам быў каталіком, парадаксальным чынам большую прыхільнасць выяўляў да веры русінаў. З-за аднаго гэтага панавання такой асобы паставіла пад пытанне поспехі 30гадовай дзейнасці рыма-каталіцкага касцёла ў ВКЛ. З улікам жа выразнай тэндэнцыі ВКЛ да ўмацавання сваёй самастойнасці, прыход Свідрыгайлы да ўлады не абяцаў польска-літоўскай уніі ніякіх добрых перспектыў. Праблемы адносін паміж Кракавам і Вільняй спадзяваліся рэгуляваць шляхам сустрэч і нарадаў. Тытулуючыся вялікім князем з Божай ласкі, 7 лістапада Свідрыгайла сам паабяцаў летам наступнага года вырашыць спрэчкі на з'ездзе з палякамі. Аднак пакуль Ягайла быў у Літве, каронная рада без яго ведама сілай авалодала Камянцом і Падольскам. Так, у напружаных адносінах паміж дзяржавамі асцярожная палітыка караля была сарваная адкрытым выклікам каронных паноў. Ягайла выслаў суровы загад, каб захоплены горад і Падолле былі вернуты камісару вялікага князя Літоўскага. Зрываючы выкананне загаду, паны кароннай рады пайшлі на фальшаванне дакументаў, абвясціўшы, што кароль арыштаваны Свідрыгайлам, а гэтае распаўсюджанне выдаў пад прымусам у няволі. Спрэчкі за Падолле ўжо ў канцы 1430-х гадоў перараслі ва ўзброеную барацьбу. Свідрыгайла са свайго боку прыняў захады па ўтрыманні памежных замкаў пад сваёй уладай. Былі заняты Уладзімір, Гародля, Збараж. Гэта выклікала разрыў паміж Свідрыгайлам і Ягайлам, ды іх напружаныя перамовы. Рыхтуючыся да вайны, Свідрыгайла шукаў саюзнікаў. Адным з першых стаў малдаўскі ваявода Александр. Адпаведную дамову падпісалі з колішнім вітаўтавым стаўленікам татарскім ханам Улуг Мухамедам. Яшчэ на пачатку 1431 года быў падпісаны мірны дагавор і з Вялікім Новгарадам. Дзякуючы старанням Жыгімонта Карыбута вымалёўваўся альянс з гусітамі. Аднак замест еретыкоў каталік Свідрыгайла выбраў куды больш важнага саюзніка – імператара свяшчэннай Рымскай імперыі. Жыгімонт Люксембурскі падтрымаў вялікага князя Літоўскага і абяцаў яму каралеўскую карону. Бакі абмяняліся пасольствамі. За Свідрыгайлу ў яго канфлікце з Польшай гатовы быў уступіцца і нямецкі ордэн, магістру якога імператар рэкамендаваў пайсці на цеснае збліжэнне з вялікім князем літоўскім. У чэрвені 1431 года Свідрыгайла падпісаў з нямецкім ордэнам абаронча-наступальны саюз, скіраваны супраць польскага каралеўства і гусітаў. Польская магнатэрыя не збіралася саступаць Свідрыгайлу, які пайшоў на самае цеснае збліжэнне з яе даўнім ворагам. Яшчэ ў лютым 1431 года на з'ездзе ў Сантаміры паны рада абвінавацілі Ягайлу ў самавольным прызнанні вялікага князя Літоўскага і прадыктавалі умовы, на якіх яны маглі б цярпець Свідрыгайлу. Умовы былі такія. Той мусіў нанова папрасіць паўнамоцтваў на вялікакняскую ўладу паводле градзельскіх артыкулаў, пасля чаго саступіць кароне землі Падолля, Валынь і Луцк. Натуральна, Свідрыгайла адмовіўся прымаць такія ўмовы, пасля чаго з абодвух бакоў пачалася падрыхтоўка да ваенных дзеянняў. У чэрвені 1431 года Ягайла абвясціў ВКЛ вайну і накіраваў сваё войска на Валынь. У ліпені 1431 года польская армія падышла да валынскай сталіцы Луцка і сутыкнулася з нешматлікімі фарміраваннямі Свідрыгайлы, які пасля бітвы адступіў. Затое Луцкі замак на чале са старостам Юршам увесь жнівень трымаў аблогу.
пакуль Ягайла са Свідрыгайлам не падпісалі двухгадовае замірэнне, якое тычылася і саюзнікаў нямецкага ордэна і малдаўскага ваяводы. Каронная рада рыхтавалася пасля заканчэння тэрміну гэтай дамовы абвясціць вайну ордэну. Да яе пачатку важна было заручыцца дапамогай саюзнікаў ці нейтралітэтам суседзяў. Свідрыгайла ж перад пагрозай новага польскага націску аднавіў дагавор з немцамі. 15 мая 1432 года у Хрыстмебелі прадстаўнікі ордэнскага кіраўніцтва, рыцарства прускіх ды інфлянскіх гарадоў з аднаго боку, а таксама баяры і гарады Літвы да Русі з другога, сваімі подпісамі пацвердзілі саюз паміж Вялікім княствам і нямецкім ордэнам. Змена кіраўніцтва ВКЛ. Тым часам у самім Вялікім княстве сфарміравалася моцная апазіцыя Свідрыгайлу. Перспектыва поўнага разрыву з Польшай ды страта палітычнай манаполіі, гарантаванай гарадзельскім прывілеем, выклікала актыўнае супрацьдзеянне літоўскага баярства, якое падтрымлівала унію. Трывога каталіцкага духавенства не была дарэмнай. Свідрыгайла адразу пасля прыходу да ўлады парушыў 9 артыкул гарадзельскай уніі 1413 года і стаў раздаваць русінам важныя дзяржаўныя пасады, акружаючы сябе схізматыкамі. Кракаўскі біскуп Збігнеў Алясінскі ў 1432 годзе абурана пісаў, што ў ВКЛ, цытата, «русіны ўзялі перавагу над літоўцамі. Яны трымаюць у сваіх руках амаль усе найважнейшыя гарады і пасады, чаго не бывала пры нябожчыку Вітаўту». Канец цытаты. Не маглі дараваць Свідрыгайлу і тыя, хто быў пры ўладзе ў гады княжання Вітаўта, але страціў яе пасля прыходу вітаўтавага саперніка. Апазіцыя Свідрыгайлу сама па сабе, аднак, наўрад ці падважылася замахнуцца на манарха. План дэтранізацыі нежаданага князя выспеў у кароннай радзе, якая актыўна рыхтавалася да вайны з ордэнам. Палякам важна было перацягнуць Свідрыгайлу на свой бок або хоць заручыцца яго нейтральнасцю. Але ўсе старанні іх дыпламаты натыкаліся на цвёрдасць літоўскага князя. Ён ні пры якіх умовах не жадаў зрываць саюз з немцамі. «Нічога на свеце не можа нас з вамі разлучыць», так пісаў ён вялікаму магістру, а палякам катэгарычна адказаў, што ў выпадку іх нападу на ордэн ён разам з татарамі ударыць па кароне. Калі не ўдавалася разарваць саюз вялікага князя з ордэнам, заставалася вывесці з гульні яго самога. Вядома, што польскае пасольства на чале з серадскім ваяводам Зарэмбам Ваўрынцом, высланае ў ВКЛ 30 мая 1432 года, мела тайнае даручэнне падбухторваць літоўскіх князёў і баяр, каб тыя не далі Свідрыгайлу панаваць. 20 ліпеня кароннае пасольства зноў наведала ВКЛ з такім самым заданнем. Прапольская партыя ў Вялікім княстве прыгатавалася да выступу і чакала сігналу. Знак быў пададзены напрыканцы лета, калі Свідрыгайла з жонкай і дваровой чэляддзю выбіраўся на нараду з Ягайлам у Берасці. Замах на вялікага князя адбыўся ўначы з 31 жніўня на 1 верасня 1432 года ў Ашмянах. Напад ажыццявілі яго стрыечны брат Жыгімонт Кейстутавіч, што быў князем у Старадубе, і Сымон Гальшанскі, здаўна блізкі да Кейстутавічу. У апошні момант, папярэджаны Івашкам Маневідавічам, Свідрыгайла здолеў уратавацца і ўцёк у Полацк, а яго жонка і чэлядзь трапілі ў няволю. Вільня, Трокі, Коўна, Гародня і Жамоіць прызналі ўладу Жыгімонта Кейстутавіча, чаму паспрыяла рыма-каталіцкае духавенства. Пазней сілай яму было падпарадкавана і Берасці. У выніку гэтага, уласна, Літва і частка заходняй Беларусі пайшлі за Жыгімонтам. Валоданне Вільняй давала яму падставы на ролю вялікага князя. Аднак Полацкая, Віцебская і Смаленская землі, а таксама ўся Ўкраіна не прызналі яго і па-ранейшаму лічылі сваім вялікім князем Свідрыгайлу. Так дзяржава часова падзялілася на Літву і Русь. Як адзначыў аўтар хронікі Быхаўца, цытата, «Князі і панове літоўскія пры дапамозе караля Ягайлы узялі сябе гаспадаром вялікага князя Жыгімонта, а князі рускія і баяры пасадзілі князя Свідрыгайлу на вялікае княжанне рускае». Канец цытаты.
Атрымаўшы ўладу пры дапамозе палякаў, Жыгімонт адразу ж пайшоў на аднаўленне уніі з польскай каронай, падпісаўшы яе ў гародні 15 кастрычніка таго ж года. Паводле новай дамовы, Ягайла, як вярхоўны суверэн Літвы, перадаваў Жыгімонту Кістутавічу ВКЛ толькі на пажыццёвае валоданне, за што той абавязаўся дапамагаць кароне ў кожнай патрэбе. А пасля смерці Жыгімонта усе землі ВКЛ меліся перайсці ва ўладанне польскага каралеўства. Толькі трокі, як дамен вялікага князя, заставаліся яго дзецям, але на ўмовах лёна. Жыгімонт адрокся ад усякіх правоў на Падолле, а Валынь была раздзелена паміж каронай і княствам. У знешняй палітыцы ён абавязаўся разарваць усе міжнародныя дамовы, заключаныя Свідрыгайлам, і ніколі не ісці на антыпольскія інспірацыі. Хоць, як адзначалі многія даследчыкі, у тэксце Гарадзенскай уніі 1432 года і засталася саступка літоўскім панам, а дакладней двойчы згадвалася будучыя вялікія князі літоўскія, на абранне якіх патрабавалася двухбаковая згода. Аднак яе падпісанне стала трыумфам польскай інкарпарацыйнай палітыкі. Пасля уніі 1413 года, якая прадугледжвала адносна раўнапраўныя адносіны кароны і княства, цяпер становішча апошняга было зніжана да статуса польскага лёна. Гарадзенскі акт легітымізаваў угаду Жыгімонта Кістутавіча ў вялікім княстве, пазбаўляючы бунтоўнага Свідрыгайлу усялякіх прэтэнзій на яе, але па смерці Жыгімонта уся ўлада мела перайсці да Ягайлавічаў. Менавіта так разумелі унію 1432 года польскія паны, у ратыфікацыйным акце якіх праз 5 гадоў зазначалася, што літоўскія замкі могуць быць аддадзены толькі тым, хто прысягне, што пасля смерці Жыгімонта верне іх польскаму каралю. Пачатак грамадзянскай вайны. Тым часам звергнуты Свідрыгайла зусім не лічыў сваю справу прайгранай. Ён меў уладу вялікага князя ў землях-анексах, але нават на тэрыторыі Літвы сацыяльныя нізы, хто былі ў большасці праваслаўнай веры, былі яго прыхільнікамі. Апіраючыся пераважна на Полацк, ужо восенню 1432 года Свідрыгайла пачаў ажыццяўляць паходы на падуладныя Жыгімонту землі. У лістападзе дэтранізаваны вялікі князь з палачанамі і смалянамі дайшоў да Вільні, валоданне якой было вырашальным у барацьбе за страчаны стол. Аднак 8 снежня пад Ашмянамі яму давялося даць бітву арміі Жыгімонта Кістутавіча. Сеча доўжылася да ночы і скончылася яго паражэннем. Свідрыгайла мусіў зноў адступіць у свае надзейныя тылы, да Полацка, хоць вялікаму магістру напісаў, што гэта ён перамог Жыгімонта. На канфлікт у ВКЛ спрабаваў уплываць Басельскі сабор, які прапанаваў варагуючым бакам сваё пасрэдніцтва. На пачатку 1433 года спецыяльнае пасольства сабора, узначаленае біскупам Дэльфінам, спрабавала памірыць карону з нямецкім ордэнам. Але ўсе яго старанні сышлі на марна, адно што былі ясна акрэслены патрабаванні абодвух бакоў. Палякі, як і раней, хацелі вяртання Памор'я, Хелмінскай і Міхайлаўскай зямель, а таксама кампенсацыі за страты ў суме 400 000 грыўнаў. Немцы настойвалі на прызнанні наяўных межаў ордэнскіх уладанняў, вяртанні Свідрыгайлу Альгердавічу вялікакняскага стала і разрыве саюзу палякаў з чэшскімі еретыкамі. Пасля гучнага паражэння Свідрыгайлы пад Ашмянамі яго галоўны саюзнік Павел Руздорф пачаў праводзіць двудушную палітыку. З аднаго боку, ён праз ганцоў надалей падахвочваў звергнутага літоўскага князя у лістах да імператара і на сабор пісаў, што мусіць ратаваць Свідрыгайлу. З другога ж боку, трактаваў яго як ужо асуджанага, якому, каб вырашыць праблему, можна даць пару лёгкіх закуткоў зямлі. Верагодна, на магістра ўплывала мабілізацыя ў Польшы і асабліва ў Чэхіі. Геранім Пражскі на саборы ў Базелі пагражаў ордэну нападам 200-000 арміі еретыкоў, хоць у рэальнасці армія гусітаў ледзь дасягнала 6-7 000.
галоўную паслугу для Польшы гусіты зрабілі яшчэ ў верасні 1432 года, калі напісалі пагрозлівы ліст Русдорфу і забяспечылі яго неўмяшанне ў справы дэтранізаванага Свідрыгайлы. Страціўшы арыентацыю ў палітыкі Мальбарка і жадаючы дапамагчы Свідрыгайлу, зімою 1433 года інфлянскі магістр ажыццявіў грабежніцкі набег на землі Жамойці. Адказнасць за гэты 10-дзённы паход у стылі даўніх рабаўнічых рэйдаў, які нікому не прынёс жаданых вынікаў, лягла на ўвесь ордэн. Яго вынікам стаў напад жамойтаў на Прусію ў цяжкі для ордэна момант, калі пасля падпісання канчатковага пагаднення паміж польскай каронай і гусітамі палякі з чэхамі летам ударылі па Новай Марцы і ўсходнім Памор'і. Князь Свідрыгайла, хоць абяцаў вялікаму магістру выступіць супраць агульнага ворага вялікай арміяй, а да яго сіл з Беларусі меліся далучыцца аддзелы Федзькі Астрожскага і татары, распачаў дзеянні толькі ў канцы жніўня. Агульная сітуацыя ў вялікім княстве была дастаткова спрыяльная для яго, бо неапраўданай жорсткасцю Жгемонт Кейстутавіч аслабіў сваю партыю, настроіўшы супраць сябе многіх літоўскіх паноў. Праўда, да Свідрыгайлы прывялі сваю дапамогу толькі інфлянскі магістр і цвярскі князь Яраслаў Александрович. Іх сілы злучыліся пад Браславам і, не сустракаючы істотнага супраціўлення, лёгка дайшлі да ашмянаў, Вільні і Трокаў. Праціўнік ухіляўся ад вялікай бітвы, тоячыся ў гарадах і лясах ды чакаючы лепшых часоў. А Свідрыгайла не стаў браць гарадоў. Пасля нязначнай сутычкі было ўзята Заслаўе і захоплена Крэва, а таксама некалькі неўмацаваных гарадкоў. Так і не дасягнуўшы ніякага важнага выніку, Свідрыгайла ўрэшце мусіў вяртацца і распускаць армію. Спачатку ён прыйшоў у Лукомль, а потым падаўся да Кіева. Безвынікова скончыліся і дзеянні магістра Франка Кірскорфа. Калі ў сярэдзіне жніўня 1433 года ён яшчэ знаходзіўся пад Вільняй, дык ужо 19 верасня 1433 года паведамляў вялікаму магістру, што вяртаецца з ВКЛ са стратамі. Больш паспяхова дзейнічаў князь Фёдор Астрожскі, які быццам захапіў на Валыні шэраг замкаў з польскімі залогамі, а луцкі староста Александр Нос пустошыў берасцейскі павет, пакуль не пацярпеў паражэння пад Клецкам ад князя Апелькі. Аднак іх дзеянні не ўплывалі на агульную сітуацыю. Падтрыманы палякамі Жгемонт Кейстутавіч тым часам ажыццявіў паход у глыб беларускіх зямель. У кастрычніку 1433 года ён дайшоў да Мсціслава і 3 тыдні трымаў горад у аблозе, але таксама беспаспяхова. На землях Беларусі і Украіны зверхнуты князь усё яшчэ карыстаўся шырокай падтрымкай, дзякуючы чаму меў колькасную перавагу ў сілах, аднак не ўмеў яе эфектыўна выкарыстаць. Яго асноўнай сацыяльнай базай былі заможныя праваслаўныя роды, якія захавалі вернасць яму як вялікаму князю, тады як Жгемонт абіраўся галоўным чынам на каталікоў. Гэтая акалічнасць надае вайне быццам бы нацыянальна-рэлігійны характар. У сапраўднасці яна была барацьбой не столькі нацыянальнай, колькі сацыяльнай, змаганнем княжацка-баярскай партыі між сабой. Інтарэсаў шырокіх слаёў насельніцтва яна не кранала. Ні веравызнанне, ні этнічнае паходжанне не ігралі ў гэтай вайне вызначальнай ролі. Называючы сябе каталіком, Свідрыгайла ўзначальваў галоўным чынам праваслаўны паводле складу лагер баяр і князёў, але і яны змагаліся не за веру, а за сваё дамінуючае становішча ў дзяржаве. Нездарма сярод яго прыхільнікаў былі і заможныя літоўскія роды каталіцкага веравызнання. Тыя, хто выступаў супраць уніі з Польшай і за саюз з Тэўтонскім ордэнам. Дыпламатычная барацьба. З уварваннем польска-чэшскага войска ў новую марку і яго падыходам да Гданьска становішча вялікага магістра Русдорфа радыкальна ускладнілася. Хоць імператар Жгемонт Люксембурскі надалей патрабаваў ратаваць Свідрыгайлу,
Як прускі герцаг ён не мог ігнараваць інтарэсы сваіх падданых і мусіў выйсці з канфлікту ў ВКЛ. Пагадзіўшыся на перамовы 15 снежня 1433 года у Ленчыцах ён падпісаў замірэнне з каронай на 12 гадоў. Прынятыя ўмовы патрабавалі ад ордэна спыніць вайну і адрачыся ад падтрымкі дэтранізаванага літоўскага князя. Так Свідрыгайла страціў галоўнага саюзніка і застаўся адзін на адзін з каронай і Літвой Жыгімонта Кейстутавіча. Вызначальным для зыходу вайны стаў вялікі земскі прывілей, выдадзены Жыгімонтавічам 6 мая 1434 года ў Троках. Гэтым актам абвяшчалася раўнаправе русінаў і літоўцаў у межах цэлай дзяржавы. Так што правы, гарантаваныя каталікам гарадзельскім прывілеем, пашыраліся цяпер на ўсіх падданых незалежна ад іх веравызнання. Каталікі захоўвалі зараз манаполію толькі на пасады ваеводы і кашталяна Віленскага і Трокскага. У 1432 годзе такі ж прывілей Ягайла выдаў для луцкай зямлі. Цяпер і беларуска-украінскае баярства атрымала гаранты недатыкальнасці сваіх зямельных уладанняў, свабоду распараджэння зямлёй і льготы ў дзяржаўных павіннасцях, а таксама права на адопцыю рыцарскіх гербаў ад літоўскіх родаў, пабратаных з польскай шляхтай. У гістарычным плане трокскі прывілей, выданне якога матывавалася кан'юнктурай барацьбы са Свідрыгайлам, стаў першай пасля 1386 года законнай асновай раўнапраўя праваслаўных і каталікоў у ВКЛ. Ураўняўшы правы ўсіх зямель дзяржавы, ён спрыяў кансалідацыі ўсяго баярства, аб'яднанню Літвы і Русі. Фактычна, гэта быў першы агульнадзяржаўны прывілей, які выдаваўся, як падкрэслівалася ў тэксце, дзеля таго, каб не было няроўнасці і разладу паміж народамі княства, каб усе ў згодзе дбалі пра агульную дзяржаву. Прывілей 1434 года аказаўся фатальнай перашкодай для жыгімонтавага праціўніка. Свідрыгайла спадзяваўся на дапамогу каталіцкай Еўропы, у вачах якой хацеў быць апекуном лацінскай веры. Карыстаючыся парадай вялікага магістра Паўла Русдорфа, а па іншых звестках магістр перадаў вялікаму князю пасланне саміх айцоў сабора, ён вырашыў звярнуцца да Базельскага сабора і дэклараваць гатоўнасць прывесці сваіх падданых да уніі. Сабраныя ў Віцебску праваслаўныя паны і баяры 22 сакавіка 1433 года напісалі ліст у Базель, у якім выказваліся за унію з рымскім касцёлам і рашуча падтрымлівалі правы Свідрыгайла на вялікакняскі стол. Тады ж Свідрыгайла назваў ордэнскага прадстаўніка на саборы доктара Андерса Пфаффендорфа сваім асабістым прадстаўніком у Базелі. Ад самога князя на сабор паехала спецыяльная дэлегацыя з 2 асоб, узначаленая русінскім паслом Іанам Перлінгам, які не ведаў лацініцы. Таму за інтарэсы Свідрыгайла выступаў пракуратар нямецкага ордэна Пфаффендорф. Упершыню гэта адбылося 16 чэрвеня 1433 года, калі пасланцы Свідрыгайлы з'явілася перад саборам. Пфаффендорф зачытаў згаданы віцебскі ліст русінаў, зацверджаны іх пячаткамі, і пасланне вялікага магістра ад 25 красавіка. Невядома, ці прымалася якое рашэнне, бо ў пратаколе зафіксаваны толькі тое, што легат кардынала выказаў пасланцам князя падзяку сабора. Свідрыгайла сапраўды верыў у магчымасць аб'яднання цэркваў. Гучны ліст з Віцебска ў Базель стаў пралогам яго бурных намаганняў па падрыхтоўцы уніі. Галоўным было атрымаць згоду мітрапаліта Герасіма. Шэраг даследчыкаў дапускалі, што кіеўскі мітрапаліт урэшце пагадзіўся з ідэяй, бо ў 1434 годзе ў Рым ад Свідрыгайлы паехала дэлегацыя, якая засведчыла, што Герасім гатовы з'явіцца ў апостальскай сталіцы ў справе царкоўнай уніі. Аднак Йозаф Пузына лічыў, што гэтая дэлегацыя яшчэ нічога не даказвала, а толькі фіксавала праграму вялікага князя. Пасля таго, як Жыгімонт Кейстутавіч даў праваслаўным правы каталікоў, валявыя дзеянні Свідрыгайлы па ўвядзенні уніі падрывалі яго аўтарытэт, адштурхоўвалі праваслаўных прыхільнікаў, павялічвалі колькасць незадаволеных.
З вясны 1435 года у лагеры Альгердавіча пачаліся здрады і паўстанні. На чале найбольшай змовы стаяў мітрапаліт Герасім. Некалькі праваслаўных князёў з ліку прыхільнікаў Жыгімонта звязаліся з мітрапалітам Герасімам, заявіўшы, што хочуць яго пасрэдніцтва ў пераходзе на бок Свідрыгайлы. Потым, аднак, выявілася, што Герасім быццам рыхтаваў перадачу Смаленска князю Жыгімонту. Здраду выкрыў смаленскі кашталян Юрый Бутурым. Кіеўскі мітрапаліт быў арыштаваны, завезены ў Віцебск і 28 ліпеня 1435 года жыўцом спалены на вогнішчы. Так у Еўропе каралі еретыкоў. Паражэнне Свідрыгайлы. Уз'яднанне дзяржавы. Губляючы прыхільнікаў, Свідрыгайла спяшаўся нанесці вырашальны удар па непрыяцелю. Рыхтавалася супольнае выступленне ўсіх антыпольскіх альянтаў. Летам 1435 года у Памор'і супраць Польшы мусіў пачаць дзеянні Руздорф, а з поўдня ў каронныя землі збіраўся ўварвацца імператар Жыгімонт Люксембурскі. Дзеянні на 3 франтах не дазволілі палякам прыслаць значную дапамогу свайму літоўскаму саюзніку і павялічылі б шансы Свідрыгайлы. З Чэхіі праз Мальбарк ды інфлянты да яго з аддзелам наймітаў, селесцаў і чэхаў нарэшце прыйшоў Жыгімонт Карыбутавіч, які даўно рваўся на дапамогу брату. У ліпені 1435 года у Віцебску неўтаймоўны Свідрыгайла пачаў збіраць сілы для генеральнай кампаніі. Да яго беларуска-літоўскіх палкоў і аддзела Карыбутавіча далучылася каля 6 000 татар. З Віцебска Свідрыгайла пайшоў да Браслава, дзе сустрэўся з рыцарамі Кірскорфа, іх было каля сотні, і адтуль накіраваўся ў Літву за Віленску. Яго аб'яднаныя сілы ўзначаліў герой гусіцкіх войн князь Жыгімонт Карыбутавіч. Арміяй Жыгімонта Кейстутавіча, складзенай з літоўцаў і палякаў, кіраваў Януш з Кабылян. Яна рухалася насустрач Свідрыгайлу з Вільні. Сустрэўшыся пад Валькамірам, праціўнікі 2 дні стаялі, раздзеленыя рэчкай Святой. Заход бітвы немагчыма было прадказаць. Яе лёс вызначыла дробязь. 1 верасня Карыбут распарадзіўся адвесці сваіх на больш выгодныя пазіцыі, але як толькі сілы распачалі адыход, Кабылянскі імгненна атакаваў іх. Свідрыгайла пацярпеў поўнае паражэнне і ўцёк у Полацк літаральна на 30 конях. З 25 князёў, якія былі з ім, 13 загінулі. Астатнія разам з тысячамі баяр трапілі ў палон. Як зазначана ў густынскім летапісе, менавіта ад гэтага паражэння рускія князі начаша аскудзіваці і обніщываці. Паранены Карыбут найверагодней быў атручаны ў няволі. Загінуў і сам інфлянскі магістр Кірскорф, а яго ордэн панёс таксама вялікія страты. Невыпадкова сучаснікі пісалі, што бітва пад Валькамірам была большай, чым Грунвальдская. Пасля катастрофы на рацэ Святой нямецкі ордэн падпісаў у Брэсце Куяўскім вечны мір з Ягайлам і Жыгімонтам Кейстутавічамі. Вялікі магістр Руздорф адмовіўся ад усялякіх сувязей са Свідрыгайлам і прызнаў уладаром ВКЛ Жыгімонта Кейстутавіча, абавязваючыся і ў будучым прызнаваць толькі таго манарха Літвы, які будзе абраны са згоды польскага каралеўства. Таксама не падтрымліваць вялікіх князёў літоўскіх у іх антыпольскіх захадах. Трактатам пацвярджаліся ранейшыя дзяржаўныя межы паміж бакамі і дэкларавалася свабода гаспадарчых сувязей. Разбіты князь Свідрыгайла і надалей меў у Полацку і Віцебску трывалую падтрымку. Яшчэ на пачатку свайго вялікага княжання ён даў гэтым гарадам у намеснікі князя Міхаіла Івановича Гальшанскага і Васіля Сямёновича Краснага з друцкіх Рурыкавічаў. Але калі ў 1435 годзе Полацк і Віцебск яшчэ адбіліся ад войска Жыгімонта, дык напрыканцы лета наступнага года, не маючы ніякай дапамогі, прызналі яго ўладу. Смаленск падпарадкаваўся Кейстутавічу ў 1435 годзе. Найдаўжэй Свідрыгайла трымаўся на Кіеўшчыне і Валыні. У яго саюзніках заставалася Арда.
Хан Улуг Мухаммед прысылаў старому Альгердавічу сваё войска. З дапамогай якога той у 1436 годзе ваяваў у Падолле. А ў 1437 годзе разбіў літоўскі аддзел, высланы Жыгімонтам Кістутавічам для валодання Кіевам. Пазней Свідрыгайла пакінуў і ўкраіну, атрымаўшы прыстанішча ў Малдавіі. Толькі пасля смерці Жыгімонта ён вярнуўся на свае землі, пасяліўшыся ў Луцку на Валыні, дзе і завяршыў свой жыццёвы шлях. Поўную перамогу Жыгімонта летапісец азначыў як усталяванне яго на вялікім княжанні літоўскім і рускім, што азначала аб'яднанне дзвюх галоўных частак дзяржавы. У гэтым выявілася і ўмацаванне цэнтралістычнай пралітоўскай арыентацыі насельніцтва беларускіх зямель. Палітыка Кістутавіча, які з аднаго боку аддаў палякам Падолле, а з другога пярэчыў Кракаву і, умацоўваючыся на вялікакняскім стале, імкнуўся аслабіць залежнасць ад Польшы, памножыла партыю ягоных праціўнікаў. Крайняй жорсткасцю да арыстакратыі, як адзначана ў хроніцы Быхаўца, спробамі падарваць яе пазіцыі і акружыць сябе новымі, асабіста яму адданымі людзьмі, Жыгімонт аб'яднаў супраць сябе князёў і баяр абодвух веравызнанняў. Віленскі і трокскі ваяводы Даўгірд і Лелюша пры падтрымцы князя Аляксандра Чартарыйскага падрыхтавалі замах на вялікага князя. 20 сакавіка 1440 года яго выканалі загаданы князь Чартарыйскі і кіяўлянін Скабейка, якія таемна праніклі ў трокскі замак, схаваўшы сваіх людзей у вазах з сенам. Смерцю Жыгімонта абрывалася на вялікакняскім пасадзе лінія кістутавага роду. Заставаліся Альгердавічы, але з іх толькі нашчадкі Ягайлы сцвердзілі сваю дынастыю. Дынастыю Ягайлавічаў. Пачатак княжання вялікага князя Казіміра. Стаўшы наступным гаспадаром, Казімір і яго рэгенты на чале з троцкім ваяводам Янам Гаштаўтам мусілі нанова аб'ядноўваць дзяржаву, бо землі воласці пасля забойства Жыгімонта зноў адпалі. Жамойць прызнала вялікага князя ўжо ў 1441 годзе, дзякуючы прывілею, выданаму ёй Казімірам. Не стало упарціцца баярства полацкай і віцебскай земляў. А вось у Смаленску новаму манарху было нялёгка сцвердзіць сваю ўладу. Паўстанне 1440 года там было інспіравана часткай прыхільнікаў Свідрыгайлы. Мяшчане выгналі прэч вялікакняскага намесніка з блізкімі да яго баярамі, а ў горад паклікалі нашчадка Рурыкавічаў князя Андрэя Дарагабужскага, а потым князя Юрыя Лухвенавіча з Мсціслава, які быў праваслаўны і прыняў тытул гаспадара Смаленскага. Новы смаленскі князь пасадзіў у вязніцу пралітоўскае баярства і стаў зносіцца з Полацкам ды Віцебскам. Маскоўскія і новгарадскія летапісы азначалі, што ён ужо нават княжыў у гэтых гарадах. Магчыма, Юрый Лухвенавіч сапраўды мерыўся ажыццявіць даўні план Андрэя Альгердавіча – адрываць ад Літвы паўночна-ўсходнія землі княства і стварыць на абшарах Беларусі асобную дзяржаву. Але на ўтаймаванне Смаленска прыйшло гаспадарскае войска, якое ў 1442 годзе падпарадкавала горад. Юрый Лухвенавіч уцёк у Новгарад, а Казімір Ягайлавіч зноў пасадзіў намеснікам Андрэя Саковіча. Для супакаення ж смаленцаў выдаў устаўную грамату. Гэтай граматай Казімір Ягайлавіч, як і Вітаўт ды Свідрыгайла, замацаваў за смаленскай зямлёй мясцовыя грамадска-прававыя нормы і звычаі, чым забяспечыў лаяльнасць смалян да вярхоўнай улады вялікага князя літоўскага. Падобныя прывілеі і аўтаномія вялікі князь даў Жамойце, якая была за Міхалюшку, і супакоіў яе. Даволі проста ўдалося замацаваць за цэнтрам і ўкраінскія землі, вярнуўшы кіеўскую зямлю князю Апельку, малодшаму сыну Уладзіміра Альгердавіча, а на Валыні утварыўшы удзельнае княства старога Свідрыгайлы, якому даваўся пажыццёвы тытул вялікага князя. Унутраная палітыка Казіміра Ягайлавіча была выразна скіравана на кансалідацыю сацыяльных вярхоў усіх зямель дзяржавы і яе цэнтралізацыю. Але дасягалася гэта не настолькі радыкальнымі мерамі, як пры Вітаўце.
Атрымаўшы ад папярэднікаў пасля доўгай унутрадзяржаўнай барацьбы кангламерат самых розных земляў і ўладанняў, Казімір ужо на пачатку свайго панавання заключыў пагадненне з Псковам, Новгарадам і Цвярскім княствамі, а потым і з маскоўскай дзяржавай. Гэтыя дамовы, якія прызнавалі нязменнымі межы і сферы ўплыву Вялікага княства ажно да вытоку Волгі і вярхоўяў Акі, удавалася вытрымліваць на працягу ўсяго панавання Казіміра Ягайлавіча. Каб умацоўваць сувязь з Вільняй, паўднёвых і ўсходніх ускраін вялізнай краіны, ён садзіў там сваіх намеснікаў, а землям-анексам выдаваў устаўныя граматы на самакіраванне. Кіеўскі удзел у 1471 годзе пасля смерці князя Сямёна быў забраны ў Апелькевічаў і ператвораны ў звычайную правінцыю. А нашчадкам Альгерда па кіеўскай лініі Казімір перадаў у валоданне Слуцк, Капыль і Клецк. Праўда, Мсціслаўскае княства ён зноў аддаў Юрыю Лухвенавічу, калі той вяртаўся, затое Магілёў вылучыў з удзелу і пасадзіў у ім свайго намесніка. Пасля вострых канфліктаў і грамадзянскай вайны 1430-х гадоў пры новым гаспадары унутранае жыццё і ў дзяржаве паступова стабілізавалася, умацавалася цэнтральная ўлада. Асабліва важным для ўнутранай кансалідацыі грамадскіх вярхоў быў агульназемскі прывілей, выданы Казімірам у 1447 годзе. Князі, паны і баяры ўсёй дзяржавы, незалежна ад веравызнання, атрымалі новыя правы і свабоды. У прыватнасці, яны былі вызвалены ад дзякла і серабшчыны, набылі права вольнага выезду за мяжу, а таксама права судзіць сялян і мяшчан, якія жылі ў межах іх уладанняў. Гэтыя выгоды прывілеі гарантаваў і князям, і панам, і дробнаму баярству, аб'ядноўваючы такім чынам у адзін стан і нобеляў, і сярэднесацыяльныя групы. Па значнасці Казіміраў прывілей 1447 года можна параўноўваць з Кошыцкім, які атрымала польская шляхта ў 1374, бо фактычна з яго бярэ пачатак парламентарызм у Вялікім княстве літоўскім. Таму што для вырашэння такіх пытанняў дзяржаўнага значэння, як збор фінансавых сродкаў, цяпер патрабаваўся непасрэдны ўдзел вызваленых ад падаткаў падданых вялікага князя, каб атрымаць іх згоду. Самастойнае абранне Казіміра Ягайлавіча на віленскі пасад разарвала персанальную унію з каронай, адноўленую Жыгімонтам у 1482 годзе, і юрыдычна абедзве дзяржавы Ягайлавічаў з 1440 году зноў нічым не былі аб'яднаныя. Але ў 1444 годзе у бітве пад Варнаю загінуў без вестак польскі кароль Уладыслаў, і палякі прапанавалі карону Казіміру як яго маладзейшаму брату. Ратныя паны ў Вялікім княстве спачатку не дазвалялі вялікаму князю ісці на гэта. Калі ж прапанову паўтарылі, вяльможы пасля доўгага абмеркавання прынцыпаў новага саюзу змянілі сваё стаўленне да уніі. Яны патрабавалі, каб у акце не значылася ні слова пра інкарпарацыю ці падпарадкаванне. Злучэнне магло быць толькі добраахвотным саюзам дзвюх раўнапраўных дзяржаў. У чэрвені 1447 года са згоды паноў рады Казімір Ягайлавіч прыняў польскую карону. Заключаная унія мела персанальны характар. Вялікі князь літоўскі адначасова з'яўляўся і каралём польскім. Хоць палякі яшчэ неаднаразова спрабавалі вярнуць прававую сілу крэўскага акта, але гэта сустракала катэгарычны супраціў з боку Вільні. У дачыненні паміж каронай польскай і Вялікім княствам літоўскім пагаршаліся і з прычыны тэрытарыяльных спрэчак. Яны не перараслі ў вайну, відаць, толькі дзякуючы цвёрдай палітыцы Казіміра, які быццам арбітр залагоджваў вострыя канфлікты. Прыкладам, калі ў 1452 годзе пасля смерці Свідрыгайлы гаспадарская рада выслала войска на чале з пінскім князем Юрыем Радзівілам і Юршай займаць Валынь, палякі рыхтаваліся выправіць туды сваё шляхецкае рушанне. Магло б дайсці да вайны, каб Казімір не здолеў супакоіць і польскіх паноў, і магнатаў Вялікага княства літоўскага. У знешняй палітыцы Казіміра адным з найбольш значных актаў было падпісанне вечнага міру з вялікім князем маскоўскім Васілем Сляпым у 1449 годзе.
Пасля ваенных акцый 1444 года з мэты здабыцця Вязьмы ён пайшоў на гэты мір і значныя саступкі Маскве, па той прычыне, што рэальную небяспеку яго княжанню нёс Міхаіл Жыгімонтавіч ці Міхалюшка. Атрымаўшы ў 1444 годзе ад Казіміра гарады Клецк, Старадуб і Бранск, той не задаволіўся, бо разлічваў на трокі як спадчыну кістутавага роду і спадзяваўся на мітру вялікага князя. Па ягонай наводцы з 1448 года штогод на паўднёвыя землі ВКЛ пачалі налятаць крымскія татары. Пагадненне 1449 года паміж Масквой і Вільняй размежавала сферы іх уплыву і надоўга стабілізавала ўзаемаадносіны паміж двума цэнтрамі аб'яднання ўсходнеславянскіх тэрыторый. Вялікі князь Маскоўскі абавязваўся не мяшацца ў смаленскія справы, а Казімір не ўступацца за Новгарад, Пскоў ды Ржэў і прызнаў уладу выбранага ў Маскве мітрапаліта Іоны, які адмовіўся падпарадкоўвацца Рыму і сарваў фларэнтыйскую унію. Манархі дамовіліся таксама не прымаць князёў-перабежчыкаў. Для Вільні дамова 1449 года стала фактычна паваротным пунктам яе ўсходняй палітыкі. У адрозненне ад часоў Вітаўта, цяпер яна адмаўлялася ад актыўнай ролі на сумежных усходнеславянскіх землях і пакідала іх у сферы маскоўскага ўплыву. Аднак неўзабаве ад вострых праблем усходняй палітыкі Казіміра Ягайлавіча надоўга адарвалі адносіны з нямецкім ордэнам. Пруская дзяржава выяўляла ўсё большую слабасць. Жорсткая фіскальная палітыка, скіраваная на паляпшэнне фінансаў і гаспадаркі, у сярэдзіне 15 стагоддзя моцна пагоршыла адносіны паміж ордэнскімі ўладамі і мяшчанствам ды рыцарствам, якія і раней былі далёка не ідылічныя. Для абароны сваіх інтарэсаў падпарадкаваныя ордэну станы ў 1440 годзе ўтварылі так званы Прускі саюз. Калі вялікі магістр Людвік Эрліхсгаузен паспрабаваў ліквідаваць іх арганізацыю, Тайная рада Саюза стала рыхтавацца да пераходу пад уладу Польшчы. У Кракаве усведамлялі, што падобны акт немінуча прывёў бы да вайны. Хоць кардынал і кракаўскі біскуп Збігнеў Алясніцкі настойваў на захаванні міру з ордэнам, Казіміра Ягайлавіча і малапольскую шляхту больш вабіла перспектыўнае ўмяшанне ў аслабленую Прусію. Падрыхтаваўшы паўстанне, Тайная рада Прускага саюза з пачатку лютага 1454 года ажыццявіла адначасовы напад амаль на ўсе ордэнскія замкі і за 3 тыдні авалодала практычна ўсёй краінай. У вялікага магістра заставаўся толькі Мальбарк, Штум і Хойніцы. 20 лютага 1454 года пасольства Прускага саюза з'явілася ў Кракаве і перадало каралю просьбу ўзяць Прусію пад свой пратэктарат. А ўжо 6 сакавіка пераход пад уладу Польшы быў зацверджаны. У Мальбарк з каралеўскай канцылярыі выслалі акт абвяшчэння вайны. Тым часам ордэн зусім не збіраўся мірыцца з перадачай яго ўладаннях польскаму каралю. Падтрыманы імператарам, вялікі магістр рашуча пачаў вайну, якая доўжылася 13 гадоў. Такі паварот справы не ўваходзіў у разлікі польскіх уладаў. Свабоду дзеянняў Казіміра ускладняў канфлікт паміж Кракавам і Вільняй за валынскія і падольскія землі, а таксама апазіцыйнасць магнатаў вялікага княства літоўскага. Не жадаючы ўмацавання кароны, апошнія і не збіраліся падтрымліваць у гэтай вайне палякаў. Больш заклапочаныя адносінамі з Масквою, Вільня ўпершыню за часы супольных войнаў з ордэнам не парушыла міру з Мальбаркам і захавала нейтралітэт, хоць у 1455 годзе ордэнскімі сіламі была занята партовая Клайпеда. Між тым, адсутнасць дапамогі з ВКЛ ускладніла становішча палякаў. У восень 1454 года пад Хойніцамі найманыя жаўнеры ордэна нанеслі польскай арміі, злучанай з сіламі прускіх станаў, сакрушальнае паражэнне. Вялікі магістр неўзабаве вярнуў уладу над значнай часткай усходняй Прусіі і караляўцом, а потым Казімір страціў і рэшту усходнепрускіх зямель. Толькі ў 1460-х гадах, пасля таго, як у кароннай арміі паспалітае рушанне было займенена наймітамі, вайна стала прыносіць больш карысці палякам.
Урэшце, знясіліўшы ордэн у ваенна-гаспадарчым плане і зноў заняўшы амаль усе прускія замкі, Польша у восень 1466 года прымусіла яго да перагавораў аб міры. 19 кастрычніка ў Торуні быў прыняты і зацверджаны прысягамі тэкст трактата, які ў асноўных рысах пацвердзіў кракаўскі акт інкарпорацыі Прусіі ў склад кароны. Паўднёвыя і заходнія ўладанні ордэна перадаваліся Польшы. Эрліхсгаузен прынёс каралю Казіміру Ягайлавічу прысягу вернасці. Цяпер гэта мусіў рабіць кожны новаабраны вялікі магістр. І абавязаўся удзельнічаць у кароннай радзе як сенатар, пры патрэбе пастаўляць ваенную дапамогу і выконваць іншыя васальныя абавязкі. Умовы гэтыя паставілі крыж на моцнай нямецкай дзяржаве над Балтыкай. Страціўшы палітычны суверэнітэт, прускі ордэн яшчэ захоўваў свае тэрыторыі. Валоданне яму пакідалася ўсходняя частка Прусіі. Але ўсё яго існаванне цяпер залежала ад Кракава. І ордэнскія землі Прусіі, і ўсе яго падданыя цяпер будуць утвараць з Польшай, цытата, «адно непадзельнае цела, адзін род, адзін народ у прыязні, міры і еднасці». Так гаварылася ў тэксце Торунскага трактата. Калі інкарпорацыя Прусіі значна ўмацавала пазіцыі Польшы ў цэнтральна-ўсходняй Еўропе, то гэтага нельга было сказаць пра ВКЛ. Стратэгічна не зацікаўленае ў ліквідацыі нямецкага ордэна як суб'екта еўрапейскай палітыкі, яно дыстанцыявалася ад вайны і не атрымала ад змены сітуацыі ніякіх дывідэндаў. Наадварот, пакуль Казімір Ягайлавіч быў захоплены вайной з ордэнам, віленскі ўрад занядбаў праблемы ўсходняй палітыкі і становішча ВКЛ у адносінах з маскоўскай дзяржавай значна пагоршылася.